Кнігі без літар. Беларускія аўдыёкнігі ад інтэрнэт-бібліятэкі «Камунікат». Барыс Пятровіч. Стах. Трыптіх. Частка першая. Экспрэс альбо няспраўджанасць адзіноты. І я ад ззяння гэтага знямеў. Данте. Боская камедыя. Рай. І вось ідзе ён лесам, ноч, дождж, што яшчэ можа быць горш, а ён не зважае на непагадзь, цемру, страх, які дыхае ў твар, на ім лёгкая прамоклая наскрозь кашуля, а яму не холадна. Ён крочыць, не адчуваючы стомы, ён ляціць, ён не заўважае адлегласці, не заўважае адзіноты, і дарога дадому 6 кіламетраў глухім лесам, дарога, якая так абрыдла яму за 10 школьных гадоў, цяпер у асалоду. Ён шчаслівы, але не згадвае пра шчасце, пакуль яно ёсць. Гэтай дарогаю ён цяпер мог бы ісці з завязанымі вачыма і не заблукаў бы, бо вочы ягоныя глядзяць не наперад, а ў самога сябе і бачаць там толькі яе, дзяўчыну, з якой ён пазнаёміўся ў начным аўтобусе. «Стах!» — шэпча яна яму. «Стасік!» І ён ляціць. Яна паехала далей, бліснула ў ягоным жыцці асляпляльнай звышновай і знікла назаўсёды, згасла святлом аўтобусных фараў за паваротам. Мажліва, праз гады яны будуць жыць у адным горадзе, на адной вуліцы, у суседніх дамах, але ніколі больш не сустрэнуцца. Ён будзе ехаць з працы ў тым жа трамваі, што і яна, адчуваць незразумелы неспакой і сум па нечым, але так і не даведаецца, чаму раптам яны апанавалі ім. Гэта можа быць, а можа і не быць, а пакуль ляціць Стах над зямлёю між дрэваў да свайго дома і бачыць прад сабою толькі яе постаць, твар, усмешку. Яна тут, побач з ім, у гэтым лесе, гэтай цемры, у гэтым свеце адна адзіная. Яна і больш нікога, няма нікога, нікога, нават яго самога. На менскім аўтавакзале яе праводзіў высокі бялявы хлопец, пра якога Стах запомніў, што ў акулярах і дужа статны. Яны застылі ў развітанні акурат перад вакном, за якім ён сядзеў. Яна паклала хлопцу галаву на грудзі і знізу ўверх замілавана глядзела на яго. Іх нельга было не заўважыць, настолькі файнаю была пара, і ўздых, які Стах пачуў ад бабулькі наперадзе, прыналежаў ім. Пасля аб'яўлення пасадкі кіроўца падагнаў аўтобус да платформы, а сам знік у будынку вакзала на няпэўны, а таму доўгі час. Хлопец згінаў галаву, дзяўчына падымалася на дыбачкі, і яны зліваліся ў зацяжным, нібыта паказаным у запаволеным паўторы пацалунку. Скульптара, Радэна сюды! Ах, якою чароўнаю была дзяўчына на фоне статнага хлопца з модна доўгімі валасамі, што казытліва асыпаліся ёй на твар. Цела дзяўчыны прылягала да хлопцавага, шчыльна ласкава, млява спакусна, напружана чуйна, так што здавалася, калі прыгледзецца, можна ўбачыць, як праскокваюць вострыя маланкі жарсці ад цела да цела і фізічна адчуць, як добра ім цяпер разам. Ішоў час, для каго бег, каму поўз, а кіроўца ўсё не выходзіў з аўтавакзала. Стах зірнуў на нягегла маленькі для вялізнага горада двухпавярховы будыначак і ўбачыў, як трасецца ён ад смеху. То кіроўца выгаворваўся показкамі з дзяўчатамі-дыспетчаркамі перад маўклівай начной дарогаю.
Хвілінаў праз 10 Стах прыкмеціў, што дзяўчына таксама нервова зыркае ў бок вакзала і нецярпліва цярэбіць, пераступае ножкамі, быў прыбіральню хоча. Ну дзе ўжо ён, дзе ж ён, дзе той кіроўца? А спаднічка карацей нельга, а ножкі хоць адварочвайся, даўжэй грамадзянскай вайны. Ага, ці не стамілася ты бясконца развітвацца і рабіць твар глыбока закаханай? Цікава. Стах бачыў, што хлопец не заўважае турботаў дзяўчыны. Яму не хочацца выпускаць яе з рук, і ён перанёс бы цяпер гэтае развітанне дамоў, у ложак, на цэлую ноч. А дзяўчына, цалуючыся, зноў і зноў спрабуе вызірнуць за хлопцавага пляча. Ну дзе ж той кіроўца? Яна ехала цяпер, а гэты дылда ўсё ліпне і ліпне, б'е і б'е па твары сваімі потнымі валасамі. Стах злавіў сябе на тым, што зайздросціць ім, і не адзін ён у гэтым аўтобусе, і таму лёгкі неспакой дзяўчыны выдаваў за тое, што яму самому мроілася. Яна не любіць гэтага хлопца, а толькі гуляе ў закаханую. Аднак глядзеў і не мог вачэй адарваць ад гэтае сімпотнае парачкі. Што прыйшоў нарэшце кіроўца, Стах зразумеў па тым, як калыхнуўся аўтобус пад грузным і рашучым целам, і як хуценька пацалаваліся хлопец з дзяўчынаю. Яна выхапіла свае рукі з хлопцавых і лёгенька ўзбегла ў расчыненыя дзверы, прайшла па салоне, увесь час гледзячы на свайго каханага, які з перона ўсім целам цягнуўся ўслед за ёю, як не разрываўся напалам. Прайшла і села каля Стаха, толькі цяпер звярнуў увагу Стах на тое, што месца побач з ім адзінае пустое ў аўтобусе і даўно чакае дзяўчыну, і што за гэтымі праводзінамі назіралі ўсе пасажыры. Дзверы зашипелі і мякка бразнулі, аўтобус крануўся. Дзяўчына падняла тоненькую руку з маленькай далонькай, пакруціла ёю ў паветры і са шчырай палёгкай уздыхнула, нібы вялізны цяжар з сябе скінула, дзелавіта расчапіла сумачку на каленях, дастала люстэрка, угледзелася ў сябе, пакратала шчочкі, зморшчыла вусны, ні на кога не зважаючы, быццам у крэсле побач нікога не было. Потым дастала з сумачкі стракатую кніжачку на ангельскай мове, пстрыкнула начное святло над галавою. Усё абыякава, млява, нехаця. Ну і хай сабе, аўтобус імчыць па вечаровым горадзе, і тут самы час было б спець оду яму. О, начны экспрэс, як Стах любіў цябе, тваё дрымотнае мроева, хваравітае трызненне, якое абуджае фантазію і нараджае творчасць. Як лёгка думаецца ў мяккім фатэлі, што нясецца з хуткасцю 100 кіламетраў у гадзіну, колькі вобразаў убачылася яму тут і колькі твораў прымроілася. Мільгаюць дрэвы, вёскі з хатамі, у якіх не свеціцца ніводнага вакенца, а калі якое свеціцца, дык гэта цэлая паэма думак і пачуццяў. А начныя размовы выпадковых суседзяў, дзе яшчэ пачуеш такую нутраную шчырасць, а плаўная святламузыка фараў, а заклапочана манатонны спеў матора, песня эскімоса ў снегавой пустэчы. А шчасце блізкай сустрэчы з домам, а раптоўная стома, супраціўляцца якой няма сілаў, бо ўсе нядаўнія турботы засталіся там, за вакном, і аддаляюцца, забываюцца. Але за вакном пакуль Менск, які стаў Стаху амаль родным, за спінай першы курс тэатральна-мастацкага інстытута, цяжкая сесія, а наперадзе радасць сустрэчы з бацькамі, мілай вёскаю, знаёмымі краявідамі, якія маляваць не перамаляваць. Цяпер не па памяці, усё лета.
Памяць – дрэва, якое расце каранямі ўверх. Памяць – прамежак часу ад адзіноты ў лоне да адзіноты ў труне. Сярод абсалютна роўных заўсёды ёсць больш роўныя і менш роўныя. Зазірніце ў сваю памяць, і вы ўбачыце, што ўсё жыццё складаецца з крыўдаў. Крыўдзілі вас, крыўдзілі вы, але вас часцей. Кожнага з вас часцей, чым кожнага. Жывёлы памятаюць крыўду і крыўдзіцеляў, дрэвы памятаюць крыўду і крыўдзіцеляў. Усе, хто адчувае боль, маюць памяць, а боль – гэта і пакута, і асалода, і шчасце. Жыццё ёсць невылечная хвароба, якая перадаецца полавым шляхам. Чужая думка пустая ў сваёй паўнаце. Сон таксама невылечная хвароба, мары невылечная хвароба. Усё, што робіць чалавека чалавекам, невылечнае. Але не вечнае. Маўглі сніць і марыць, а ўжо не чалавек. Спіце спакойна, і хай спакой вам толькі сніцца, бо лепей журавель у небе, чымсьці ў руцэ сініца, якая ціха крадзе пшаніцу ў доме, што пабудаваў ваш дзед. Чалавек адзінкавы, непаўторны экзэмпляр, які не паддаецца кланаванню. Статкавасць не ўласцівая чалавеку, таму і не прыжыўся ў свеце камунізм. Адзінота – дрэва, якое расце не ўверх, а ўніз, у сябе, у сябе. Радзіма і ўвогуле прывязанасць да пэўнага месца таксама спадчынная хвароба, якая робіць чалавека грамадзянінам. Каб любіць, трэба кахаць, каб кахаць, трэба любіць, паэтам можаш ты не быць. Усё ў гэтым свеце ўзаемазвязанае, запраграмаванае і закальцаванае, і нуль, а не згвалтаваная васьмёрка – вось сімвал гэтай закальцаванай бясконцасці, вось сімвал твой забыты. Стахава вёсачка была маленькая, згубленая ў лесе на поўдні Беларусі. Да школы, крамы, сельсавета, шасейкі, да цывілізацыі ўвогуле 6 кіламетраў старым, густа зарослым маладняком лесам, па сцяжыне, што блукала ўздоўж разбітай грузавымі машынамі дарогі, па якой на легкавіку не праедзеш і ў сухмень, а ўжо ў дажджы, калі глыбокія яміны рабіліся лужнымі азёрамі, даехаць можна было хіба на гусенічным трактары. 6 кіламетраў роўна гадзіна хады пешкам, 20 хвілінаў язды на веласіпедзе, 10 на матацыкле. Не так і далёка, калі падумаць, не такая і вялікая па сённяшнім часе плата за раскошу жыць сярод дзікай нечапанай прыроды. Стаху пашанцавала, вёсачка была не зусім паміраючай, стаяла ў ёй дзясяткі-два жывых хатаў, і ў палове з іх былі дзеці, найменш 2-3, а ў адной 8. Гулялі яны звычайна разам, амаль у цэнтры вёскі, там каля калодзежа мелася пашырэнне. На месцы, дзе некалі стаяла цэркаўка, потым хата-чытальня, потым клуб, спалены партызанамі, каб не дастаўся ворагам, цяпер была пустэча, пасярод стаптаная дзецьмі датоку, а па краёх зарослая высокаю густою травою і лапушыннем, кустамі і дробнымі дрэўцамі, акацыямі, грушамі, дзічкамі, калючымі ды злоснымі. Колькі Стах памятае сябе, яго заўсёды хвалявалі дзяўчынкі, і жанчыны ўвогуле. Здаецца, ён і нарадзіўся з гэтым непакоем, і не толькі ён. Суседскі, гадоў на 5 старэйшы і на той час, пра які Стах згадвае, самы вялікі хлопец у іх кампаніі, Сёмка, якога ўсе, і браты, і бацькі, і свае, і чужыя, клікалі па мянушцы Ец, таксама жыў толькі гэтым хваляваннем, і ў хлопцаў, якія збіраліся разам на пустцы, іншых размоваў не было, апроч як пра такія мары. «Эх, вось вырасту, ажанюся!» казаў Ец, лежачы пад дзічкай і задумліва мройліва гледзячы ў высокае бясхмарнае неба.
Ох, і папакачаюся тады з жонкаю ў ложку, ох, і папакачаюся. Пры гэтым ён церабіў свой немалы ўжо стручок, які рос на вачах і выклікаў зайздрасць і захапленне ў малечы. Потым гец пачынаў вучыць малых няхітрай навуцы, як атрымаць найбольшае задавальненне. Аднойчы застаў яго за гэтым бацька і злупцаваў прухкім дубцом калючай акацыі да крыві. Сёмка гец, вечны двоечнік і прагульшчык урока ў школе, ён, здавалася, мог гаварыць толькі пра дзяўчат, пра тое, як бы якую злавіць дзе ў кукурузе, ў лесе, ў калгасным садзе. Твар ягоны расплываўся ў слінявай усмешцы, і рука, засунутая ў штаны, пачынала механічна ўжо не дрыжэць, а вібраваць. Ён урэшце і сеў у турму гадоў 17 за спробу згвалтавання. Вядома, былі ў вёсцы і дзяўчынкі, аднак яны нібыта ад пачатку разумелі, што іншыя, і трымаліся асобна. Ды іх таксама цягнула да хлопцаў, і часта яны наладжвалі супольныя гульні у бабу-рабу цап, у квача, у хованкі. Падчас гэтых гульняў Сёмка гец толькі тым і займаўся, што стараўся ўшчыпнуць, ціскануць, памацаць тую ці іншую. Дзяўчаты пішчэлі, білі па руках, але з гульні не выходзілі, з чаго хлопцы рабілі выснову, што ім гэта падабаецца. Вечарамі, калі цямнела, меншыя дзеці ішлі дамоў, а старэйшыя заставаліся. Што рабілі яны, у якія гульні гулялі, Стах даведаўся, калі падрос. Маленькая вёсачка, цэлы свет у мініяцюры, увесь свет у мініяцюры, бо ці бывае ўвогуле вялікім тое, што вакол нас. Горад-мегаполіс і той сціскаецца, звужаецца да свайго раёна, вуліцы, двара, да свайго мікракосму, у якім ёсць месца толькі бацькам, родным, знаёмым, сябрам, сяброўкам. І ў вялізным сяле альбо ў аграмадным горадзе іх роўна столькі ж, колькі ў маленькай вёсачцы, і яны такія ж самыя, недзе хітрэйшыя, а недзе больш наіўна шчырыя ў сваіх пачуццях і ўчынках, але такія ж, абсалютна. Але за вокнамі Менск, сонны ды яшчэ жывы, ужо не мітуслівы, аднак гараць вітрыны, імчаць машыны, спяшаюць некуды людзі, купкамі і па адным, часцей па адным, і гэтыя адзінокія постаці за шклом настолькі чужыя, што здаюцца фанернымі дэкарацыямі. Яны пралятаюць міма аўтобуса, не пакідаючы пасля сябе нічога, а ў іх жа недзе ёсць дзеці, а ў дзяцей мары, а ў іх ёсць лёсы, характары, пакуты і шчасце. Як гэта намаляваць? Ці варта гэта маляваць? Стас спыніўся, замёрз, замоўк, завіс на паўслове. Холоднае калена дзяўчыны дакранулася да ягонай нагі, неасцярожна, выпадкова, і яго бы токам працяла. Куля са змешчаным цэнтрам цяжару трапіла ў нагу і пайшла гуляць па ўсім целе. Ад нізу жывата, дзе імгненна ўсё напялася, загарэлася, захвалявала, ажно забалела, да сэрца, якое затахкала, да галавы, якая ўспыхнула. Яго кінула ў жар, ён адчуў, як чырванее. Ён зразумеў, што чакаў, што жадаў гэтага дотыку, хацеў, прагнуў, але сам бы на яго не адважыўся. «Стоп!» – паспрабаваў ён супакоіць сябе. «Стоп! Нічога не адбылося! Стоп!» Аднак галава ягоная паплыла ўжо, ён не валодаў сабою, ён бачыў перад вачыма толькі аголеную да каротенькай спаднічкі нагу дзяўчыны, калена, якое вабіла яго, якое хацелася пагладзіць, проста дакрануцца. Дзяўчына нібыта нічога не заўважыла, яна схілілася да валізкі, што стаяла ў праходзе побач з крэслам, і нешта хацела дастаць. Ножкі яе раз'ехаліся,
Не, не. Стах адвярнуўся да вакна, унурыўся ў яго, прымусіў сябе супакоіцца. Нічога не здарылася, нічога не здарылася. Менск заканчваўся, паўз дарогу бег слаба асветлены спальны раён з аднолькавымі 9павярховікамі і рэдкімі тралейбусамі. Аднак цела ягонае памятала той салодкі дотык, хварэла ім і прагнула новага. Дзяўчына дастала з сумкі кнігу, гэтым разам расейскую, адгарнула закладзеную старонку. Нікога з ёю побач не было, яна адна раскашавала ў крэсле, не зважаючы на цень хлопца справа. Між імі, маладымі, яшчэ не спатоленымі дарослымі забаўкамі было ўсяго некалькі сантыметраў, якія аўтобус, пагойдваючыся на выбоінах, ператвараў у міліметры. Одинокими не становятся, одинокими нараджаются. Адзіноты шукаюць найчасцей не людзі, якім абрыдла быць навідавоку, якія стаміліся ад шуму і тлуму, а людзі глыбока адзінокія. Адзінокі чалавек не ідзе да людзей на рынак, у краму, у кіно, а наадварот пазбягае людных месцаў. Людзі такія непадобныя між сабою, тое, што камфортна аднаму, раздражняе другога. Хемінгуэй, каб пісаць, ішоў з друкаркаю ў бар і там пад віскі з содавай выстукваў чарговы аповед. Гофман абклеіў чорнаю паперай увесь пакой, заткнуў все дзіркі, каб пісаць у поўнай цішыні. Адзінота, каму лёгкія крылы, а каму цяжкія кайданы, каму агідная змяя, а каму ласкавая котка. І наадварот, каму ласкавая змяя, цяжкія крылы, лёгкія кайданы. Можна пачуваць сябе адзінокім пасярод пчалінага гуду і мітусні вялізнага рынку, а можна не заўважаць адзіноты ў пустым доме на востраве за 1000 кіламетраў ад бліжэйшага жытла. Самая страшная адзінота ў вясковай жанчыны, у якой рана памёр муж. Мужчыну цяжка быць адзінокім нават у самай глухой вёсачцы. Калі не хворы, ён і там не згубіцца, знойдзецца, яго абавязкова камусьці параяць. Абсалютна адзінокіх людзей няма. У Рабінзона быў папугай, пакуль не з'явіўся пятніца. Увогуле ніколі не бойцеся адзіноты, яна недасягальная. Імкненне да адзіноты ёсць імкненнем да пачуцця адзіноты. І толькі. Тэрмін «адзінота» самы абстрактны з усіх канкрэтных і самы канкрэтны з усіх абстрактных. У адзіноты няма твару, але заўсёды ёсць гаспадар, які носіць яе ў сабе і не ведае, што ён раб. Забярыце ў яго адзіноту, і што застанецца ад яго? Усё сваё жыццё мы не набываем сяброў, а толькі страчваем іх. Мы не цэнім іх, пакуль яны побач, і пачынаем разумець, што яны значылі для нас, толькі калі яны далёка, альбо іх ужо няма. Па сваёй натуры чалавек істота статкавая, маўглі губляюць сваю чалавецкасць за некалькі гадоў і так ніколі потым яе і не набываюць. Шчасце і адзінота несумяшчальныя. Адзінокі можа быць шчаслівым толькі калі не ведае, што недзе ёсць іншыя людзі. Христос у пустэльні не быў адзінокім, Адам у раі да з'яўлення Евы не быў адзінокім. Што ёсць адзінота, ён зразумеў не тады, калі яна з'явілася, а калі яна на хвілю знікла з вачэй. Адзінота і ёсць пекла на зямлі. Адзінота — шырокая рака, што паўстае раптам на тваім шляху, і не абысці яе, не пераплыць. Застаецца толькі чакаць Харона, які перавязе цябе на другі бераг. Якім жа адзінокім будзе апошні чалавек на планеце Зямля?
Калі прыходзіла цемра і бабулькі, перамацаўшы бяззубымі ртамі дзённыя навіны, разыходзіліся, сагрэтыя імі лавачкі займалі хлопцы і дзяўчаты і распачыналі новыя гульні, у якіх не змест быў важным, не сэнс. Галоўнае, на лавачках можна было сядзець побач з дзяўчатамі, а лавачкі заўсёды былі кароткімі, месца ўсім не хапала, цяснота неймаверная, цяснота салодкая. Чутно, як тахкае сэрцайка тваёй суседкі, як дрыжыкі праходзяць па ейным целе. А можна, быццам не ў прыкмет, абняць яе за плечы, за талію. Цесна ж, няма куды рукі падзець, такая дробная хлапечая хітрасць. Дзяўчына заўважыць, сціпанецца, крутнецца, каб адсунуцца, але куды ж падзенешся, цяснота, і здасца. А колькі гульняў было цудоўных, лавачных, садоўнік. Я садоўнікам назваўся, не на жарты раззлаваўся, усе кветкі мне абрыдлі, апроч, выбірай, апроч Васілька. Васілёк адгукаўся, усе бралі сабе імёны кветак, а калі зазяваўся поруч з суседачкай, на табе фант. І сканчалася ўсё тым, што за фанты хлопцам і дзяўчатам прызначаліся розныя выпрабаванні, самым цяжкім і частым, сярод якіх было пацалавацца. Так і Стах некалі ўпершыню ткнуўся вуснамі ў вусны дзяўчыне. Яго выбрала на год меншая суседская Нінка, наўмысна. Ён няўмела і саромеючыся, хоць і цёмна, але здаецца, што ўсё бачаць, падставіў твар, і яна гэтаксама нясмела і не дужа ўмела чмокнула яго. А што ж, фант такі выпаў. А вось жа, памятаецца, было ў тых гульнях столькі чысціні і непасрэднасці і нікаліва бруду. Нават той жа Сёмка Гец хацеў здавацца лепшым, чым ёсць, і матам пры дзяўчатах не лаяўся ніколі. Адсюль з такіх гуляў Стах некалі ўпершыню прывёў да хаты дзяўчыну. Каго? Вядома ж, Нінку, выбар у яго быў не дужа вялікі. Зрэшты, чаму ж, выбар быў, асабліва ўлетку, калі да бацькоў прыязджалі на адпачынак з гарадоў нядаўнія вяскоўцы са сваімі дзецьмі. Тады вёска ажывала, доўгімі вечарамі мужчыны збіраліся на лавачках перакінуцца ў дурня, бабы папляткарыць, а дзеці пагуляць, пакуль відно, у пікура, у клёца, у штэндара, а калі сцямнее, у садоўніка. Збіраліся звычайна бліжэй да цэнтру вёскі, паблізу той самай пусткі. Большыя хлопцы ў гульні не ўдзельнічалі, стоячы збоку, пакурвалі і зіркалі на дзевак. Чакалі, пакуль скончацца гулі, каб потым разабраць дзяўчат. Стах, скажам, сядзеў каля аднакласніцы Галі, прухкай, гарачай, і ведаў, што вунь стаіць Алік Атаманаў, які нервова чакае яе, а Галя нібыта стараецца аддаліць той момант, калі пойдзе з Алікам, дазваляе Стаху прыціснуцца да яе. Яна хітрыць, дзяўчаты ўвогуле хутчэй за хлопцаў робяцца дарослымі, а ў вёсцы тым болей. Мажліва таму, што страх працягу роду да іх прыходзіць раней. Дзяўчына чытала нейкі раман, нібыта ўважліва. Стаха ж па-ранейшаму над краем вока не заўважала, мо і не бачыла зусім. Не, як хутка ён, аказваецца, забыўся. Падышоўшы да яго, яна спынілася і спытала: «Тут 17-е месца». Прыгожым, танклявым і разам крыху грудным, мо яшчэ не астылым ад нядаўняе жарсці развітання голасам спытала і слізганула па ім кароткім і вопытным, так, вопытным, Стах гэта адразу адчуў поглядам. Імгненна ацаніла, не ўтойваючы сваёй цікаўнасці, ён нават уціснуўся глыбей у крэсла пад гэтым рэнтгенаўскім позіркам, дачакалася маўклівага кіўка галавой і паставіла сумку каля крэсла.
Стах злавіў сябе на тым, што ўвесь гэты час, як зачараваны, як заяц загіпнатызаваны рухамі змяі, не можа адвесці вачэй ад дзяўчыны, а яна, заклапочаная хіба тым, што пад вакном стаіць яе каханы, спакойна села і падняла развітальна маленькую далоньку. Стах адкінуў спінку крэсла, разняволіўся, бы сабраўся спаць, але і не бачачы дзяўчыну, адчуваў яе блізкасць. Ён хутка стаміўся паўляжаць гэтак. Яму было нязручна, бо ўсё цела напятае, бо ўсім левым бокам ён лавіў прысутнасць дзяўчыны. Яму стала горача, ён адарваў спіну ад крэсла, сеў, стамлёна паклаўшы рукі на калені, потым вырашыў зняць пінжак. Зняў і адчуў, што ў аўтобусе прахалодна, нават холадна, стала лягчэй. Бакавым зрокам згледзеў, што і дзяўчына не ў прыкмет, цішком назірае за ім, быццам чытае, аднак. Стах яшчэ раз прыкінуў, як спакусліва далёка аголеныя яе ногі. Спаднічка, калі дзяўчына села, зрабілася яшчэ карацейшай. Кароткая спадніца мода, ды і лета на двары, сярэдзіна чэрвеня. Дзяўчына, пэўна, была старэйшая за яго, гады на 2, не болей, і прыгожая. Стах пераканаўся ў гэтым яшчэ раз. Русявыя валасы да плячэй, вялікія вочы, крыху выцягнуты твар, свежая скура, нібы не вечар на вуліцы, не ноч. Маленькае вушка, дзіцячае проста. Бачыў Стах яе ў профіль, і яму неймаверна моцна захацелася пацалаваць яе ў крыху прыўзняты, бы ва ўсмешцы Моны Лізы, куточак пульхных вуснаў. Пульхных, разагрэтых нядаўнімі пацалункамі вуснаў. Стах зноў заплюшчыў вочы, каб пастарацца забыць пра дзяўчыну. Апошнія тыдні ў яго былі надзвычай трывожнымі. Яму трэба было здаць усе іспыты на выдатна, каб атрымаць павышаную стыпендыю, бо бацькі асабліва не маглі дапамагаць яму вучыцца. Здаў толькі на апошнім, які быў сёння, парваўшы троху нерваў. Гісторыя КПСС здавалася яму з цяжкасцю, а тут яшчэ тэма, роля асобы ў гісторыі. Ніякая яна гэтая роля, калі меркаваць па-марксістска-ленінску, усё вырашаюць масы. Ён не пагаджаўся з тым, а Аляксандр Македонскі, а Наполеон, а сам Ленін урэшце. Масы ж быдла, статак, хай сабе і такі абучаны, як войска, ці дысцыплінаваны, як партыя, аднак мусіў адказваць так, як патрабаваў падручнік. Выкладчык заўважыў слабінку, раскусіў яго і крыху паздзекваўся наваднымі пытаннямі. Але 5 паставіў. Стах вылецеў з аўдыторыі і адразу кінуўся на вакзал па квіток. У Менску заставацца не хацелася больш ні дня, квіткі былі толькі на гэты начны рэйс. Стах расплюшчыў вочы, за вакном цемра, суцэльная чарнота, пэўна лес, але калі зірнуць наперад, можна ўбачыць, як фары асвятляюць, выхопліваюць край дарогі, як імкліва нясецца аўтобус. Белыя начныя матылькі разлятаюцца перад ім, як адзінокія сняжынкі. Стах вярнуў позірку салон. Квола-жоўтае святло на падлозе ледзь пазначала праход, большасць пасажыраў спала. Чыталі яшчэ двое, бачна было гэта па святле, што падала на іх зверху. Дзяўчына таксама быццам драмала, загорнутая кніга ляжала на каленях, і вялікі палец левай рукі быў у ёй закладкаю. Галаву дзяўчына паўадвярнула ад Стаха, і валасы адкрылі вушка, агалілі край шыі, тое асаблівае месца ў жанчын, што пад вухам, аксамітна-пяшчотнае, вабнае, гледзячы на якое Стах заўжды нямеў, млеў ад замілавання, і сэрца ягонае пачынала вырывацца з грудзей.
Дзяўчына не спала. Стах бачыў гэта па тым, як злёгку ўздрыгвалі ейныя павекі, па той асаблівай напрузе твару, якой не бывае ў людзей, што спяць. Але як яму карцела дакрануцца да яе, нахіліцца над ёю і... Не, трэба супакоіцца. Што тут такога? Чужая дзяўчына, хай і побач. Чужая? А што, калі паддацца гайданню аўтобуса, даць волю сваёй левай назе і прытуліцца на імгненне да такой блізкай, такой даступнай, такой спакуслівай нагі дзяўчыны? І што яму гэтак далося калена дзяўчыны, чым яно яго прываражыла? Што ў ім такога спакуслівага? Блізкае, даступнае, хіба што? Ну ты даеш, даступнае, а па мордзе не хацеў? Але як бязвольна пагойдваецца нага дзяўчыны, крыху адстаючы ад калыхання аўтобуса, і спыняецца ў нейкім міліметры ад ягонай нагі. Яшчэ трошачкі, яшчэ дапамагчы? Не. Ніколі раней не жадаў Стах нічога падобнага, хоць амаль год ад'ездзіў у самых сексуальных у свеце, так пісала адная газета, менскіх аўтобусах і тралейбусах, вечна перапоўненых у гадзіны пік. Людская хваля часта прыціскала яго да вабнага дзявочага цела, але ён стараўся адсунуцца, саромеўся, а тут... Колькі разоў у такіх вось начных экспрэсах ён ехаў разам з файнымі дзяўчатамі, бывала і знаёмымі, але ніколі не апаноўвалі ім такія думкі, такое неспатольнае, нясцерпнае жаданне. Няўжо прыйшоў ягоны час? Стах расплюшчыў вочы, твар дзяўчыны паружавеў, пакруглеў, быццам яна відавочна паправілася, заснула, пэўна, заснула. І тады Стах зрабіў выгляд, што паварочваецца да вакна, няёмка так няспрытна, і пры павароце, міжволі, зусім таго не жадаючы, проста па неасцярожнасці, крануўся сваім каленам нагі дзяўчыны. Прага адзіноты – псіхічная хвароба, яшчэ не апісаная дактарамі і не названая, не фобія, а манія. Але ж прага да адзіноты ніколі не лічылася хваробай. Больш за тое, людзей, якія імкнуліся да адзіноты, называлі мудрацамі, да іх ішлі па параду. Яны хаваліся ад усіх, у боцы, у пячоры, у скіце, каб не бачыць нікога, а найперш тых, хто набіваўся ў суразмоўцы, а то і ў вучні. Іх потым залічвалі ў святыя, а трэба было проста вылічыць. Хіба гэта нармальна, калі чалавек цураецца бліжніх, пазбягае іх і ўрэшце замыкаецца ў сваім закутку, не есць нічога, гніе жыўцом, адмаўляецца ад усяго. І ён мудрэц, іншыя маніі ды фобіі хваробы, а за гэтую ў святыя. Аднак, калі б людзі часцей прыслухоўваліся да словаў такіх псіхічна хворых, колькі б глупстваў на зямлі ўдалося пазбегнуць. І ўвогуле, ці ёсць сёння абсалютна здаровыя людзі, псіхічна, пакажыце такога, вы ўпэўненыя? Ну вось, няма такіх. Пагартайце падручнік па псіхалогіі, прачытайце спіс хваробаў. Сімптомы некалькіх дзясяткаў у вас ёсць, а 2-3 у чыстым выглядзе. Баіцеся мышэй, вы хворы чалавек, любіце мышэй, ці скажа большасць, што вы нармальны. Баіцеся вышыні, у вас псіхічнае расстройства, любіце вышыню, вы герой. А ці герой, у вас элементарная манія, вы маньяк, маньяк вышыні, вам лячыцца трэба, а вы улётчыкі. Боязь быць смелым, смеласць прызнацца, што баязлівы, боязь зрабіць тое, чаго хочаш, што прагнеш, смеласць дабіцца свайго.
Хочацца дакрануцца да жанчыны, вам гэта прыемна. Фратаж, кажаце, цяга да супрацьлеглага полу, у бальніцу, у клініку, у дурдом, да псіхіятра. Усё, што падабаецца вам, чаго хочацца, што вядзе да асалоды, загана, распуста. Усіх лячыць трэба, усіх да аднаго, усім лячыцца трэба, пачынаючы з псіхіятраў. Першае каханне. Што ёсць першае каханне і што ёсць каханне ўвогуле? Пажада, жарсць, юр? Падман, прыдуманы дзеля працягу роду. Стаху здавалася, людзі і нараджаюцца ўжо закаханымі. Што ён мог бы назваць сваім першым каханнем, дакладней каго? Маці, банальна, не верце, гэта іншае. А калі ж у яго адбылося першае ўсведамленне сваёй цягі да... Господі, як гэта кепска гучыць, цяга да... Няўжо тады, калі бацька ўзяў яго з сабою ў райцэнтр, горад... Яго больш за ўсё ўразіла колькасць платоў. У прыватным сектары каля рынку яны былі бясконцыя. Ён узяў пруток, ішоў побач з бацькам і тарабаніў па штыкецінах. І так заняўся гэтым, што і не заўважыў, як яму насустрач ідзе, гэтаксама стукаючы па плоце, дзяўчынка. Яны сышліся і сутыкнуліся лоб у лоб, ударыліся галовамі да гузакоў. Ён сцярпеў, пэўна адчуваючы нейкую сваю віну, а дзяўчынка заплакала, голасна залілася слязьмі. Румзаючы падняла ручкі, каротенькая сукеначка падцягнулася, агаліўшы ружовенькія трусікі. Яна была міленькай, бо чыстенькай і акуратненькай. Ён такой яе запомніў. Маці дзяўчынкі кінулася на яго з крыкам, і тады ён таксама заплакаў ад болю. Потым Стах недзе чуў, што гэта лёс, што, маўляў, тая дзяўчынка павінна стаць ягонай жонкаю. Няўжо і сапраўды ёсць лёс? Зрэшты, пра першае каханне, садка дзіцячага, дзе, дарэчы, у большасці дзяцей якраз і прачынаюцца пачуцці, у іхняй вёсцы, зразумела, не было. Аднак мама з ім сядзець доўга не магла, які там дэкрэтны адпачынак, месяцы ў калгас на працу, кароўкі зачакаліся. А тут бабуля, з якой пакідала яго мама, надумала да сына ў Карэлію з'ездзіць, ды і засталася там унукаў глядзець. Мама папрасіла назіраць за ім суседскую дзяўчынку, ужо школьніцу Вальку. Ён чамусьці запомніў яе тою, якою яна была тады. Чаму, не ведае, але як нейкі сімвал, не ідэал, не, а проста сімвал жаноцкасці ці прыналежнасці да жанчынаў, яна запомнілася. Гэта каханне? А хто яго ведае? Так, яго заўсёды ўсё свядомае жыццё цягнула да жанчын. Свядомае? На сенакосе жанчыны ў абед купаліся голыя. Вось жа запомнілася першы эратычны фільм. У рачулцы, яго малога не саромеючыся, і ўжо тады ён разумеў нейкім сваім разуменнем, што ёсць прыгажосць, і вылучыў сярод аголеных баб і дзяўчын самую вабную. І гэта была не ягоная мама, тая цётка і сапраўды была самай прыгожай у вёсцы. Ён ацаніў гэта, калі падрос, але яна так і засталася адзінокай. Потым, згадваецца, стаіўшыся з суседскай нінкай за хлявом, яны паказвалі адно аднаму, чым адрозніваюцца. Чаму гэта запомнілася? Хутчэй таму, што кепска яны схаваліся. Бачыў іх здалёку Сёмка Гец, які доўга з яго здзекаваўся, кпіў, крычаў услед жаніх і нявеста, а ён саромеўся, чырванеў. Нічога не здарылася, гром не грымнуў, маланка не бліснула, цемра не расступілася і не асляпіла. Але якая асалода пранізала ўсё Стахава цела, чаканая, аднак неспадзеўна магутная. Стах забыўся, дзе ён, трэба было ўжо як злодзею адсоўваць нагу, а ён не здолеў прымусіць сябе зрабіць гэта.
Дрэвы нясуцца ўздоўж дарогі, убачыў Стах задуменна абвостраным зрокам. Слупы мільгаюць часта, быштыкеціны, успыхваюць і патухаюць дарожныя знакі. Але трэба вяртацца ў салон, хітрасць не можа працягвацца вечна. І ён адарваўся ад цяпла дзяўчыны. Яна, здаецца, нічога не адчула. Спіць? Няўжо спіць? Ага, спіць. І тады Стах таксама заснуў і ў сне лёгенька зноў прытуліў сваю нагу да нагі дзяўчыны, калена да калена, потым лытка да лыткі. Яна не варухнулася, Стах сядзеў заплюшчанымі вачыма і лавіў кайф, што нахлынуў на яго. Яму хацелася, каб гэты стан доўжыўся і доўжыўся бясконца. Яму карціла большага прытуліцца да гэтай мілай дзяўчыны ўсім целам ці хоць бы бокам. Не, абняць яе, прыгарнуць да грудзей, грудзі да грудзей. Ды гэта было немагчыма, і ўсё ж плошча судакранання, паддаючыся пакалыхванню аўтобуса, усё большала і большала. Яны спалі, Стах балдзеў, ён жыў цяпер толькі гэтым. Праз дотык ён адчуваў усю дзяўчыну, ён ужо абследаваў яе. Пабываў заплюшчанымі вачыма ўсюды, дзе хацеў, і гатовы быў паклясціся, што яна не спіць. Бо і яе сэрца білася там, у назе, і ўсё часцей, часцей, часцей. А можа, яна спіць? Засумняваўся Стах. Няўжо спіць? Няўжо яна не адчувае кантакту? Няўжо ёй непрыемна? Няўжо ёй да ліхтара? Ці ёй таксама хочацца гэтага? Стах паспрабаваў, як жа яму не хацелася таго, крыху адхіліць сваю нагу, дзеля эксперыменту, вядома, у такт аўтобусу, і яму падалося, дзявочая нага хітнулася ўслед. Ён вярнуў нагу назад і атрымаў яшчэ большую порцыю асалоды, бо, здаецца, адчуў кантакт. Зноў адтуліў нагу эксперыментатар, птамаць, і цяпер ужо праз паўрасплюшчаныя павекі ўбачыў, як дзявочая нага нібы за магнітам пахіснулася за ягонай. Не спіць, вырашыў ён. Колькі часу яны сядзелі гэтак, ловячы асалоду ад блізкасці адно аднаго, і целы іх патроху паціху, як яму думалася, зусім незаўважна прыцягваліся. І хто да каго падсоўваўся, Стах мог пабажыцца, што і яна таксама. Ці гэта ён выдумываў сабе апраўданне, разумеючы, што займаецца не дужа прыстойнай справай, але спыніцца не мог. Ноч, дарога, аўтобус гайдаецца, спакушае, і адна адзінота туліцца да другой, каб хоць адною адзінотай у свеце стала менш. Калі экспрэс пад'ехаў да першага свайго прыпынку, падкаціўся пад павеці, сцішыўся, калі заварушыліся пасажыры, калі пайшла гамана па салоне, дзе гэта мы, што за станцыя, Бабруйск, Асіповічы, колькі будзем стаяць? Прачнуліся і Стах з дзяўчынаю. Першаю яна, ён адчуў, як холад атуляе, агортвае месца, дзе яшчэ нядаўна было ейнае цяпло. І тады прачнуўся ён, зірнуў на дзяўчыну і ўбачыў тое, што хацеў. Яму падалося, што яна аднымі вачыма усміхнулася яму, нібы падзякавала, нібы адобрыла. А што? А чаму б і не? Вы выходзіце? Спытаў Стах і выдаў сябе сваё хваляванне, бо язык непаслухмяна заплёўся на гэтым вы. Не, тады дазвольце. Дзяўчына моўчкі ўстала, прапусціла яго. Стах слізгануў вачыма па яе чыстым ілбе, па густых валасах, чуйным носам злавіў пах, тонкі пах парфума і жаночага цела, і выйшаў у начную прахалоду.
Мужчыны і жанчыны разбрыліся па платформе, палілі, прагульваліся, сонныя, нечым незадаволеныя, бурклівыя, і Стах пасміхнуўся, гледзячы на іх. Скошаная травінка стала сенам, сенам малаком. Сагрэтае малако ўратавала чалавека ад смерці. Нічога на свеце няма выпадковага. Часовасць усяго вось што найбольш турбуе, бо часовасць, нанізаная на выпадак, робіць усё кароткае і мгненным, а доўгае падаўжае да бясконцасці. Толькі сон лечыць, расцягваючы ў часе, аддаляючы ад нас падзеі і здарэнні, і сваё пачынае здавацца чужым. Адзінае, што трэба чалавеку, спакой. Нават у экстрыме ён шукае спакою, а ён мяцежны, хоча буры. Цэлае жыццё шукае, нібыта не ведаючы, што якраз спакоем усё і заканчваецца. Ніхто так хутка не аддаляецца ад вас, як вашыя дзеці, бо ніхто не быў так блізка. Боль і асалода, пакута і шчасце — рэчы настолькі палярныя, што сыходзяцца на другім полюсе і зліваюцца ў адно. Боль робіцца асалодай, пакута шчасцем і наадварот. Людзі ўсяму зайздросцяць, нават чужой смерці, адпакутваў, а самі чапляюцца за жыццё да апошняга. Кажуць, адтуль яшчэ ніхто не вярнуўся. Сюды, няпраўда, вярталіся. Хто, калі, дзе бачыў цалкам задаволенага сабою, сваім лёсам? Ніхто ніколі нідзе. Хоць часам людзі гэтую незадаволенасць скіроўваюць на іншых. Кепскі муж, паганая жонка, яны вінаватыя. Падман, і добра, калі сама падман. Калі Марфей апераджае Харона, жыццё дае нам надзею прачнуцца. Усё на свеце глыбока асабістае, усё ў адзіночным ліку. Чалавек — самая адасобленая, самая замкнутая ў сабе істота з усіх статкавых. Ніхто не можа пабыць у скуры іншага. Чалавек — уяўны свет, які з'яўляецца з ягоным нараджэннем і знікае з ягонай смерцю. Але прыходзіць сон, сніцца прыгожае і страшнае, пакуль не прачнешся. Здольнасць марыць — апошняе, што адрознівае чалавека ад жывёлы, і першае, што зрабіла яго чалавекам. Ці марыць муха, а слон, мядзведзь, дрэва зімою? Мала хто запісвае свае думкі, і амаль ніхто не фіксуе іх, а калі нехта паспрабуе зрабіць гэта, ён жахнецца, колькі зла носіць у сабе чалавек і як мала дабра. Жыццё кароткае, і толькі адзінота падаўжае яго, бярэ ў канцы і прыточвае ў сярэдзіне. Адзінота — гэта вайна шэрага з шэрым, у якой перамагае шэрае. Усё часовае вечнае, усё абсурднае звышлагічнае. Трэба толькі не ленавацца. Не стамляйцеся лячыцца сном, бо менавіта ў сне вы адкрытыя для іншых, вы кантактуеце з іншымі. Удзень вы рэч у сабе, ніхто не ведае вашых думак, а чужыя вы самі выдумляеце. У добрых думак кароткія штонікі, дзе коротка, там і рвецца, ціха сам з сабою, з цэлым народам гутарку весці. Кепскае, кароткае, сваё, добрае, доўгае, у чужых руках. Шчасце доўгім не бывае, як гора кароткім. Самае доўгае шчасце можа не даць шчасця, а самае доўгае гора не быць горам. Не таму, што ўсё адносна і залежыць толькі ад нашага ўспрыняцця, а таму, што няма нічога вечнага. Апроч адзіноты, чалавек — скошаная травінка, якая думае, што яна думае.
Стах сядзеў за другою партай, а за першай каля стала настаўніцы сядзела самая файная дзяўчынка ў класе. Яна заўсёды была проста перад ім, падымеш галаву, і вось яна злева. Іх так пасадзілі, хлопчыкі справа, дзяўчынкі злева. Таня, якое прыгожае імя! Ён ніколі не думаў, што самае звычайнае імя можа быць такім прыгожым. Яму хацелася паўтараць і паўтараць яго. Па дарозе дамоў да сваёй вёсачкі на самай тоўстай бярозе Стах выразаў яе імя і кожны раз праходзіў і любаваўся ім, нібыта ёю. Так, яна, Таня, а не суседка Нінка, не Валя, якая глядзела яго, і нават не мама былі ягоным першым каханнем. Гэта яе імя ледзь высвечваецца цяпер на ягонай левай руцэ. Калі напружыцца, калі ведаць, можна і цяпер яшчэ скласці ў літары сінія кропачкі наколкі, няўмела зробленай яму сёмкам у 4 класе. Ён стрываў боль, але наколка не ўдалася. Як і іхняе каханне, бо ён так і не адважыўся прызнацца ёй. Хоць, здаецца, усе ў класе і настаўнікі ведалі пра ягоную неабыякавасць да Танькі, ведала і яна сама. Пэўна, таму і пазбягала яго. Дарэчы, і першы партрэт, які намаляваў ён і па памяці, і з натуры, быў яе. У профіль і крыху збоку, гэтак, як бачыў яе ў класе. Можа, і маляваць ён пачаў у вёсцы таму, што летам сумаваў па ёй, а картачкі ў яго не было. У 9 клас Таня не пайшла, паступіла ў тэхнікум, маскоўскі, харчовы, дзе вучылі на тэхнолагаў, што робяць каўбасы, і ўсё знікла з ягонага жыцця, як прапала. А тое, што было ў іхняй вёсцы, тыя гульні разам, тая дружба, не былі каханнем. То была цяга, прага, якая дыктавалася прыродай, пэўная патрэба, што хвалявала, не давала спакою, ад нараджэння і толькі. Стаху было гадоў 8-9, калі ён упершыню ўбачыў, як гэта робіцца. Побач з вёскаю быў алёс, дакладней, вёска паўакружала, паўабдымала падковай яго гэтае лясное балота, у якім амаль заўсёды стаяла, чмякала пад нагамі вада. Пасярод алёсу быў астравок-палянка, яшчэ адное месца гульняў дзятвы, але таемнае. Тут была ў іх вышка на дрэве, своеасаблівы будан, амаль нябачны з зямлі, змайстраваны на старой раскідзістай асіне невядома кім і невядома калі, аднак штогод паднаўляльны. Там, у шалашы на дрэве, гулялі яны ў ачко на грошы, што дарослыя забаранялі. Дзяўчынак туды з сабою не бралі ніколі, ды яны і самі баяліся хадзіць, бо на дрэва трэба было ўзлазіць па слізкіх, зарослых і амаль незаўважных прыступках, круках, знятых з тэлеграфных слупоў. Аднойчы ішлі яны да сваёй вышкі і раптам пачулі на палянцы чыесьці асцярожныя галасы. Хлопцы адразу сцямілі, што адбываецца нешта таемнае, забароненае, сцішыліся і пачалі падкрадацца. З-за вольхаў аднекуль знізу, з высокае травы, чуўся цяпер толькі жаночы голас, і па ім кожны з іх мог здагадацца, што там робіцца. Жанчына прасіла: «Хопіць, хопіць!» і адчайна стагнала. Мужчына маўчаў і гучна з хрыпам соп. Яны вызірнулі з-за дрэва і спачатку ўбачылі, як над травою падымаецца і апускаецца голы бела-сіні з ружовінкамі пасярод зад, узлятае і з сілаю падае ўніз, і тады з травы чуецца стогн і просьбы: «Хопіць!» Вышка была на краі палянкі, яны ўзлезлі наверх, адсюль усё было відаць як на далоні, як на засланым зялёным абрусам стале. Сэрцы іх забіліся яшчэ хутчэй, яны пазналі мужчыну. То быў кульгавы Яўген, няўдаліца, няўклюда, які жыў адзін, бо бацькі памерлі, а жонкі не займеў. Пазналі і жанчыну. Дзяўчыну, тую самую Валю, якая некалі аберагала Стаха, і як яна магла.
Колькі іх было ў тым будане? 5, не больш. Стах быў самым меншым, і ўсе, гледзячы на гэтае кіно, бы па камандзе засунулі рукі ў штаны, а ён пасаромеўся. Там была Валя. Аднак на палянцы нешта здарылася, падхапіўся на калені Яўген, прысеў над Валяю. Што з табою? Пытаўся. Валя нібыта заснула. Прытомнасць страціла, прашаптаў нехта з хлопцаў. Яўген падцягнуў штаны і, трымаючы іх у руках, пакуль екаў па сцяжыне да вёскі. Па ваду пабег, зноў сказаў хтосьці, а на паляне ляжала голая, расхрыстаная дзяўчына, якую не засціла цяпер цела мужчыны. Яўген нават не затуліў, не пакрыў яе, так і пакінуў. І самы старэйшы з іх, той жа Сёмка, нічога не кажучы, злез з вышкі, падбег і лёг на Валю. Ляжаў і торгаўся амаль як Яўген, толькі нейк каротка і хутка, а над ім ужо стаяў ягоны брат Івута і ныў, прасіў: «Ну злазь ужо, дай мне паспрабаваць, дай мне!» Сёмка нехаця падняўся і да Валі прыпаў Івута, потым Віталь. Стаху было брыдка назіраць за гэтым. Яму хацелася ўцячы, каб не рабіць тое, што і хлопцы, бо адмовіцца перад імі ён не змог бы, але ён чакаў чаргі, не ведаючы, куды падзець вочы. І тут збоку сцяжыны пачуўся шоргат ног і шум. Нехта бег, спяшаў. «Кульгач!» — крыкнуў Сёмка, і яны кінуліся да кустоў. За лёсу Яўген і Валя выходзілі паасобку. Спачатку Валя, яны назіралі за гэтым здалёк, няўпэўнена, пагойдваючыся бы п'яная, асцярожна мацаючы нагамі зямлю, а потым Яўген, азіраючыся, як нешта ўкраўшы, і спешна, радасна, жвава, кульгець, подбегам. А Стаху, між іншым, падалося, што Валя прыйшла ў сябе яшчэ да таго, як на яе лёг Сёмка, аднак выгляду не падала. Чаго баялася? Галоўнае, каго? Дзяўчына прыязна ўсміхнулася Стаху, калі ён вярнуўся да свайго месца, прапусціла да вакна, зноў пах валасоў, цела, водар. Спытала: «Холадна?» Не сказаў бы, але зоркі на небе не відаць ніводнай, пад раніцу тут будзе дождж. Ты фенолог ці проста назіральны чалавек? Не, я захапляюся астраноміяй і дужа шкадую, калі хмары захінаюць зоркі. Значыць, ты вельмі летуценны чалавек, любіш марыць, у сне лятаеш. Лятаю. Што за намёк на сон, падумаў Стах. А вы што, прафесійная гадалка? Яму не спадабалася неспадзяваная напорыстасць, наступальнасць дзяўчыны. Ён заўважыў, як лёгка адразу яна перайшла на ты, і ў ягоным «вы» таксама быў прыхаваны выклік. Дзяўчына ніяк не зрэагавала, а толькі зноў спагадна ветла усміхнулася. Я трошкі псіхолог, без 5 хвілінаў дыпламаваны, а значыць, яшчэ не прафесіянал, аднак ужо і не аматар. Магу і пагадаць. Давайце руку. Заўтра. Выйшла грубавата, хоць Стах і скарыстаў свой даўні жарт, бо ніякага заўтра ў іх з дзяўчынаю быць не магло. Вы студэнтка? Потым пра гэта, а гадаць, дарэчы, можна па твары, па носе, вуснах, ілбе, па вушах, вачах, па фігуры, па манерах трымацца, па голасе, а не толькі па руцэ. Вось я магу сказаць пра цябе, што ты нядаўні вясковец, студэнт, курс гэтак другі. Яна какетліва зірнула Стаху ў вочы. Ці так? Стах не падаў выгляду, што ацаніў гэта. Выдатнік, чалавек творчы, таму не з палітэха, не з наргаса. Філолог, можа быць, вершы прынамсі пішаш, едзеш на канікулы да бацькоў. Так і я магу пагадаць, вы гарадская, з інтэлігентнай сям'і, маеце жаніха. Ён не стрымаўся, усміхнуўся, гледзячы, як уважліва яна слухае.
Даруйце, нясу нейкую лухту. Не, чаму ж, цікава. Яна выключыла святло над сабою, і ў паўцемры стала яшчэ больш прыгожаю і жаданай. Кніга ляжала на каленях, разгорнутая, і яна павольна пагладжвала яе рукой двума пальцамі уздоўж карэньчыка, уверх-уніз, уверх-уніз. Стах толькі цяпер заўважыў, што яны стараюцца гаварыць паўшэптам, каб не замінаць пасажырам суседзям драмаць, і гэта надавала іхняй гутарцы дадатковую шчырасць і нават інтымнасць. «Я не псіхолог і тым больш не гадалка», — сказаў Стах, гледзячы дзяўчыне ў вочы і дзівячыся сваёй раптоўнай смеласці. «Але бачу, што вам, як і мне, не спіцца, дарога ў нас далёкая, дык чаму б нам, землякам, не пазнаёміцца бліжэй, бо ўгадаць, як вас завуць, я не бяруся, і вам гадаць не раю». «Добра, але пяройдзем на ты, Іра». І дзяўчына працягнула Стаху сваю маленькую далоньку. Быць смешным не смешна. Стах жыў у інтэрнаце ў адным пакоі са старшакурснікам-клоунам, які казаў, што любіць бачыць, як з яго смяюцца. «Калі ты на сцэне?» – пытаў Стах. «Не, заўсёды», – адказваў клоун. «Бо ты лічыш, што цябе пазнаюць і смяюцца з таго сцэнічнага, як з Нікуліна». Дарэчы, прозвішча хлопца-клоуна і было Нікулін, а ён змяніў яго на незразумелы псеўданім «Пясочны», у касцюме такога колеру выступаў. «Не, я заўсёды, свядома ці падсвядома, усюды, дома, ў аўтобусе, на людзях, раблю так, каб было смешна, купляю хлеб, бяру з рук прадаўшчыцы і выпускаю яго на стол так, каб яна спачатку войкнула ў адчайным сполаху, а потым пасмяялася. Я нарадзіўся такім, я люблю, калі з мяне смяюцца. А калі ты не робіш наўмысна смешна, а наадварот, кажаш нешта сур'ёзна, а з цябе ўсё роўна смяюцца, цябе гэта не раздражняе, табе гэта таксама прыемна». Клоун хацеў адказаць так, але раптам задумаўся і прамовіў, не зразумець усур'ёз ці жартам: «Мне ніколі не стаць прэзідэнтам краіны, я сам сябе абмежаваў». Жыццё называюць цыркам, але цырк жыццём не адважваюцца. Чалавека называюць клоунам, а клоуна чалавекам. Гэта маецца на ўвазе, падразумяваецца. Стаху здавалася, што няма абмежаванняў на прафесію, і добры клоун можа стаць добрым прэзідэнтам, але ж кепскі ніколі, затое кепскі прэзідэнт можа быць добрым клоунам, а добры ніколі. Добры клоун заўсёды сярод сяброў, а як адзінока кепскаму прэзідэнту, вакол яго тысячы людзей, якія ўмеюць зазіраць у рот, выконваць любую прыхамаць, а яму хрэнова, а яму адзінока. І тады ён бярэ гармонік, зачыняецца ў сваім вялізным кабінеце, грае і спявае ў самотным адчаі на поўны голас. Летом між 9 і 10 класам Стах упершыню ўсур'ёз правёў дзяўчыну да хаты і потым з месяц хадзіў з ёю. Так гэта называлася: ты з кім ходзіш, а не сябруеш. Амаль месяц, пакуль жыла яна ў вёсцы ў бабулі. Дзяўчына была старэйшаю за яго і ўжо вучылася ў нейкай вучэльні, але драбнейшаю, і станам і ростам Стах выглядаў куды сталейшым і за ейных гарадскіх аднакурснікаў-шчаўлікаў. Увогуле Стаху было цяжкавата знаёміцца з дзяўчатамі, бо нейкім невясковым ён быў, ненармальным, бо які ж звычайны вясковец будзе цэлы вечар дзяўчыне пра зоркі расказваць і рукамі, замест таго, каб абдымаць яе, паказваць, дзе абедзве мядзведзіцы, а дзе Касіяпея.
Гэта ён потым зразумеў, што хоць жанчыны і любяць вушамі, але чуць яны хочуць іншае, і ягоная эрудыцыя і выхаванасць павінны быць пастаўленыя на службу пэўным намерам. Яму трэ было быць простым вясковым хлопцам і не выпендрывацца нават на першым курсе, а не тое, што ў вёсцы. Стах бачыў, што гарадскія дзяўчаты выбіраюць не па розуму, а наадварот. Чым нахабнейшы і дурнейшы хлопец, чым хутчэй ён пачынае распускаць рукі, тым болей у яго шанцаў. Ён бачыў, што яны не дуры набітыя, аднак з большым захапленнем слухалі хлусню чарговага сёмкі, які пахваляўся тым, як учора на трактары ганяў перапалоханых курэй ды гусей у суседняй вёсцы, а аднаму гусю праехаў проста па даўжэзнай шыі. Пры гэтым сёмка стараўся размаўляць па-расейску, хоць сам у сваім ПТВ толькі да і нет казаць навучыўся. Стах жа ніколі прынцыпова не ламаў язык перад дзяўчатамі, заўсёды размаўляў па-свойму, хоць расейскую мову ведаў дасканала. Прынамсі, калі летам ездзіў да дзядзькі ў Карэлію, там у яго акцэнту і не заўважалі. Стах рос у той час, калі ў беларускіх вёсках жанчын яшчэ паважалі і шанавалі, узвялічвалі і аддавалі ім першынства, але часы мяняліся проста на ягоных вачах, і вінаватымі ў тых зменах былі і самі жанчыны, якія жадалі быць, здавацца, больш незалежнымі. Стах бачыў, што ў сёмкавых аповедах самае цікавае дзяўчатам было тое, што ён пры гэтым рукамі сваімі лазіў усюды, дзе можна і няможна. Стах жа, нават калі заставаўся з дзяўчынаю сам-насам, баяўся абняць яе, а не тое, што пацалаваць. Тую дзяўчыну, ПТВшніцу, звалі Ірка, таксама, дарэчы, Іра. Бывае ж такое, што па жыцці суправаджаюць жанчыны з адным і тым жа імем. Гэта потым яго вучыў старшакурснік клоун, што каханку трэ выбіраць з імем жонкі, тады ў ложку не памылішся. Ірка мужна штовечар выходзіла з ім колькі тыдняў, самае большае за руку патрымацца ды ў вочы пазазіраць, слухаючы расповеды пра зоркі, пра цікавосткі жыцця вясковага, пра смешныя выпадкі са стахавага такога кароткага вопыту, і нарэшце не вытрывала і сказала яму пры развітанні: «Ты мне падабаешся». Для яго гэта было нечакана, але не здзівіла, а як жа іначай, калі яны столькі часу ходзяць. І яна яму таксама падабаецца. Яны стаялі каля падворка яе бабулі, і ён моўчкі лыпаў на Ірку, не выпускаючы ейныя рукі, сціскаючы іх усё мацней і мацней. І тады яна вызваліла рукі, прыгарнула яго да сябе і пацалавала, лёгка кранулася сухімі вуснамі. У цішыні пачулася «па». Чмокнулі яе губы. Цалуючы, Ірка ўкалола кранулася яго прухкімі ў станіку ўзгоркамі сваіх грудзей, і ён ледзь не самлеў ад гэтага дотыку, а яна прашаптала «бывай» і пабегла дамоў. Такім чынам яна назвалася Ірай, ён Стахам, якое незвычайнае імя, Караткевіча, відаць, не чытала. Яна ехала праведаць бабулю, у якой некалі жыла кожнае лета. Вёска яе была далекавата ад ягонай у іншым раёне, і бачыцца яны раней ніяк не маглі. Праводзіў яе жаніх, з якім яна заручылася, і ў ліпені будзе вяселле. Іра і сапраўды студэнтка, перайшла на апошні курс. Вучыцца не любіць, лічыць, што ўся кар'ера для жанчыны удала выйсці замуж. Разумна, выгадна, будучы муж, сын дыпламата і сам стане дыпламатам. Стах слухаў яе і адразу забываў, што яна кажа, бо словы цяпер нічога не значылі. Ён не заўважыў, як яе рукі апынуліся ў ягоных. Ён трымаў іх, маленькія, кволыя, цёплыя, і не мог натрымацца. Ён кахаў яе,
так кахаў, хіба для гэтага трэба шмат часу, гэтую чужую жанчыну. Ён пакахаў яе з першага погляду, яшчэ там, на пероне, калі праходзіў паўз іх з хлопцам у аўтобус. Ён тапіўся цяпер у ейных бліскучых, вільготных, вялікіх вачах, у якіх прабягала святло рэдкіх сустрэчных машынаў. Стах паднёс яе рукі да вуснаў і пацалаваў. Ён здзівіўся сабе, раней ніколі не змог бы адважыцца на такую смеласць. Іра сціпанулася, страпянулася так тонка, быццам нябачная хваля прабегла па ейным целе, але рукі не забірала, і Стах адчуў сябе зусім хлопчыкам у параўнанні з гэтай жанчынай, з гэтай львіцай, якая ў любы момант можа яго разарваць на кавалкі, можа ўзняць, узвысіць, а можа апусціць, выкінуць, зруйнаваць, знішчыць. Стах разумеў, што і яна гэта ведае, што ягоны лёс, ягоная будучыня цяпер у гэтых маленькіх руках, якія ён трымае ў сваіх. Яна ўжо адчула, што можа дыктаваць яму ўмовы, і ёй гэта спадабалася, чаму б не пагуляцца з нявопытным шчанюком. Ноч, глухая ноч, іх двое, ён хваравіта гарыць, палае, людзі вакол для яе не больш, чым манекены, антураж, чуюць іх шэпт, ну і што, выйдуць на сваім прыпынку і забудуць. Ён жа іх увогуле не заўважае, мілы, наіўны вясковы хлапчук, які, напэўна, ў жыцці яшчэ нічога не бачыў, толькі што вырваўся ў свет са сваёй вёсачкі. Чаму б не завесці яго? Тым больш, што ноч сумна і спаць не хочацца, тым больш, што ў любы момант гульню гэтую можна перапыніць. Стаха прываражыла гэтая жанчына, як ніхто раней. Ён не валодаў сабою, не мог спыніць сябе, нібыта і сапраўды прыйшоў ягоны час. Яна была так блізка і здавалася такой даступнай, яму хацелася большага і большага. Ён закахана глядзеў яе вочы, і яна разумела, што гэта не акцёрства, не гульня, што гэта шчыра, што і ў яе, мусіць, такога яшчэ не было і наўрад ці калі будзе. І яна таксама моўчкі, крыху стомлена пазірала ў ягоныя вочы, якія глядзелі шырока-шырока, крыху стомлена глядзела, але быццам бы дазваляльна заахвочвальна. Прынамсі Стаху так падалося. Ён падсунуўся да яе бліжэй, адчуў ейнае цела, яно зноў страпянулася, затрымцела, чуйна напялася, як лёска, калі рыбіна кратае нажыўку. Вочы яе яшчэ больш заблішчэлі, пакрыліся туманам, пажадай, жаданнем, жарсцю. Стах не думаў пра гэта, ён думаў толькі, якая ж ты прыгожая, Ірынка, і праз паўзу, як жа я цябе хачу. Іра раптам адабрала ў яго свае рукі, адсунулася на край крэсла, грубавата адштурхнула ад сябе і настойліва, працяжна, бы змяя ў мульціку, прашаптала: «Спі». Стах не здзівіўся гэтай нечаканай перамене. Са свайго невялікага вопыту ён ведаў ужо, што гэта своеасаблівая лакмусавая паперка, праверка мужчыны на трываласць, што гэта і ёсць дазвол жанчыны ісці далей, пераступаць мяжу. Ён пяшчотна абхапіў яе галаву, прыцягнуў да сябе і пацалаваў гарачымі вуснамі ў шчаку, у вусны, ў шчаку, у вушка, вушка, прагна па-даросламу, як не цалаваў яшчэ нікога. «Спі, спі», шаптала яна, і дыханне яе збівалася. «Спі», бо вусны не слухаліся яе і лавілі ягоныя. «Спі». І грудзі шалёна адчайна ўздымаліся. «Спі». Асалода — гэта самападман, і каханне самападман.
Любое імкненне шукаць асалоду хвароба, але любое імкненне атрымаць асалоду ёсць нармальная з'ява, незалежна ад таго, якім чынам гэтая асалода даецца. Няма нічога забароненага, як можна забараніць тое, ад чаго чалавеку добра. Галоўнае, каб пры гэтым было добра кожнаму паасобку і ўсім разам, і ніякага гвалту ні над кім, ніколі, усё толькі па згодзе. І тады любыя спосабы і любыя варыянты атрымання асалоды мажлівыя, разнаполыя, аднаполыя, калектыўныя. Толькі ні кроплі прымусу, здзеку, гвалту, падману, хітрыкаў. Усё па добрай згодзе. Табе калясо і мне калясо. Вам добра? Ну дык уперод. Стаха ж цікавілі выключна жанчыны. Яго задавальняў толькі адзін варыянт – мужчына плюс жанчына. Ён шукаў яго, і гэта было адзінае, што жыццё магло супрацьпаставіць ягонай самоце. Жанчына не давала яму быць адным. Адзіным так, але не адным. Жанчыны, вось што ўрэшце рэшт разбіла ягонае ўяўленне пра адзіноту. Пакуль ёсць жанчыны, ён не самотны. І цягнецца адна адзінота да другой, і разам ім добра. Жанчыне добра, пакуль ідзе працэс трэння. Мужчыну добра, пакуль не выштурхне з сябе семя. Жанчына схопіць імпульс звышдобрага і зноў вяртаецца да ранейшага, да проста добра. І так да бясконцасці, і ў любы момант гэтай даброты яна можа адпіхнуць мужчыну, устаць, абцягнуць спаднічку, паправіць прычоску, падфарбаваць вусны і, як ні ў чым не бывала, сысці. Жанчына можа не заўважыць разрыву, перайсці ад стану трэння да стану спакою амаль імгненна. Гэтаксама лёгка яна можа падняць спаднічку, растуліць ногі і быць гатовай прыняць порцыю асалоды. Жанчына больш дасканалая істота, чым мужчына, бо менш тонкая. Жанчына адзінокая заўсёды, і да таго і пасля, адзінокая і няшчасная, падманутая сама сабой. І найбольш адзінокая яна якраз тады, калі носіць у сабе другое, новае жыццё. Мужчына ж не супакоіцца, пакуль не выкіне з сябе семя. Ён будзе страшэнна пакутаваць, калі гэта не здарыцца, пакуль гэта не здарыцца. А калі ўсё адбудзецца, гэтчаснае расслабленне, млявасць, санлівасць, абыякавасць і думка навошта? У аднаго бывае так пасля першага разу, у другога хай сабе і 10-га, але бывае абавязкова, і зноў мужчыну агортвае адзінота, яшчэ большае, чым да таго, і пачуццё віны, без віны вінаватага. Ці не таму, што Бог выгнаў Адама з раю пасля першага, самага першага спазнання жанчыны? Наступным разам Ірка вучыла Стаха цалавацца. Ноч была не па-летняму чорнаю і ярка-зорнаю. Проста над ягоную, нахіленую ў пацалунку галавою вісела сузор'е ліры, і Вега была здзіўлена вялікаю, велізарную бызоркавае вока, што бачыць усё, аграмадную, як срэбны рубель, як асалода, як шчасце, ніколі не каштаванае ім у такой колькасці. Было хваляванне, быў мандраж, быў нарэшце сорам, але толькі на пачатку, потым усё забылася. З мулкай лаўкі яны ўпалі на мяккую, халодную, яшчэ няросную траву, качаліся па ёй, і Стах, калі быў знізу і калі шырока расплюшчваў вочы, бачыў толькі аграмадную Вегу, што бессаромна зазірала проста ў ягонае нутро. Вялізная, як сонца, Вега, сімвал ягонага шчасця, першы пацалунак, паэма і няскончаны скамечаны вершык разам. Вусны не слухаюцца, вусны драўляныя, вусны нічога не ўмеюць, вусны сухія, гарачыя.
Ірка была непадобнай да сябе, нястрыманаю, палкаю, шалёнаю. Яна літаральна ўпівалася, усмоктвалася ў яго, рассоўвала языком вусны, трапятала ў руках, білася як рыбіна. Потым супакойвалася і, лежачы пад ім, вучыла, як цалавацца па-школьнаму цнатліва, як муж з жонкаю, як з каханкам, проста ў засос. Затым па камасутры, пацалунак лёгкі, паветраны, трапяткі. Ён не дзівіўся, адкуль яна гэта ведае, ён не думаў ні пра што, ён бачыў толькі яе, нават нічога не бачачы. Цемра вочы заплюшчваць не трэба, а вочы заплюшчваюцца самі і шныпараць па тваім нутры і здзіўляюцца, не пазнаючы цябе. Гарачыя вусны, гарачае дыханне, гарачае цела, гарачыя зоркі, гарачая трава, гарачая ноч. Такая кароткая летняя ноч. Запала ўсход, пазначыліся на ім цені хмарак, даўно спяваюць пеўні, гучна-гучна. Сонца паспела аббегчы зямлю і да нас вярнулася. Няхай бы ты яшчэ хоць на трошкі затрымалася. Але час развітвацца, час ісці дамоў, нацалаваныя вусны гараць, абадок чырвоны вакол іх палае, у Іркі, пэўна ж, і ў яго, сарамлівая бывай да вечара. Ранак халодзіць змакрэлыя штаны, Стах так і не ўзяў яе, забыўся, зацалаваўся. Нічога, будзе новы вечар, цяпер будзе. Шчасце, хіба ж можна схаваць яго ад маці, якая ўжо не спіць, збіраецца ісці даіць карову. Дзе ты да самага ранку валэндаўся? Буркліва. Дзе? Нідзе. Апусціўшы вочы, затуліўшы твар, моўчкі ў ложак. Спаць. Але хіба ж тут заснеш? Спаць? Што ты кажаш, які сон, калі побач у лічаных міліметрах такое жаданае, чаканае? Ірына адказвала на пацалункі, то млява, то горача, але завішчэлі тармазы, аўтобус пахіснуўся на рэзкім павароце і павольна падкаціўся пад павець чарговай аўтастанцыі. Пасажыры заварушыліся, і Стах, не маючы сілаў заставацца ў салоне, выйшаў на вуліцу, на прахалоду, каб крыху астыць. Ён вырас у такіх умовах, што жанчыны здаваліся яму боскім стварэннем, нечым чыстым, святым. Ён абагаўляў жанчыну, гэтак яго выхоўвалі. Хіба можна такую слабую і такую пяшчотную істоту крыўдзіць, гвалтам дамагацца ад яе чагосьці? Аказваецца, можна. Часам яна і сама таго хоча, і падштурхоўвае, спакушае мужчыну. Жанчыны, найвялікшыя здраднікі, вось і гэтая пару гадзінаў таму тулілася да заручонага, з якім праз 3 тыдні вяселля, а цяпер цалуецца з першым сустрэчным, з чужым, абсалютна невядомым, незнаёмым, выпадковым чалавекам. Псіхолог называецца. Як так можа быць? Як можна ўсім ім пасля гэтага верыць? Разам са Стахам з аўтобуса выйшаў толькі адзін мужчына гадоў 40, стаяў каля дзвярэй, паліў, прагнаў зацяжку, але няспешна. Астатнія пасажыры спалі альбо сонна вызіралі ў вокны і пацепвалі плячыма ад уяўнага холаду. Стах падышоў да мужчыны і папрасіў цыгарэтку. Той нехаця палез у кішэню тэніскі, дастаў пачок, зазірнуў у яго і сказаў: «Апошняя? А апошнюю?» Стах не даслухаў яго, ён і не хацеў паліць, не ўмеў і не паліў ніколі, апроч аднаго выпадку ў першым класе, калі яны з сябрам купілі ў краме на сэканомленыя 10 копеек пачок па міру.
Падманулі прадаўшчыцу, бацька папрасіў, і выкурылі яго ўвесь пасля школы ў прысадах. Ён памятае, як прыплёўся дамоў, кінуў ранец, залез на печ, дзе заўсёды па восені вісела цыбуля, з'еў адну, каб мама паху не пачула, і адключыўся. Усё, больш нічога не памятае, і пасля таго ён ніколі не спрабаваў паліць. Ад аднае думкі пра гэта ў горле падымаўся непрыемны камяк, і яму рабілася брыдка. А цяпер вось закурыў бы, ды няма. Так, ён зараз вернецца ў аўтобус да Іры, яна чакае яго, прызнаецца сабе ў тым ці не, але чакае. Трошкі нахабства, і яе можна браць голымі рукамі, трошкі нахабства, і яна твая. Альбо ты яе, не трэба скідваць гэтага з рахунку. Яна і львіца, яна гаспадыня, царыца, толькі ніякіх сумневаў, ніякіх ваганняў. Усе гэтыя львіцы проста коткі, ласкавыя кошачкі, непрыступна даступныя, крэпасці з высачэзнымі сценамі і расчыненымі насцеж варотамі. Не кідайся, не лезь на сцены, зайдзі ў дзверы. Але ж страціць нявіннасць у аўтобусе ў антысанітарных умовах, у аўтобусе, які нясецца з хуткасцю 100 кіламетраў у гадзіну, рамантыка з гэтай прыгожанькай сучкай бы пад плотам. Могілкі пачынаюцца з аднаго крыжа, першага, адзінага, адзінокага, але ў іх яшчэ ўсё жыццё наперадзе, і будуць яны густымі ад крыжоў і цеснымі ад свежых магілаў. Будуць. А ці бачылі вы могілкі, якія паміраюць? Жудасная з'ява. Так бывае, калі спачатку памірае вёска, з якое на гэтыя могілкі людзей везлі спачываць. Моладзь вёску пакідае, застаюцца толькі старыя, якія нібыта па пэўнай чарзе паступова перабіраюцца пад рыжыя сосны суседніх могілак. І тады могілкі са свежымі магіламі, з дагледжанымі сваякамі магілкамі здаюцца больш жывымі, чым вёска, дзе даўно пахіліліся, абраслі мохам платы, дзе ўтравела вуліца, дзе зарастаюць сцяжыны да калодзежаў, дзе абсыпаюцца і гніюць несабраныя нікім яблыкі і грушы ў садах, дзе дзічэюць пакінутыя гаспадарамі на галодную смерць каты і сабакі. А ці бачылі вы, як паміраюць чарнобыльскія вёскі? Не тыя, дзе выкапалі вялізныя ямы і сунулі ў іх хаты бульдозерамі, а тыя, што засталіся за калючым дротам на радасць марадзёрам, дзяжурным міліцыянтам, збеглым зэкам, бамжам і проста адпрэчаным богам людзям. Гаспадары думалі, што вернуцца сюды праз дзень, тыдзень, месяц, так ім тлумачылі. Зачынілі хаты са звычайным скарбам на замкі, а з сабою ўзялі толькі дакументы. За першы год зараслі бур'яном і пустазеллем незасеяныя па вясне агароды, соткі, вокны ў хатах выбітыя, вырваныя з мясам замкі, з пакояў вынесенае ўсё, тэлевізары, лядоўні, сталы, ложкі і вывезеныя куды? У чыстую зону. Кім? Тымі ж міліцыянтамі, марадзёрамі, бамжамі. З'едзеныя ўсе прыпасы, што пакінулі гаспадары, бульба, збожжа, сала, у пошуках прыхаванага самагону, зламаныя падлогі. За другі год на селішчах зараслі ўсе сцяжыны, да хлявоў, да паграбоў, да сцёпак, да лазняў. Трава цесна абступіла асфальт, што пакладзены пасярод вуліцы, з некаторых хатаў ужо зняты тымі ж людзьмі, дайшлі рукі, і прапіты шыфер, правальваюцца дахі, абсыпаюцца ад сырасці столі, развальваюцца печы, грубкі. За трэці год кустоўе, якога летась яшчэ не было відаць з высокае травы, пачынае тырчэць паверх яе і пераходзіць у свой пераможны наступ ад платоў да хатаў і дарогаў.
Слупы, як клічнікі, чарнеюць уздоўж вуліцы, дрот з іх зняты і прапіты, вецер гуляе ў расхрыстаных хатах без рамаў, без дзвярэй, дождж залівае іх, снег засыпае іх. Людзям сюды ўжо можна не вяртацца, лепш будавацца на новым месцы, і добра яшчэ, калі сухім летам не пракоціцца пушчаны чыёйсьці злою рукою, а можа і добраю, бо няма сілаў глядзець, як рабуецца і разбураецца, памірае вёска, сляпы і бязлітасны пажар, тады застаюцца тут толькі ўчарнелыя цагляныя сцены ды коміны. Зрэшты, час няўмольны, і адныя цагляныя сцены ды коміны застануцца тут праз 15 гадоў. Зрубы асунуцца ўніз, згніюць, сатлеюць без догляду, маладыя дрэўцы цесна абступяць былыя котлішчы, і толькі цэгла з-за іх чырванее, як кроў, толькі крэйда бялее, як бінты на месцы ранаў нядаўняга селішча. Па асфальтаванай дарозе, аброслай кустоўем і ладнымі дрэўцамі акацыі, можна заехаць ці зайсці глыбока ў памерлую вёску, а звярнуць на неасфальтаваны завулак, па якім хадзілі некалі людзі, на якім гуляла ў пяску дзятва, ужо нельга, няма яго. Справядлівасць і праўда, гонар і сумленне для Стаха былі не проста словамі, а сэнсам жыцця, і пакуль ён быў малым, пакуль ён жыў у вёсачцы, яму ўдавалася не толькі самому не здраджваць гэтым прынцыпам, але і патрабаваць таго ад іншых. Дарослыя падыгрывалі яму, і да пары да часу ён не бачыў, не ўмеў бачыць падману, хітрасці, хцівасці, здрады. Ён верыў усім і толькі пазней пачаў разумець сваю наіўнасць, сваю піянерска-камсамольскую шчырасць, што не падобны гэтым да іншых і што яму цяжка будзе жыць правільна ў гэтым няправільным свеце. Першае расчараванне, першы падман, зразуметы Стахам, запомніўся. Дзядзька Віця паабяцаў, што возьме яго на рыбалку. Ён сам напрасіўся, і дзядзька сказаў: «Ідзі паспі, а я цябе раненька разбуджу». Стах паверыў і заснуў, а прачнуўся, калі ўжо ўзышло сонца, зразумеў, што яго падманулі, і заплакаў. Але гэта быў яшчэ не падман, хоць Стах моцна перажываў. Падманы і здрады былі потым, наперадзе, сяброў і жанчын, тых, ад каго гэтага не чакаеш. Тым ранкам пасля той ночы пацалункаў Стах так і не заснуў, праваляўся ў ложку колькі гадзінаў з неспакойным сэрцам, з вобразам Іркі ў вачах, змружыш вейкі, і вось яна тут, прагныя вусны, трапяткое цела, хіба ж заснеш? Падняўся, паеў, у хату зайшла маці. «Гуляеш цэлымі днямі», прабубніла яна, ён прамаўчаў бы вінаваты, хоць гэта была няпраўда. «А кралям есці няма чаго, ні травінкі, клеткі грызуць». Стах узяў серп, мех, сеў на ровар і паехаў у калгасны сад. Там пад яблынямі і грушамі расла высокая, сакавітая, крамяна-зялёная дзікая трава, якую вельмі любілі трусы. Жаць сярпом яе не забаранялася, вартаўнік за гэта не ганяў. Стах ад'ехаў ад дарогі метраў 100, выбраў месцейка з нявытаптаную травою, прысеў і пачаў няспешна жаць. Заставалася толькі сабраць у мех кубкі зжатае травы, калі па дарозе, што вяла праз сад, прапыліў калгасны газік, аб'ехаў вакол і спыніўся з другога боку, якраз насупраць Стаха. З газіка вылез вясёлы, узрушаны парторг. Стах хоць і ведаў, што траву не крадзе, стаіўся, прылёг за бугарком, схаваўся. Парторг, дарэчы, дужа непрыгожы мужчына, бываюць жа такія, да таго ж з пакалечаным, прыжмураным крыху вокам і ад таго перакошаным на гэты бок тварам, нібы скамечаным і крывым носам квазімода. Стах гэтую брыдкасць парторгаву міжволі зноў сабе адзначыў, пакуль той бордзенька аббягаў газік спераду.
А бег расчыніў дзверы, і з машыны выйшла Ірка. Парторг артыстычна падагнаў адну нагу, адставіў другую, падаў ёй руку, як пані ў кіно. Яна засмяялася, гарэзліва прыхінулася плечуком да ягоных грудзей. Далейшае Стах памятае, як скрозь сон. Парторг з Іркай прайшлі ў ягоны бок і спыніліся на паўдарозе пад раскідзістай яблыняй. Парторг дастаў з адной кішэні пінжака пляшку гарэлкі, з другой нейкую закусь, плаўлены сырок, печыва, цукеркі і кінуў пінжак пад ногі на траву. Выглядала гэта гідкавата, ежа з кішэняў. Ірка села на пінжак, войкнула і з рогатам дастала з-пад сябе зялёны яблык, шпурлянула яго ў бок Стаха. Парторг зубамі адкаркаваў пляшку, і яны выпілі. З горла Ірка першая, смачна-смачна пацалаваліся. Парторг выцер слінявыя губы і зноў падцягнуў да сябе Ірку. Былі яшчэ нейкія жарты і смех, як прылюдыя, разбаўленыя дапіваннем гарэлкі, а потым Парторг паваліў Ірку на траву, ускараскаўся на яе, шкрабаючы тоўстымі пальцамі па плячах, грудях, сцёгнах. А затым яны качаліся па траве пад яблыняй з віскам і стогнамі, і то Парторг быў наверсе, то Ірка. Стах успомніў нядаўнюю ноч, і яго ледзь не званітавала. Аслупянелы, анямелы, аслеплены, ён даляжаў у траве да самага канца, ажно пакуль яны, рагочучы, не селі ў газік і не паехалі. У ягоных вачах назаўсёды застаўся рух Іркі. Двума рукамі яна абцягвае пасля таго кароткую сваю сукенку, двума рукамі дзелавіта тузае уніз, а змятая сукенка не слухаецца. Стах сабраў падвялую траву, мех быў няпоўны, не хапіла нейкай жмені. Ён ухапіў рукою пук травы, разануў сярпом з усяе сілы і закрычаў ад болю. Мізенец, самы згіб яго на костачцы, быў развалены сярпом да касці. Імгненне бялела мяса, косць, а затым пырснула гарачая чырвона-чорная кроў. Стах заціснуў палец рукою і заплакаў. Слёзы ліліся ручаём, не ад болю, ад крыўды, і не было нікога побач з ім, хто б супакоіў яго, растлумачыў, што нічога не здарылася, што гэта ніякая не здрада, што гэта і ёсць жыццё. Толькі ніякіх сумненняў, ніякіх ваганняў, досыць, до. Ірына чакала яго вясёлымі вачыма, пэўна, і ў яе быў час падумаць, і сапраўды, калі адкінуць усе ягоныя прыдумкі, якая яна прыгожая, асабліва цяпер у паўцемры, як гараць яе вочы, блішчаць пажадай. Стаху захацелася іх запомніць, сфатаграфаваць, каб потым намаляваць. Ён усміхнуўся ў адказ аднымі вуснамі, лёгка, прыязна, супакаяльна. Аўтобус крануўся. Толькі не трэба словаў, не трэба словаў. Маленькая рука пацягнулася да маланкі на стахавых джинсах, гузік расшпіліўся сам. Смерць хацела ажаніць Стаха з сабой, але да таго даць адпакутаваць неспазнаннем жанчыны, каб стаць першай. З маленства ён адчуваў, што лёс рыхтуе яго да адзіноты, і як мог супраціўляўся таму. Смерць не ўлічыла гэта, яна і падумаць не магла, што ў ягоным кволым цельцы пасяліўся такі моцны дух. Трэба было не даваць яму шанец, не пакідаць яго жыць, а забраць сабе яшчэ тады, калі 3 сутак ён ляжаў у коме з пераламанымі нагамі і скабамі пасля таго, як Сёмка Гец спіхнуў яго ўніз з 9-метровай вышыні той самай вышкі. Але яму споўнілася ўсяго 10, і ёй закарцела трохі падрасціць яго.
А потым яна са смехам заўважыла, як хапаецца ён за сваё жыццё, не ўсведамляючы, што ягонае зямное існаванне можна назваць хіба суцэльнай пакутай, а шчасце ўяўным і прыдуманым. Яна вырашыла правучыць яго, паздзеквацца хоць тым, што патрымаць як даўжэй у гэтым балючым цельцы. Яна думала, Стах паразумнее, убачыць, што апроч болю і пакутаў нічога не мае, і сам папросіцца да яе, закіне вяроўку за круг над люстрай і павісне, будзе боўтаць нагамі ў паветры і умольваць яе забраць яго. Аднак ішоў час, а ён усё чапляўся і чапляўся за жыццё, сталеў, старэў і да яе не спяшаў. Больш за тое адвучыўся на мастака, потым ажаніўся са звычайнай зямной жанчынай і ягонае семя дало ўзыходы. І тады яна зразумела, што падманулася, пралічылася, што ён перахітрыў яе, і ноччу ў сне прыйшла да яго, але не бабуляй з касою, як малююць кепскія мастакі, а гожаю жанчынаю, якую тыя ж мастакі могуць назваць музаю. І тады Стах усвядоміў, што жыве не так, не дзеля той мэты, з якою прыйшоў на зямлю, што пралічыўся, ён цярпеў пакуты, ён супраціўляўся смерці, а яна перахітрыла яго, падкінуўшы спакусу ў выглядзе кахання у вобразе зямных жанчын. Ён супраціўляўся адзіноце, але ці варта было рабіць гэта толькі дзеля аднаго, працягу жыцця, працягу радаводу, бо платай за гэта можа стаць ягоная творчая нікчэмнасць і незапатрабаванасць, бо ён раптам сярод ночы ўсвядоміў, што жыве дарэмна, што геніем яму не быць, бо геній — гэта пустацвет, геній — гэта найпрыгажэйшая кветка, якая ярка цвіце, аднак не дае пладоў. Геній — засохлая галіна на дрэве радаводу, геній не дае працягу, ён вянец, інакш ён не геній. А Толстой! Хапануўся Стах за саломіну. А хто сказаў, што Толстой геній? Супакоіла яго смерць муза. У мяне ж дачка, у мяне ж няма сына, няма працягу. У адчаі крыкнуў ён. Тым горш для цябе, адказала смерць і знікла. Стах прачнуўся, побач спала жонка, усё ягонае багацце, увесь ягоны набытак. А яшчэ ў яго ёсць праца, любімая праца, ёсць карціны, каму патрэбна ягоная мазня. У яго быў шанец, а ён змарнаваў яго. Ён хацеў быць як усе і стаў такім, растварыўся між іншых. Але ж ён баяўся адзіноты і перамог яе. Ён дамогся свайго, змяніў лёс. А хіба гэтага мала? Хіба кожнаму гэта дадзена? Умеюць людзі прыдумваць сабе апраўданні. Смерць глядзела на Стаха, маленькага і роспачнага, агаломшанага пасярод ложка і ночы, і ёй было шкада яго. Толькі цяпер яна зразумела, што прагадала, пакінуўшы яго, але парадавалася, што не памылілася ў ім. Толькі цяпер яна ўсвядоміла, якое значэнне ён надаваў свайму начному маляванню і усміхнулася. Яна дамаглася свайго, ён так і застаўся адзінокім, нічыім тут, чужым усім, і гэтай жанчыне побач, і той дзяўчынцы ў суседнім пакоі, і тым людзям, што за сценамі дома, у майстэрнях, на выставах, у часопісах. Ён яшчэ зразумее гэта, жахнецца і аддасца ёй, аддасца. Частка другая. Удол альбо актава пазнання. Я і душа пад ношаю цяжкою ступалі побач, як валы ў ярме. Данте, боская камедыя, чысцец.
У зграбненькім скверыку паблізу вакзала экскурсавод прыпыніўся. А цяпер вы самі можаце пагуляць па нашым горадзе. Збіраемся тут у 17:30. Стах зірнуў на гадзіннік, да адыходу цягніка на Менск заставалася амаль 1,5 гадзіны. Значыць, паспею, падумаў ён, не толькі паблукаць па горадзе, але і падысці да таго будынка, на якім заўважыў шыльду з надпісам на мясцовай мове, дзе сярод незнаёмых словаў убачыў і пазнавальныя ў любых літарах «Францішак Скарына». Цалкам прачытаць, што там было напісана, Стах не здолеў, бо баяўся адстаць ад сваёй групы. З гісторыі ён ведаў, што і сапраўды менавіта ў гэтым горадзе Францішак Скарына некалі выдаваў свае кнігі. Экскурсавод пра гэта нічога не сказаў. Паўз дом ён вёў групу да знакамітага касцёла і з захапленнем распавядаў легенду пра ягоную прыгажосць, пра тое, як Напалеон хацеў забраць яго ў Парыж. У гэтым горадзе Стах быў упершыню, але заблудзіцца ў ім не баяўся. Заблудзіцца ў незнаёмым горадзе можа хутчэй гараджанін, чымсьці вясковец. Стах вырас сярод лесу і таму арыентаваўся па сваіх, адметных толькі яму прыкметах добра. Ён запомніў, што той будынак з шыльдай стаяў ці не ў самай нізкай мясціне старога горада, нібыта ў нейкай даліне, ў логу, і таму адразу пайшоў уніз па вуліцы, забіраючы на паваротах усё ніжэй і ніжэй. Вось і дом, і шыльда прымацаваная невысока, а якраз на ўзроўні вачэй. Сабраўшы ў жмень усе свае веды розных моваў, Стах прачытаў, зразумеў, што і на сам справе на пачатку 16 стагоддзя ў гэтым доме працаваў і выдаваў асобныя кнігі Бібліі беларускі асветнік і першадрукар Францішак Скарына. Шыльда была прымацаваная да дзвярэй, зробленых пад старыя, аздобленых каванымі карункамі. Стах падумаў, што тут можа быць музей, і вырашыў зайсці. Дзверы лёгка, без натугі і рыпення, адчыніліся, але ўпусцілі Стаха яны не ў пакой, музейную вітальню, а ў маленькі дворык. З усіх бакоў былі невысокія, з двухпавярховы дом, цагляныя сцены, крытыя блакітным небам. Дворык быў утульны, прыветны, як і ўсё ў гэтым горадзе, і пусты. Толькі ля адной са сценаў, нібыта запрашаючы прысесці ды адпачыць, стаяла драўляная лаўка. Стамляе чалавека ўсё, нават прыгажосць. Прахадзіўшы дзень па пякнотах горада, Стах добра такі прыстаў. Тут жа было ціха, чыста і свежа, і Стах падумаў, нікуды я адсюль не пайду, пасяджу ў гэтым мілым куточку да самага адыходу цягніка. Дворык, здавалася, дыхаў даўніною, жывою даўніною. Стаху падалося нават, што і паветра тут не такое, як у горадзе, на блізкай праз сцяну вуліцы, а свежае, нібыта ў вёсцы пасля дажджу. Разглядаць у дворыку не было чаго, акрамя сценаў. Былі яны дагледжанымі і выдавалі зусім новымі, учора складзенымі, не адрэстаўраванымі, а нанова адбудаванымі. Вось табе і ў гэтым доме, падумаў Стах. Будынка таго даўно ўжо няма, знесены вайною ці горабудаўнікамі, але ж пішуць, і заўсёды знойдзецца разявака, які паверыць. Заўважаны наіўны падман не раззлаваў Стаха, а наадварот супакоіў. У дворыку прыемна было сядзець і думаць, крыху прымружыўшы вочы, як у паўсне. Разважаць пра імклівасць часу і безабароннасць чалавека перад ім часам, чацвёртым вымярэннем, што штурхае людзей наперад і наперад. Чалавек можа вярнуцца назад, у тое месца, што яму спадабалася, дзе ён быў некалькі хвілінаў таму, але вернецца ён ужо не той самы, а іншы, пасталелы, пастарэлы на тыя самыя некалькі хвілінаў. І сапраўды нельга двойчы ўступіць у адну і тую жараку, як і ў жанчыну. Салодкая млявасць апанавала Стахам, узяла яго ў свае цесныя абдымкі, яму прымроілася родная хата, маці, і мама паківала яму пальцам: «Не спі, не спі, усё праспіш».
Стах прахапіўся, час і праўда імкліва бег, гадзіна праляцела як адно імгненне, трэба было ісці на вакзал да цягніка, які чакаць не будзе. Стах ускочыў і пайшоў у той бок, адкуль прыйшоў, пайшоў па памяці механічна і упёрся ў сцяну, дзвярэй і знаку не было. Стах кінуўся да другой сцяны, да трэцяй, усюды суцэльная кладка, цаглінка, падагнаная да цаглінкі, роўненька, гожа. І толькі на чацвёртай сцяне, на вышыні другога паверха, ён убачыў маленькае вакенца, зашклёнае чымсьці мутна-зялёным. Стах падняў з зямлі каменьчык і кінуў у вакенца, шкло дзынкнула, паклікала гаспадароў. Не адразу, але в акно расчынілася, і з яго вызірнула чарнявая дзяўчына. «Што табе трэба, хлопча?» – спытала яна, змерыўшы позіркам Стаха. «Выйсці адсюль». «Ха! Усе гэтага хочуць, я таксама хачу, ха-ха!» Гучна з выклікам засмяялася дзяўчына і зачыніла вакно. Яна падалася Стаху прыгожай, з даволі правільнымі рысамі твару і, галоўнае, з надзіва натуральным колерам яго, не бледным, не загарэлым, не падфарбаваным касметыкай, а проста здаровым. Здзівіла Стаха і тое, што апранутая яна была ў нешта незразумелае, нейкія шэрыя грубыя лахманы, накшталт мяха з-пад бульбы, і гаварыла яна неяк не так, як чулася Стаху. Сэнс сказанага ён разумеў, нібыта па вуснах чытаў, але словы былі і тыя, і не тыя, чужыя, незнаёмыя, але зразумелыя. Як у замежным дубляваным фільме, вусны кажуць адно, а голас за кадрам зусім іншае. Ды Стаху было цяпер не да гэтага, яму трэба было як хутчэй выбрацца з дворыка, і, падобна, ніхто, акрамя дзяўчыны, не мог яму дапамагчы. Стах набраўся нахабства і зноў шпурлянуў каменьчык у вакенца. Дзяўчына глянула на яго звысоку ўніз і спытала пагардліва: «Ты адкуль узяўся такі смелы? Я тут у вас на экскурсіі?» «На экскурсіі? На гледзінах, не смяшы!» Стах пабаяўся, што дзяўчына зноў зачыніць вакенца, і хуценька загаварыў. «Праўда, я прыехаў у ваш горад на выходныя, каб адпачыць, і зайшоў у гэты дворык выпадкова». «Выпадкова? Так, дзіўна. Я беларус, і мне цікава было пабыць», – пачаў казаць Стах, але дзяўчына перабіла яго. «Ты агледзься, куды трапіў, беларус, куды сам прыйшоў». Стах паглядзеў вакол, той жа дворык, тыя ж сцены, лаўка, дзвярэй не відаць. Нічога новага, адзін ратунак — гэтае вакенца. Але што гэта? Па кожнай з 4 сценаў павольна, няспешна ходзяць воі з дзідамі ды тарчамі. І гэта робіць дворык падобным да турэмнага. Кіно здымаюць, прытушыў здзіўленне Стах, прыгадаўшы і дзіўны ўбор дзяўчыны. Дарэчы, а дзе яна? Вакенца зноў было зачыненае. Каменьчык, дзынь! Дзяўчына, ужо неспакойная і смяшлівая, а нібыта раззлаваная. «Ну, чаго ты хочаш, хлопча?» – спытала яна, падзяляючы кожнае слова на склады. «Дапамажы мне выбрацца адсюль», – папрасіў Стах. «Я на цягнік спазняюся». «Добра, дапамагу, толькі пры адной умове. Калі ты выберешся адгэтуль, раскажы там пра мяне. Проста раскажы, што бачыў мяне. Згодны?» Стах згадзіўся б цяпер у роспачы і не на такое. Дзяўчына апусціла з вакна брудна-чырвоную, саматканую, музейную посцілку. Стах ухапіўся за яе і зашкрабаў нагамі па сцяне. Гэтак узлазіў ён некалі ў госці да знаёмых дзяўчат у інтэрнат на другі паверх, калі вахцёрка не пускала. Гэта кіно, супакоіў ён сябе яшчэ раз, кіно здымаюць. Пакойчык, у які ўцягнула Стаха дзяўчына, быў зусім маленькі. Акрамя голага драўлянага ложка, коўдра з яго, здагадаўся Стах.
У ім нічога не было, ні стала, ні зэдліка, але затое былі дзверы, выхад. Стах заспяшаў, часу да адпраўлення цягніка заставалася ўсё менш і менш. Начаваць жа ў гэтым горадзе, хай сабе і ў пекнай дзяўчыны, яму зусім не хацелася. «Ну, дык пра што мне трэба расказаць, калі выйду?» — спытаў Стах у дзяўчыны, прыгадаўшы ўмову, і нецярпліва зыркнуў на дзверы. «Сядай», — запрасіла дзяўчына, — «і слухай». Мажліва, тое, што яна расказвала, і было цікавым, але не Стаху і не цяпер. Пасля першых словаў служыла я ў пана пакаёўкай. Стах падумаў, што дзяўчына проста рэпетуе сваю ролю, і таму далей амаль не слухаў яе, а толькі зрэд час ківаў галавою. Грала між тым дзяўчына добра, шчыра, натуральна. І сукенка надта пасавала да яе ролі спакушанай і абылганай панам простай дзяўчыны, пасаджанай у цямніцу. Нават і не сукенка то была, а звычайны мяшок з дзіркамі для галавы і рук. Счакаўшы, покуль дзяўчына закончыць, а яна ў запале напрыканцы надзаплакала, Стах спачувальна прамовіў, падыграў дзяўчыне. «Добра, я ўсё раскажу, а цяпер пакажы мне, як адсюль выйсці». Дзяўчына адчыніла дзверы і выпусціла Стаха ў напаўцёмны вузкі калідор, такі вузкі, што дваім у ім не размінуцца. Стах ішоў па калідоры, нібыта па лабірынце, доўга паварочваў управа-ўлева ўслед за ім і ўрэшце выйшаў пад адкрытае неба, уздыхнуў на поўныя грудзі і аслупянеў. Ён патрапіў у яшчэ адзін дворык, падобны да папярэдняга, толькі крыху большы. Высокія сцены з чырвонага каменю абступілі двор з усіх бакоў. Стах, ужо сёе-тое уцяміўшы, азірнуўся назад. Праходу за ім не было. Там, адкуль ён толькі што прыйшоў, была такая ж гладкая, роўная, акуратная сцяна, як і справа, злева, спераду. Але двор гэты быў не пусты. Ля далёкай сцяны пад невысокім дрэвам, падобным да ясеня ці явара, Стах убачыў купку людзей. Адтуль даносіўся размераны свіст пугі і цёк ціхі гул галасоў, быццам адзін працяжны стогн. Стах падышоў бліжэй. На лаўцы, не, на пласе, ляжаў хлопец са спушчанымі штанамі і падабранай кашуляй. Двое мужчынаў, аж хакаючы ад натугі, лупцавалі яго, білі не як у кіно, не дзеля выгляду, а сур'ёзна, бы на адказнай працы, са спаласаванай чырвонымі пісягамі спіны сцякала кроў. Хлопец ляжаў без прытомнасці, і на твары ягоным напісаны быў не боль, а жах, якім палалі шырока расплюшчаныя ў здзіўленні вочы. Крыху далей, за плахай, пад дрэвам, у цяньку ляжалі збітыя раней людзі. Стах памкнуўся падысці бліжэй, але раптам на яго засыкалі з натоўпу перад плахай. Куды без чаргі, куды без чаргі? І праўда, гэта быў не натоўп, не купка людзей, а чарга да плахі. Стах паслухмяна стаў канец яе і пачаў назіраць, што тут адбываецца. Яму шкада было хлопца, якога лупцавалі, але калі прыгледзеўся, дык яшчэ больш шкада стала тых мужчынаў, што збівалі яго. Стома ішла ад іх, здаецца, фізічна адчувальная, стома хранічная, даўняя і страшная ў сваёй бясконцасці, нязменнасці і неадменнасці. Стах пачаў сачыць за тымі людзьмі, што пабылі ўжо на пласе і ляжалі цяпер пад дрэвамі. Ачомаўшыся, яны ўставалі, падыходзілі да чырвонай сцяны за дрэвам і знікалі ў ёй, нібыта праходзілі праз сцяну. Да таго месца вяла добра ўтаптаная сцяжына, якая ўпіралася ў сцяну. Іншага выхаду з гэтага двара не было. Не, быў. Трохі збоку ад гэтай сцежкі Стах убачыў металічную лесвіцу, што вяла ўверх да краю сцяны. І хоць на 4 кутах двара ўзвышаліся вежы, на якіх стаялі ахоўнікі з лукамі ды арбалетамі напагатове, Стах не стрываў, кінуўся да лесвіцы.
падскочыў, ухапіўся за яе і палез. Ніхто з чаргі не кінуўся ўслед за ім, ніхто з ахоўнікаў ніяк не адрэагаваў на ягоны рывок. Ужо гэта павінна было, калі не спыніць Стаха, дык хоць здзівіць. Аднак яму было не да таго, ён хапаўся за прыступкі папярочкі і лез вышэй і вышэй да неба. Узлез, перакінуў нагу праз сцяну, зірнуў уніз і ледзь не самлеў. Увесь дворык пад ім быў запоўнены гадаўём, змеямі розных колераў і памераў. Яны спляталіся ў клубкі, каталіся па двары, а некаторыя, падняўшы галовы, сычэлі ці на яго, ці проста ў неба. Па ўсім двары валяліся белыя чалавечыя косці, чарапы. Стах павольна, расчаравана спусціўся ўніз у ранейшы двор і стаў канец чаргі. Ён не ведаў, дзеля чаго, навошта яму, як і іншым, трэба прайсці праз гэтае выпрабаванне, праз гэткія пакуты, але змірыўся з лёсам і жадаў цяпер толькі аднаго — хутчэй патрапіць на плаху, адляжацца і знікнуць у сцяне. У двор увайшоў мужчына, але не з таго боку, з якога патрапіў сюды Стах, агледзеўся і, пачуўшы, куды без чаргі, стаў услед за Стахам, паназіраў моўчкі за пакараннем і пабег да сцяны з лесвіцай, узлез і вярнуўся ў чаргу. Надышоў Стахаў чарот класціся на плаху, і Стах пайшоў без роспытаў. Жыло ў ім спадзяванне, што атрымае ён сваю порцыю бізуноў, хай невядома за што, падыдзе да сцяны, выйдзе ў горад і паедзе дамоў. Раз патрапіў ужо нейкім чынам у гэтакі пераплёт і іншага выйсця няма, дык варта пацярпець, абы хутчэй усё скончылася. Адзін з мужчынаў катаў, калі Стах праходзіў паўз яго, шапнуў: «На, патрымай пугу, я пот вытру». Жалобна гэтак папрасіў умольна, ажно варухнулася нешта шчымлівае ў Стаху. Але ён стрымаў сябе, не пашкадаваў ката, не ўзяў пугу, хоць рука было і пацягнулася. Перастрахаваўся на ўсялякі выпадак, бо прыгадаў раптам дзіцячыя казкі і старыя паданні пра гэткую хітрасць. Возьмеш пугу і сам зробішся катам. Стах спусціў штаны, задраў кашулю і лёг на плаху. Кат размахнуўся і ударыў. Стах заплюшчыў вочы, чакаючы болю, але болю не было. Фізічнага, затое рызануў памяць успамін, балючы ўспамін з далёкага дзяцінства, пра здарэнне, за якое яму ці не ўпершыню ў жыцці было сорамна і пра якое ён даўно забыўся. Гэта быў першы ягоны грэх, першы, бо зрабіў ён гэта свядома. Яму было 2 гады ці трохі болей. Бацька папрасіў знаёмага шафёра, які вазіў торф на поле, каб пакатаў Стасіка. Стасік быў шчаслівы. Дзядзька зрабіў 1 рэйс, другі, а потым спыніў машыну ля канторы і пайшоў у яе. Надоўга, і трэба ж было такому здарыцца, што Стасіку якраз прыспічыла пісяць. З кабіны ён вылезці не мог і цярпець болей не мог. Пад нагамі ў сябе ён убачыў маленькую лужынку, снег з валёнак растаў і вырашыў папісяць у яе. Думаў, дзядзька прыйдзе і нічога не заўважыць. Была ж лужынка раней, была, але дзядзька заўважыў і моцна накрычаў на яго, асабліва за тое, што Стасік не адразу прызнаўся яму. Успамін гэты горкі і прыкры пранёсся імгненна разам з ударам, за ім другі, трэці, удар, успамін, балючы, і чым далей, тым страшней. Ад разумення, што зробленага не паправіць, што перажытае не паўторыцца, і самыя балючыя ўспаміны не тыя, якія ён і без таго памятаў і ад якіх меў перажыванні, а забытыя. Пра тыя падзеі, якім ён некалі не надаў увагі, але ад іх, аказваецца, пакутавалі іншыя людзі.
Усё жыццё Стаха да сёння, да гэтага моманту прайшло перад ім, б'ючы яго, выварочваючы сумленне. Апошнім быў успамін пра тое, як няшчыра абышоўся ён з дзяўчынаю, што дапамагла выбрацца з першага дворыка, але Стах страціў прытомнасць задоўга да яго, між болем паспеўшы падумаць, што ўспамінае ён сваё мінулае жыццё, пэўна, каб назаўсёды забыцца пра яго, каб развітацца з ім поўным памылак і пралікаў, каб ачысціцца, каб засталася ад яго толькі вина, чыстая вина, невядома за што і перад кім. Стах апрытомнеў пад дрэвам, ляжаў на спіне і глядзеў уверх праз голле і лісцё. Па дрэве бегала, пераскоквала з галіны на галіну шустрая вавёрка. У небе, хоць і быў гэта дзень, стаяла поўня. Дзіўна, але ўспаміны ягоныя не сцерліся, нічога не забылася, наадварот, памяць стала больш вострай, ён застаўся Стахам і памятаў усе свае крыўды і ўсіх пакрыўджаных ім. Побач бухнула на зямлю яшчэ адно збітае цела. Стах падняўся і паплёўся па сцяжыне. Галава ўвайшла ў цагляную сцяну і адразу выйшла з другога боку, быццам перашкоды і не было. Стах патрапіў у яшчэ адзін двор, які поўніўся шумам, шоргатам ног, гаманою сотняў людзей. У двары стаялі, сядзелі, хадзілі мужчыны ў незвычайнай памаранчавай вопратцы, падобнай да камбінезонаў, аднолькавай ва ўсіх, як форма ў войску ці як у турме. Стах глянуў, такі ж самы камбінезон быў і на ім, пэўна, пераапранулі, пакуль ляжаў непрытомны. Людзі на пляцы былі занятыя кожны сваім, і ніхто на Стаха не звяртаў увагі. «Дзе я?» – падумаў Стах, «куды патрапіў, чаму мне ніхто не патлумачыць, навошта заманілі мяне сюды, дзеля чаго? Няўжо гэта турма? Тады за што?» Здаецца, пакуль ляжаў Стах на пласе, перадумаў, прыгадаў усё, што было ў ягоным жыцці, аж да дробных крыўдаў, да падрабязнасцяў, усю праўду, як на дэтэктары Маны, але нічога крымінальнага ў ягоным жыцці не было. Крымінальнага нічога, значыць, пасадзілі за палітыку. Гэта прасцей за ўсё, любога можна лёгка зрабіць шпіёнам, даносчыкам ці ворагам народа. Не, гэта не турма, гэта гульня нейкая, кшталту камп'ютарных, віртуальная рэчаіснасць. Толькі ў гульні ён мог націснуць Ctrl-Alt-Delete альбо на іншую пэўную клавішу і выйсці ў любы момант. А тут хто ім гуляе, хто гуляе ў яго і навошта? І вырашыў Стах, нягледзячы ні на што, вырвацца адсюль з гэтага кола дворыкаў, не чакаць гейм-овер, не чакаць вызвалення, а ўсяляк набліжаць яго самому. Прайсці праз усе выпрабаванні з адною мэтай, вярнуцца назад у тое жыццё, з якога ён патрапіў сюды, бо ведаў, вытрываць любое выпрабаванне можа толькі той, у каго ёсць вялікая мэта, дзеля якой ён жыве. Ага, новенькі. Да Стаха падышлі некалькі мужчынаў, падобных між сабою як браты, толькі ў аднаго з іх была адметнасць, акуратна падстрыжаная барада кліночкам. Гаварыў ён, бо, мусіць, быў старэйшым. «Хто яны?» – падумаў Стах. «Зэкі, арыштанты, такія ж, як я, ці з тых, хто ведае, дзе я цяпер знаходжуся і што мне трэба рабіць?» Стаха абступілі 5 ці 6 мужчынаў. «Грошы ёсць?» – спытаў барадаты. Грошы ў Стаха былі, калі ён увайшоў у дворык, а цяпер у гэтая працы у яго нават кішэняў не было. «Былі, але…» – адказаў Стах, спадзяючыся, што мужчыны далей самі зразумеюць. «Што але? Няма? А гэта што?» Барадаты паказаў на мяшэчак, які вісеў, аказваецца, у Стаха на поясе. Стах не паспеў і вокам міргнуць, як барадаты адарваў мяшэчак і ўзважыў яго на руцэ. Там нешта звінела, быццам манеты.
Падманваць надумаў. Са злосцю сказаў барадаты і плюнуў на зямлю. А ну падымі. Падняць скурчаны ў пяску камячок ягонай сліны? Не, ні завошта. Стах адвёў рукі за спіну, паказваючы тым, што нічога падымаць не будзе. Не хочаш? Стах бакавым зрокам убачыў, як сціскаецца вакол яго кола мужчынаў са сцятымі кулакамі. «Заб'юць», — падумаў ён, — «ну і няхай, але падымаць не буду». «Стойце, хлопцы», — сказаў барадаты. «Нам няма патрэбы спяшацца, нікуды ён не падзенецца. Хай падумае, хай добра падумае, а потым мы зноў у яго спытаем». Мужчыны зніклі, расталі ў натоўпе гэтакіх самых, як і яны, аранжавых людзей. Стах застаўся адзін сярод сотняў чалавек, тень сярод теняў, чужы ўсім і нікому не патрэбны. Кожны быў заняты тут сваімі думкамі і ні на што не рэагаваў. Не прайшло і 10 хвілінаў, як Стаха зноў абступілі тыя ж самыя мужчыны. Барадаты плюнуў і сказаў «падымі». Стах у адказ не варухнуўся. «Не хочаш падымаць? Тады выкупі». «За што? А дзе твае грошы? Ты ж сам». «Тады падымі». Стах маўчаў, не варушыўся, а мужчыны, вытрымаўшы напружаную паўзу, разышліся. Праз 10 хвілінаў усё паўтарылася, яшчэ праз 10 зноў, потым зноў. Напружанне расло. Стах разумеў, што гэта не гульня, што адбываецца гэта ўсё на поўным сур'ёзе і хутка павінна нечым скончыцца. Чым? Здзекамі? Доўгімі і бязлітаснымі, бясконцымі пакутамі, а не кароткай смерцю. Але здзек ужо быў у самой паўтаральнасці гэтай сітуацыі з пляўком. Па сутнасці драбязы. Здавалася б, ну што тут такога? Скарыся, падымі той камячок мокрага пылу, і ўсё скончыцца. Ты станеш такім, як і ўсе, станеш такім і застанешся тут назаўсёды? Не, вось гэтага Стах не хацеў. Смерці ён не баяўся, але і не шукаў яе. Хоць думка пра самазабойства была варухнулася, страпянулася, ды ён яе прагнаў. Ён ведаў з папярэдняга жыцця, што гэта часовая слабасць, якая не дае выратавання. Не, трэба змагацца да канца, не зважаючы ні на што. Калі ідзеш да пэўнае мэты і звяртаеш увагу на кожнага сабаку, што гаўкае на цябе, дык ніколі да свае мэты не дойдзеш. Ён жа занадта шмат значэння надаў гэтым мужчынам і зусім забыўся, што мэта ў яго адзіная — вырвацца адсюль. Але калі яны ёсць, калі лёс звёў з імі, дык можа яны чым-небудзь дапамогуць? Праз колькі хвілінаў, калі мужчыны зноў абступілі Стаха, ён сказаў: «Над нами одно небо, под нами одная зямля. Мы ўсе тут не па сваёй волі, усе роўныя. Апроч вас я нікога не ведаю, дык давайте ж трымацца разам». Аднак гэтыя пафасныя словы ніякага ўражання на барадатага не зрабілі. Той нібыта не пачуў іх, плюнуў і сказаў: «Падымі». «Не хачу!» — закрычаў Стах. «Не магу, не буду!» І, адштурхнуўшы барадатага, ірвануўся з кола мужчынаў і пабег. Бег доўга, ажно здзівіўся, што такі маленькі дворык ніяк не скончыцца. Ляцеў між людзей, збіваў іх з ног, падаў сам, падымаўся і зноў імчаў, пакуль не заўважыў наперадзе расчыненыя дзверы і не ўскочыў у жоўты ад голых людскіх целаў дворык. Стах спыніўся, задыханы ад шпаркага бегу. Людзі павярнуліся да яго, і Стах убачыў, што патрапіў ён у дворык, поўны жанчын. Жах, згвалтуюць! Стах кінуўся назад, сцяна паўстала перад ім, зноў пастка. Стах замёр, прыціснуўся плячыма да шурпатай сцяны. Шурпатай? Стах спачатку адчуў, а потым і ўбачыў, што ён таксама голы.
Пэўна, тыя крымінальнікі паспелі садраць з яго адзення, калі ён вырываўся. Зрэшты, што за д'ябальшчына, Стах зірнуў уніз і... Гэта быў не ён, гэта была жанчына. Ён стаў жанчынай? Не можа таго быць, не хачу. Але факт быў навідавоку, Стах зрабіўся жанчынаю, толькі памяць ды розум, начынне засталіся ў яго мужчынскімі. Некалькі жанчын узялі Стаха пад рукі, ён не супраціўляўся. Жанчыны завялі Стаха ў вялізны пакой, у якім уздоўж сцяны стаяў суцэльны ложак метраў на 100 даўжынёй. На ім ляжалі такія ж голыя, як і Стах, жанчыны, паклалі на ложак і Стаха. Усё рабілася моўчкі, без тлумачэнняў, нібыта пакідалася выключна на розум Стаха. Як ён зразумее, як ацэніць тое, што дзеецца, так і будзе. А адбылося тое, чаго ён і чакаў, убачыўшы ложак. У пакой увайшлі адразу мо 100 голых мужчынаў. Стах здагадаўся потым, што гэта былі такія ж мужчыны, як ён жанчына. Бо ім увесь час хацелася памяняцца месцамі, і яны мяняліся аж да стомы, што перайшла ў сон забыццё. Пры гэтым несупынна гучала прыгожая музыка, знаёмая Стаху мелодыя, накшталт зорка Венера ўзышла над зямлёю, і вочы засцілаў салодкі туман. Скрозь сон Стах пачуў, як яго ўзялі за рукі і за ногі і панеслі. Калі б Стах хацеў застацца тут і зноў атрымліваць насалоду, яму варта было толькі падаць знак, і яго пакінулі. Але ён не жадаў. Ачуўся Стах ужо ў іншым дворыку, ачуўся ад казытання травінак па шчацэ вуху. Ён ляжаў у высокай густой траве, павяваў лёгкі ветрык, варушыў сцяблінкі, і яны гладзілі ягоны твар. Гэта быў першы дворык, напоўнены зелянінай, а не пяском, стаптаным у ток. Так, дворык, а не звычайны зямны луг, як падумалася Стаху адразу. Ён палічыў ужо, што вырваўся назад, на волю, аж не, зноў убачыў сцены, вежы над імі і вояў са стрэльбамі. Трава была мяккая і ласкавая, ліслівая, можна было б ляжаць гэтак хоць усё астатняе жыццё, калі б не голад, калі б не вострае жаданне есці, якое адчуў раптам Стах. Ён адарваў колькі травінак і пажаваў, нясмачна, жавалася трава, нібыта пластмасавая, нават сок з яе не выціскаўся. «Што, есці хочаш, хлопча?» Да Стаха падсеў чалавек. Стах зірнуў на яго, ацаніў. З нашых ці з абслугі? Здаецца, з такіх, як і ён, прышлых. «Не памятаю, калі еў апошні раз», — сказаў Стах без асаблівай ахвоты, падняўся і сеў. «Не памятаю». «Бачыш, вунь чалавек у зялёным капелюшы, падыдзі да яго і скажы, што ты з 5-га кута, і ён цябе накорміць». «Але ж я не з 5-га кута, я не ведаю, адкуль я, але мусіць не з 5-га». «А якая розніца? Табе хочацца есці, дык змані, тут так, не падманіш, не паясі». «А хто-небудзь іншы накарміць можа, каб проста так, без хлусні?» «Не, толькі ён». Стах паляжаў яшчэ трохі, ад думак пра ежыва голад зрабіўся зусім невыносным, пякуча балючым. Лепш бы ён не жаваў той травы, пад лыжачкай смактала так, бы нехта кішкі намотваў на руку і цягнуў. І тады Стах падняўся і пайшоў да чалавека ў зялёным капелюшы. «Ты з 5-га?»
Спытаў той адразу, Стаху заставалася нават не прамовіць нічога, а толькі моўчкі кіўнуць галавою. Так і ежа стала б ягонай, але дагэтуль дапамагалі яму выжыць, вытрываць ягоныя наіўнасць ды шчырасць, імкненне да праўды і справядлівасці, і ён вырашыў і цяпер не здраджваць самому сабе. Не з 5-га? Здзівіўся чалавек. Ты што, я ж бачу, з 5-га. Яшчэ адзін шанс назвацца і пад'есці, але Стах быў ужо цвёрда каменны ў сваім перакананні. Я не ведаю, адкуль я, але не з 5-го. Першы раз чую, каб чалавек не зманіў. Дзіва, есці хочаш? Ну, прысядзь. Я ведаю, хто ты і адкуль. Хочаш, раскажу. І чалавек у зялёным капелюшы пачаў расказваць Стаху пра Стаха. Пачаў здалёк, з бацькоў, з да нараджэння, распавядаў такія рэчы, што Стах адразу пераканаўся, гэты чалавек і сапраўды ўсё пра яго ведае. А потым дайшоў да такіх прыкрых, брудных падрабязнасцяў пра бацьку і маці, што Стаху зрабілася сорамна за іх. Сёе-тое ён ведаў, можа, не так дакладна, але ведаў. Калі б чалавек расказваў пра чужых людзей, і то Стаху было б няёмка, брыдка, а тут бацька і маці. Чалавек раптам спытаў: «Можа, я памыляюся? Можа, я не пра тваіх бацькоў кажу?» Прасцей простага было пацвердзіць: не пра маіх, і адмежавацца, але Стах стрымаўся, ледзь не крыкнуў на самога сябе: «Будзь шчырым», і прызнаўся чалавеку: пра маіх бацькоў. Чалавек здзівіўся, але выгляду не падаў і пачаў распавядаць Стаху пра ягоны народ, пра краіну, у якой ён жыве, зноў жа праўду. Непрыемную, горкую, ганебную, але праўду. Стаху карцела адрачыся ад сваёй такой нягеглай краіны, з якой смяецца ўвесь свет. Сказаць, што прыйшоў ён з той, у якую прыехаў на экскурсію, і гэта было б амаль ісцінай. Аднак ён ізноў стрымаўся, хоць разумеў, што калі б атрокся, шлях да ежы адразу ж скараціўся б, да ежы, але не да волі. Чалавек зноў выгляду не падаў, што здзівіўся, між тым Стах згледзеў за ім стол, поўны найсмачнейшых закусак ды выпівак. За сталом Стах ці не ўпершыню за час вандровак па дворыках убачыў некалькі знаёмых твараў. Проста насупраць яго сядзеў паэт, які праславіўся адным вершам, а побач з ім той, супраць каго гэты верш быў напісаны. Яны разламалі на дваіх смажанае парасё і ўгрызліся ў ляшкі. Стах убачыў яшчэ некалькі пазнавальных твараў, аднак не было сярод іх ягоных сяброў ці хоць бы тых, каго ён паважаў і мог бы падысці цяпер і падаць руку. Галава кругам пайшла ў Стаха ад смачных пахаў, што паўзлі ад стала. Глыток сліны перакрыў дыханне, а мужчына сказаў: «Ідзі і еш». Стах засумняваўся, ці варта яму сядаць за адзін стол з тымі людзьмі, якіх ён не паважае. Тым самым ці не стане ён падобным да іх, адным з іх. Спыніўся на паўкроку і вярнуўся да чалавека ў зялёным капелюшы. «Чаму ты не пайшоў? Там што, ёсць твае знаёмыя? Хто? Калі гэта кепскія людзі, здраднікі ці даносчыкі, злачынцы ці забойцы, дык мы іх прыбяром, у расход пусцім адразу ж, каб табе есці не заміналі. А можа, тут ёсць людзі, якіх ты проста не паважаеш, саромейся, ці яны брыдкія, агідныя табе, дык ты толькі скажы». Стах хмыкнуў, усё ён ведае, гэты чалавек, аднак жа хоча, каб Стах сам назваў людзей, якіх тут жа ў расход пусцяць. Не, нікога ён не назаве. Подласць подласцю не лечаць, а зароблены такім чынам кавалак хлеба папярок горла стане.
Данос ёсць данос, якою прыгожаю высакародную мэтай ён не прыкрываўся. Данос, як і здрада, у любой вопратцы, у любы час зло, а не добро. Толькі Стах падумаў гэтак, як стол знік, і чалавек у зялёным капелюшы прапаў, нібы і не было яго побач. Вакол адно трава, зялёная трава на прамавугольных магілках, зялёны мох на старых крыжах. Гэта былі могілкі. Стах пайшоў між магілаў і крыжоў, пайшоў да расчыненых дзвярэй у новы дворык, спыніўся, павагаўся трохі і ступіў у ланцуг людзей, якія павольна рухаліся наперад. Настолькі павольна, знясілена, зморана, што Стах, яшчэ не стомлены, яшчэ свежы, ледзь стрымліваў сябе, каб не выйсці з гэтага шэрагу і не пакрочыць, абганяючы іншых, да той мэты, да якой паўзлі яны гэтак марудна. Наперадзе чуўся грукат, нібыта трушчылі там кіркамі ды кувалдамі каменне. Так і было, ланцуг людзей цягнуўся да каменаломняў. Там кожны браў сабе глыбу па сілах, узвальваў на плячо і нёс. Стах таксама ўзяў сярэдніх памераў кавалак блакітнага граніту і панёс. Назад з грузам людзі ішлі крыху хутчэй, падыходзілі да краю вялізнай яміны, кідалі туды камяні і зноў павольна сунуліся да каменаломняў. І гэтак цэлы дзень, доўгі дзень, гадзінаў 15, ад цямна да цямна, потым кароткая ноч, а зранку зноў праца, гэтым разам з кіркай і кувалдай, праз дзень змены, то камяні насіць, то разбіваць блакітную скалу. Вось і ўся разнастайнасць. Стах пазнаёміўся з суседзямі па ланцугу. Гэта былі першыя за ўвесь час людзі, з якімі ён сам загаварыў тут і паразумеўся. Таго, хто быў перад Стахам, звалі Кнут, а таго, хто быў за Стахам, Джой. Яны жылі тут даўно, ужо нават збіліся з ліку колькі дзён, ці, можа, нават гадоў. Дзень заканчваўся, усе сядалі, не разбураючы жывога ланцуга, там жа, дзе заспяваў іх вечар, на адпачынак сон. І дзіўная рэч, радаваліся, што яшчэ адзін дзень пражыты. Некаторыя так і казалі: дзень прайшоў, і слава Богу. Чалавек такая жывёліна, што да ўсяго прывыкае. Усё з'ядае ўрэшце рэшт абыякавасць і апатыя. Ніхто, здаецца, не задумваўся, дзе ён, навошта носіць гэтае каменне. Ніхто не думаў нават, што тут горш, як у турме, бо ў турме ведаеш, за што сядзіш і колькі табе яшчэ засталося, ведаеш, што некалі твой тэрмін скончыцца, а тут ніхто нічога не ведаў. Не задумываліся ні пра што і суседзі Стаха, і калі Стах падзяліўся з імі жаданнем збегчы адсюль, ні Кнут, ні Джой яго не падтрымалі. Навошта? Абыякава сказаў Кнут. Ад свайго куды ты ўцячэш, а па-за сваім чужое. Раздадзена нам гэткае жыццё, гэткі лёс. Трэба жыць. Няпраўда, гэта зусім не так. Чалавек можа змяніць свой лёс, сваю будучыню. Трэба толькі вельмі хацець гэта зрабіць і нешта рабіць дзеля гэтага. Пад ляжачы камень вада не цячэ. Калі б я не імкнуўся нешта змяніць, я застаўся б у тым самым першым дворыку ці другім. Змяніць, жадаць, навошта? Казаў Кнут, мусіць, па-нарвежску, але Стах разумеў яго. Дзеля чаго? Каб з адной турмы трапіць у другую, можа, яшчэ горшую? Жыць можна і тут. Жыць? Ты называеш гэта жыццём? Жыццё ёсць вучоба, вучэнне цярплівасці і цярпенню, і тут мы ў ідэальным становішчы. Так, жыццё вучыць чалавека цярплівасці, але не цярплівасці ў чаканні, а цярплівасці ў дзеянні.
Калі нешта не ўдалося з першай спробы, не атрымалася, зрабіў другі раз, трэці, і ты пераможаш, даб'ешся свайго. Ведаеш прытчу пра жабу ў смятане? Боўталася яна, боўталася там, збіла масла і вылезла. Трэба дзейнічаць. Дзейнічаць, каб загінуць? Не, я ведаю, што я непаўторны, я адзіны такі на свеце, і я павінен сябе зберагчы, захаваць як мага большы час. Вось моя задача на гэтай зямлі ці ў гэтым двары. Моя задача не толькі дайсці да мэты, але і не страціць сябе пры гэтым. Неабходна выкарыстоўваць любую мажлівасць жыць і выжываць у любых умовах і не рызыкаваць па-дурному. Жыць, выжыць, працягласць жыцця вымяраецца не колькасцю пражытых гадоў, а колькасцю назапашаных уражанняў. Чалавек, які пражыў 100 гадоў у вёсцы і не быў далей за рэчку за хатай, пражыў кароткае жыццё. Памрэш і ты, колькі не будзеш берагчы сябе, памрэш рана ці позна. У нас кажуць, усё, што свеціць, згарае, ці не так? Так. Згарыш і ты, згніеш тут, так нічога больше не ўбачыўшы, акрамя блакітнага камення і сагнутых спінаў перад сабою, не пакінуўшы нікога і нічога пасля сябе. Дык няўжо так і будзеш ты цягаць гэтае каменне, не пойдзеш са мною? Кожны памірае сваёй смерцю, так кажуць у нас. Значыць, мне наканавана гэта, ні да чаго не імкнуцца, жыць як жыву. І таму, нават калі б я ведаў, што заўтра надыдзе канец свету, я сёння ўсё роўна насіў бы каменне. Ягоную філасофію нельга, немагчыма было прабіць, і, пагаварыўшы гэтак яшчэ колькі разоў, Стах вырашыў не шукаць супольніка, а выбірацца аднаму. Пад раніцу, калі ўсе спалі, ён устаў і пайшоў. Было яшчэ цёмна, ён не бачыў, куды ідзе, куды караскаецца па каменні. Урэшце дапоўз да схілу, які заканчваўся недзе глыбока ў цемры, Стах заплюшчыў вочы і пакаціўся ўніз. Калі развіднела, Стах убачыў, што знаходзіцца зноў у дворыку, які патанае у перадранішнім сінім паўзмроку. Колькі бачылі вочы, двор быў запоўнены невялікімі дачнымі дамкамі. Падысці да іх адразу Стах не адважыўся, а дарэмна, мог бы ў любым з іх адпачыць з дарогі, яго прынялі б з радасцю. Даведаўся пра гэта Стах толькі тады, калі двор ажыў, прачнуўся і напоўніўся людзьмі. Яго ўбачылі, кінуліся абдымаць, і Стах зразумеў, што сюды рэдка хто прыходзіць. Жыццё тут цякло размерана і спакойна. Нешматлікія насельнікі лічылі, што патрапілі ні больш, ні менш у рай. Кожны тубылец меў свой асобны сіні дамок, выдатную ежу, якая невядома адкуль бралася кожную раніцу, і ўсё свежае, смачнае, рознае. Дні людзі праводзілі ў цікавых гутарках, у чытанні кніг, у гульнях. Некаторыя малявалі, іншыя нешта пісалі. На адно тут было табу, забарона, на ўспаміны пра сваё мінулае. Варта на сценах стаяла, але ўцякаць адсюль ніхто не збіраўся. Гэта Стах зразумеў адразу ж і пераканаўся пасля адной-дзвюх размоваў. Ад добра не шукаюць, загаворвалі ягоны неспакой тубыльцы. Мы шмат дзе былі, у кожнага быў свой шлях сюды, але лепшага жыцця мы нідзе не бачылі. Адсюль можна выйсці, але яшчэ ніхто сюды не вяртаўся. Не рвіся дарэмна і ты, жыві тут. Калі ніхто сюды не вяртаўся, дык гэта зусім не азначае, што недзе горш, чым тут. Можа, якраз наадварот? Казаў Стах, але ніхто яго не слухаў. Людзі, знявераныя і стомленыя жыццём, радаваліся свайму ціхаму шчасцю і нічога лепшага не жадалі.
Больш затое некаторыя, пачуўшы ягоныя словы, пачыналі азірацца, ці не чуе хто іх. Яны баяліся страціць, што мелі, хоць па сутнасці існаванне іхняе тут нічым не адрознівалася ад турэмнага. Стах жа супакоіцца не мог, у яго ёсць права выбару, спакусіцца адносна сытым і лёгкім жыццём, асабліва ў параўнанні з тым, што бачыў, перажыў раней у іншых дворыках, і застацца тут, альбо... Што чакае яго наперадзе там, за сцяной, ён не ведаў, але спыніцца, як яму здавалася, на паўдарозе, ён не хацеў. У той дзень, калі Стах канчаткова вырашыў ісці далей, да канца, ён зусім неспадзявана знайшоў аднадумца, а пераканаў ён даўняга жыхара гэтага дворыка простым пытаннем: «Што такое, па-твойму, шчасце?» «Не ведаю, тут конкретно не ведаю. Раней там ведаў, хіба мо шчасце ў тым, каб вярнуцца дамоў на радзіму да родных. Вось-вось, дык мо паспрабуем, мо рызыкнём? Давай». Ноччу, калі ўсе спалі, яны зрабілі падкоп пад адною са сценаў і пралезлі... Ну, вядома ж, у яшчэ адзін дворык. Ён быў пусты, толькі дзверы ў сценах. І на кожных дзвярах надпіс: «Шчасце, гора, багацце, страх, радасць, боль, каханне» і далей усе мажлівыя пачуцці і станы чалавека. Стах не бачыў, што выбраў той, хто патрапіў у гэты дворык разам з ім. Яму ж хацелася выбраць дзверы з надпісам, які ўключаў бы ў сябе ўсе гэтыя паняцці, каб раз і назаўсёды пакончыць з гэтымі пакутамі, з гэтымі выпрабаваннямі, з гэтымі вандроўкамі па дворыках. Ён выбраў дзверы з надпісам «Смерць», адчыніў іх і... выйшаў на тую ж самую вуліцу, з якой увайшоў некалі ў скарынаў дворык. Частка 3. Чаканне альбо зацемкі 1995 года. І азірацца стаў я недаўменна, нібы ў быццё вярнуўся з небыцця. Данте, боская камедыя, пекла. Тені паўзлі па зямлі, доўгія тені, з якіх нараджаецца вечар, каб памерці ў ноч. Няспешна, але няўмольна, няўхільна набліжаліся яны да ног Стаха, і спыніць іх азначала спыніць час, спыніць жыццё. Тені належалі не навакольным дрэвам і дамам, а сонцу, якое хавалася за гэтымі дрэвамі і дамамі, якое сыходзіла адсюль некуды туды, дзе тені цяпер змяншаліся, дзе цемра скурчвалася і знікала, дзе нараджаўся ясны дзень. Любы зыход ёсць нараджэнне, мажліва і так, але не тут, а недзе там. Стах наступіў на блізкі тень, аднак ён абняў сабою ягоны чаравік, накрыў, узяў палон, і Стах адчуў холад теню, нібы засунуў нагу ў гурбу снегу. Холад не фізічны, а таму адчувальны яшчэ больш, страшней. Сонца забірала адсюль не толькі сваё святло, але і цяпло, забірала, каб заўтра зноў гэтаксама няўхільна, немінуча аддаць і святло, і цяпло людзям. Дык ці варта змагацца з насоўваннем холаду і цемры? Падумаў Стах. Яны наколькі непазбежныя, настолькі часовыя, законы прыроды адзіныя для ўсіх, і кожнаму краю рана ці позна трэба адпачынак. Хай і наш адпачне, мажліва, продкі нашыя пажылі ў ясны дзень, мажліва, нашчадкі нашыя яшчэ пажывуць, а на нашую долю дасталася ноч.
Стаху балела за тое, што адбывалася ў краі. Ён упарта пакутна шукаў выйсця для сябе, а знаходзіў толькі апраўданні бяздзейнасці. Гідка было адчуваць сваю слабасць перад сістэмай, моц якой здавалася непарушнай, як законы прыроды. Крыўдна было жыць чаканнем, бо жыццё адно і яго не перачакаеш. Наляцеў вецер, рэзкі, нервовы, прыгнуў галовы дрэваў, вычасаў пажоўклыя лісты, што з апошніх сілаў трымаліся за жыццё. Шырокі, нібы спрацаваная даланя, кляновы ліст апусціўся на плячо Стаха, пагладзіў яго, быццам пашкадаваў, паспачуваў, альбо развітаўся і з'ехаў на лаўку. Восень, вечар года, які нясе ноч зіму, і тут спачын, падумаў Стах. Ці не таму думкі ягоныя круціліся сёння вакол аднаго спачыну? Ці не таму толькі пра набліжэнне яго гаварыла яму цяпер прырода, што быў ён вельмі стомлены. Некалькі апошніх месяцаў працаваў Стах над карцінаю, дзясяткі варыянтаў, сотні эскізаў адпрэчыў, перш чым пачаў пісаць. І вось праца падыходзіць да канца, а ён незадаволены ёю. Грызе яго чарвяк сумліву, нібы нехта брыдкі агідны шэпча яму: не тое, зусім не тое выходзіць у цябе, не тое, што ты задумваў. Хоць сябры і жонка ў захапленні, хоць і сам ён бачыць, што ў гэтай карціне падскочыў вышэй за самога сябе, аднак штосьці ў ёй не задавальняла яго. Што? Ён пакуль не ведаў, шукаў і не знаходзіў. Бывала з ім такое і раней, але тады ён альбо быў больш упэўнены ў сабе і пакідаў усё так, як склалася, альбо менш ведаў, і веды не перашкаджалі яму, як не дапамагалі цяпер, таму выйсце знаходзіў хутка. Гэтым жа разам ён, напэўна, занадта сур'ёзна паставіўся да свае чарговыя, так, чарговыя, а не этапныя работы, бо нішто з таго, што ён прыдумваў, не бачылася яму на карціне як завяршальны штрых, таму яна развальвалася, распадалася на астраўкі, з'яднаць якія ў адзіны мацярык ён не мог. Сёння вечарам Стах ачуўся ў той момант, калі стаяў ля карціны з кухонным нажом, гатовы кінуцца на яе, пакроіць на кавалкі, змесці іх у кут і пачаць пісаць нанова. Ачуўся і вырашыў выйсці ў блізкі скверык, каб адпачыць, каб забыцца. Бо ён раптам зразумеў, усвядоміў, што незадаволенасць гэтая перапаўняла не толькі яго, яна зыходзіла і ад няскончанай карціны, а жаданне знішчыць свой твор, ці не было то жаданне знішчыць сябе, бо абрыдла яму шукаць выйсце, а знаходзіць апраўданні, бо зразумеў ён, што толькі чалавек, толькі мастак і не болей за тое. Цямнела на дзіва хутка, літаральна на вачах гусцелі фарбы празрыста-бясколернага паветра, цені даўно сабраліся разам у адзін вялізны, які ўвабраў у сябе ўвесь горад. Паўз лаўку, на якой сядзеў Стах, праходзілі нейкія людзі, праносілі свае пахі, фарбы і словы. Скверык амаль апусцеў. Паехалі дамоў маладыя бабулі і маці з унукамі і дзецьмі ў вазках. Зніклі і сабакаводы, і сапраўды сабакаводы, бо водзяць яны сваіх сабак, баяцца нават спусціць іх з павадка, каб не заміналі і не скралі. Не, водзяць сваіх гаспадароў сабакі, цягаюць за сабою ад дрэва да кусціка, пырскаючы патроху ледзь не на ногі клапатлівым уладарам. На вуліцы запалілі ліхтары, і ў скверыку стала яшчэ цямней. Стах застыў у роздуме, маўклівы, нерухомы, і збоку магло падацца нават, што ён дрэмле. Малады чалавек, малады чалавек. Ля Стаха спыніўся нейкі мужчына, на выгляд амаль дзед, але ў паставе ягонай адчувалася яшчэ моц і сіла, а ў рухах лёгкасць. «Малады чалавек, вы не скажаце, дзе тут магіла Пфляумбаума?»
Мужчына спытаў і пільна ўгледзеўся ў вочы Стаху. Гаварыў ён з заўважным акцэнтам, прыбалтыйскім падобна. Магіла Пфляумбаума? Стах урэшце зразумеў, пра што ў яго пытаюцца, і страпянуўся. І сапраўды, некалі на месцы гэтага скверыка былі могілкі. Нямецкія лютэранскія могілкі, але бальшавікі гадоў 50 таму іх знеслі, магілы выраўнялі, а надмагільныя пліты з гатычнымі надпісамі разабралі, месцячы на падмуркі дамоў. І ніхто, мусіць, цяпер у цэлым горадзе не пакажа тое месца, дзе была некалі магіла Пфляумбаума. Карла Івановича Пфляумбаума, сказаў чалавек, і на гэты раз акцэнт ягоны падаўся Стаху яўрэйскім, і сам ён падобным да яўрэя, старога менскага яўрэя. Не ведаю, адказаў Стах. Тут даўно скверык, я пасяліўся, скверык ужо быў, спытайцеся, мо ў каго са старэйшых. Які скверык? Перапытаў мужчына здзіўлена, роблена здзіўлена, але таго хапіла Стаху, каб адняць спіну ад лаўкі і агледзецца. І праўда, які скверык. Стах сядзеў на могілках, і вакол былі надмагільныя пліты. Сурова перамежваліся яны між сабою, стаялі вышэй ніжэй, нібы дамы ў начным горадзе, але не абыякава, не хаатычна, як на кальварыі, а строга, акуратна. Тут заўсёды быў скверык. Толькі і змог прамовіць Стах і падумаў, пакуль зусім не сцямнела, трэба ісці да хаты, класціся спаць і добра адпачыць. Адпачыць, бо так нядоўга і з глуздоў з'ехаць. Могілкі, падобныя правільныя могілкі з пагрознымі надмагільнымі плітамі, не зусім беларускія і разам з тым спрадвечна беларускія, і павінны былі быць на ягонай карціне. Менавіта іх там не хапала, якраз такіх. Толькі вось дзе, у правым куце на залатым сячэнні? Ну, скажам, скверык тут быў не заўсёды, і вы гэта цудоўна ведаеце. Сказаў мужчына, прысеў побач са Стахам на лаўку, дастаў з кішэні люльку, набіў тытунём з прыгожае чорнае ў чырвоныя кветкі табакеркі. Прабачце, малады чалавек, у вас запалак не будзе? Няма, даруйце, але нічым я вам дапамагчы не магу. Я сабраўся быў ісці дамоў, таму яшчэ раз даруйце. Пачакай, раптам безапеляцыйна прамовіў мужчына. Не спяшай, мне, уласна, не магіла Пфляумбаума трэба, я і без таго ведаю, дзе яна. Вунь, бачыш, пад плітою крыж гатычны каменны, то яна. А прыйшоў я па іншай справе. Я прыйшоў, каб паказаць табе тваю магілу. Маю магілу? Мне? Непасрэдна? Прабачце, але мне не да жартаў. Я і не збіраўся жартаваць. Пойдзем, пакажу. Стах не быў загіпнатызаваны і, не зважаючы на стому, як здавалася яму, цалкам валодаў сабою, прынамсі мог крытычна мысліць, мог не паддацца на спакусу, мог, думалася яму, у любы момант спакойна развітацца з незнаёмцам, устаць і пайсці дамоў, а калі што і ўзяло верх, дык простая цікаўнасць, так думаў ён, і жаданне праверыць сябе ў незвычайнай сітуацыі, на гэта, пэўна, і разлічваў мужчына. «Пойдзем?» – перапытаў ён і пыхнуў дымам, белым на тле цемры, лёгкім у святле ліхтароў і сапраўдным. Стах пачуў прыемны пах яго, далікатны і тонкі. Калі як незнаёмец прыпаліў, Стах не прыкмеціў. «А чаму бы не?» – асмялеў раптам Стах. «Пойдзем». Хацеў таго Стах альбо не, аднак у словах ягоных чуліся выклік, лёгкая іронія і здзек. Толькі вось з каго іронія і здзек, з сябе ці з мужчыны? Каму выклік? Паколькі Стах быў амаль упэўнены, што перад ім рэальны чалавек, то і першае, і другое, і трэцяе адрасавалася толькі яму самому.
Ён не любіў у сабе гэтую разважлівасць, асцярожнасць, боязь рызыкі, разлік, памяркоўнасць, як цяпер любяць казаць, і таму час ад часу кідаў сябе прымусам у нейкую авантуру, з якое бывала выплываў яшчэ больш раззлаваны і незадаволены сабою. Мужчына і Стах прайшлі колькі дзясяткаў крокаў у глыб скверыка могілак і спыніліся ля свежага жоўтага грудка, у які быў уторкнуты кепска пафарбаваны драўляны слупок з чорнаю металічнаю шыльдачкаю. На ёй свяціліся спешна, але не скажаш, што неахайна, напісаныя белыя словы і лічбы. Прозвішча, імя па бацьку Стаха, прычым імя поўнае, пашпартнае Станіслаў, а не творчае, не сямейнае, пад якім яго ўсе ведаюць, і даты нараджэння і смерці. Нараджэння і смерці 12 кастрычніка 1990. Лічбы паплылі перад вачыма Стаха. Год быў сёлетні. Гэта праўда? Непаслухмянымі сухімі вуснамі прамовіў Стах, прамовіў, спытаў: гэта праўда? Мне засталося жыць толькі 7 дзён? І ўбачыў свой здымак на магіле пад слупком, ягоны любімы здымак у чорнай рамцы і з чорнаю паласою наўскос унізе, і пачуў густы пах сырой зямлі і незасохлыя фарбы, якім было настойнае паветра. Так, толькі тыдзень. Спакойна адказаў мужчына, узяў люльку і пыхнуў дымам. Роўна праз тыдзень ты прыйдзеш сюды, у гэты скверык, сядзеш на тую самую лаўку і будзеш чакаць мяне. Я прыйду да цябе, каб развітацца, бо здарыцца з табою тут тое, што і павінна здарыцца. Інсульт. Ты заснеш ціха і пакорліва на гэтай лаўцы, і ніхто не здагадаецца табе дапамагчы, ніхто не выкліча хуткую. А калі прыбяжыць шукаць цябе жонка, будзе ўжо занадта позна. Позна. Толькі і змог паўтарыць апошняе слова мужчыны Стах. Ён не быў разгублены, ён не быў здзіўлены, ён быў абыякавы да ўсяго, быццам не ўсвядоміў яшчэ, што размова ідзе пра яго. Але быццам, бо ён усё разумеў, толькі вось як рэагаваць на гэта не ведаў, успрымаць сур'ёзна, распытваць падрабязнасці альбо пасмяяцца, пакпіць з мужчыны. Розум не падказваў яму выйсця, розум маўчаў, нібы прымаў словы мужчыны за ісціну. Так, позна. Гэтаксама спакойна паўтарыў мужчына і дадаў: ужо сёння позна нешта змяніць, нельга, немагчыма, і ты не зможаш цяпер ні аддаліць сваю смерць, ні нават прыспешыць, што б не рабіў дзеля таго, бо не важна, як ты памрэш, важна, калі. А памрэш ты роўна праз тыдзень 12 кастрычніка увечары. Ад інсульту, і будуць адныя шкадаваць цябе такога маладога і таленавітага, а іншыя зайздросціць лёгкай смерці. У цябе цяпер ёсць толькі адзін выбар, як пражыць, што зрабіць за гэты тыдзень, а ў астатнім ад лёсу не ўцячэш, і я адно падказаў табе наканаванае. Стах маўчаў, і тады незнаёмец загаварыў зноў: каб ты канчаткова паверыў мне, а не палічыў, што нашая размова нейкі сон, мроева, трызненне твайго стомленага розуму, скажу вось што. Цяпер 8 гадзінаў, а 7 твая жонка і дачка пайшлі ў тэатр і будуць вяртацца адтуль а палове 10. На скрыжаванні ля гарадскога вала ў іх аўтобус на поўнай хуткасці ўрэжацца мерседес.
Не хвалюйся, ўсё абыдзецца лёгкім сполахам, толькі адна жанчына зломіць руку, ды нехта нос разаб'е падаючы, але дачка і жонка табе абавязкова раскажуць пра гэтае здарэнне, што адбудзецца праз 1,5 гадзіны. І ўсё ж мужчына падабраў вельмі зручны момант дзеля сустрэчы са Стахам. Той быў надта спустошаны, каб імгненна рэагаваць на ягоныя дзіўныя словы, калі не паведамленні, каб з нечым спрачацца, каб нешта ўдакладняць. Праз колькі хвіляў няёмкае цішыні мужчына дастаў з кішэні гадзіннік, пстрыкнуў вечкам, хмыкнуў сам сабе і прамовіў развітальна: «Ну што ж, калі ты ўсё зразумеў, то бывай, мне пара, не дзякуй, не трэба». Быццам Стах збіраўся яму дзякаваць. А праз тыдзень прыходзь сюды, ў скверык, на любімую лаўку, узваж усё і прыходзь, абавязкова, і, можа, яшчэ ўбачымся. Бывай. Стах увесь гэты час, як зачараваны, не зводзіў вачэй са сваёй магілы, са здымка, з якога ён мёртвы углядаўся ў сябе жывога, а таму і не заўважыў нават, як і куды знік мужчына, ці пайшоў ён, ці растаў на месцы быдым з люлькі, але могілкі былі яшчэ вакол Стаха, рэальныя, сапраўдныя старыя могілкі. І магіла ягоная была перад ім, а значыць, ён не спаў і не трызніў. Стах дастаў з кішэні насоўку, зачарпнуў жменю сыраватага жоўтага пяску са сваёй магілы, высыпаў хусцінку, згарнуў яе, завязаў і паклаў кішэню. Вакол ужо былі проста могілкі, не тыя нямецкія, а нейкія іншыя, якіх Стах не ведаў, не бачыў раней. Стах яшчэ раз зірнуў на дату сваёй смерці, 12 кастрычніка. Павярнуўся да яе спінай і пайшоў у бок святла, у бок вуліцы, на якой адсюль бачна было не спынялася жыццё. Нізка над асфальтам плылі аўтамашыны і спяшалі некуды людзі. Так, горад яшчэ не спаў. Ціхенька праслізнуў паўз Стаха амаль пусты 57-й аўтобус. Кіроўца эканоміў паліва, і машына кацілася ўніз з адключаным рухавіком. З міліцэйскай школы з дружным рогатам выйшлі некалькі хлопцаў у форме. Стах азірнуўся. За ім быў той самы скверык, у які ён увайшоў надвячоркам. Не могілкі, скверык з рэдкімі тоўстымі старымі дрэвамі, маленькі, наскрозь працяты скразняком вулічнага святла, пусты, звычайны. Аднак Стах чамусьці быў упэўнены, што ўбачанае і пачутае ім тут праўда, а не сон, не трызненне стомленага розуму. І ўпэўненасць гэтая не рэшткі гіпнозу, толькі тыдзень. Мне застаўся 1 тыдзень жыцця. Падумаў ён, падыходзячы да свайго дома. Яму ідзе 33 год. Ён толькі-толькі ўзбіўся ў творчасці на нешта сваё, перад ім пачала адкрывацца прывабная будучыня, і вось трэба паміраць. Не хачу. Пульсавала думка, білася, як птушка ў клетцы, і рвалася на волю, у крык, але заглушала яе іншая. Што рабіць? Як жыць? Не, як дажываць? У яго ёсць тыдзень, каб нешта зрабіць, каб мажліва змяніць свой лёс. Усяго тыдзень. Не, цэлы тыдзень. Але незнаёмец сказаў, што нічога змяніць ён не зможа. Нават калі зараз паспрабаваць забіць сябе, зрабіць харакіры, як Місіма, скінуцца з 9-го паверха, як Янішчыц, ці засіліцца, як Ясенін, усё роўна адкачаюць, і памрэ ён пасля пякельных пакутаў толькі праз тыдзень 12 кастрычніка. У ягоных вачах зноў паўстаў надпіс на слупку над магілай. А значыць, цэлы тыдзень яму давядзецца яшчэ жыць. Давядзецца? То было мала, а цяпер зашмат. Давядзецца, пакпіў з сябе Стах.
Ён падняўся на другі паверх, доўга шукаў у кішэні ключы ад кватэры, а потым, не адразу трапляючы ў замочную шчыліну, адчыніў дзверы. Дома нікога не было, жонка з дачкою і сапраўды цяпер у тэатры. Ведаць пра тое мог шмат хто, падумаў Стах. У цюгу на калысцы 4 чараўніц. Майстэрні Стах, як занадта малады, яшчэ не займеў, не зарабіў. Дзяржава не дала, як іншым. І з дазволу жонкі ён ператварыў у майстэрню адзін з 3 пакояў хрушчоўкі. Вузкі і доўгі быт труна, але з вакном, не заслоненым дрэвамі, адкрытым сонцу. Стах увайшоў у яго, запаліў святло. На мальберце проста перад ім стаяла няскончаная карціна. Была яна сярэдніх, можна сказаць, памераў, метр на 1,30 м прыблізна. Угледзеўшыся ў чорна-шэры прастакутнік палатна, Стах адразу ўбачыў, дзе ён намалюе могілкі. На залатым сячэнні, там, дзе цяпер жаўцела пляма, ад якой ён пакутваў, як ад зубнога болю, узяў фарбы, падабраў на палітры колер. Колер нядаўняга вечара, насычаны ярка-бэзавай фарбай ценю ад заходзячага за дрэвамі нябачнага сонца. Стах падыходзіў да карціны, кідаў на яе рэзкія і лёгкія, мокрыя сляды фарбы, адступаў пару крокаў, пазіраў часценька міргаючы, асцярожна вяртаўся і лагодна, ласкава падпраўляў нешта амаль нерухомым пэнзлем. Ён не баяўся сапсаваць карціну унясеннем чагосьці новага, незапланаванага, непрадуманага загадзя, не прыкінутага на эскізе. Ён цалкам аддаўся інтуіцыі, таму пачуццю палёту, якое называюць натхненнем, ці, калі бліжэй да мастакоў, экстазам. Ён не бачыў цяпер нічога вакол сябе, ён нібыта сам быў унутры сваёй карціны і толькі падмалёўваў, паднаўляў фарбу на лаўцы, на слупку на магіле. Дрэвы вакол сталі ўжо сапраўднымі, ён незадаволены быў толькі небам, яно ніяк не хацела рабіцца жывым. Бразнулі ключы ў замку, вярнуліся жонка і дачка. Стах адклаў пэнзлі, выцер ад фарбаў рукі. Ён любіў вымешваць фарбы ўказальным пальцам, каб адчуваць іх жар і холад. На пытанне, што рабіць, адказ знайшоўся сам, падумаў Стах. Працаваць, як ні ў чым не бывала, працаваць так, каб за гэты тыдзень карціну закончыць. Засталося вырашыць толькі, як жыць цяпер з тым веданнем, што даў яму ў скверыку могілках незнаёмец, сказаць жонцы ці не. Вядома, не, рашуча астудзіў сябе Стах. Пакуль не, а можа і зусім нічога не казаць, хай лепш даведаецца пасля. Тады, калі павінна быць. У майстэрню ўбегла дачка, радасная, шчаслівая і разам нечым устрывожаная. «Ой, татка, як добра, як файна! Я вырасту і стану актрысай!» І закружылася вакол мальберта, нібы ў танцы. «А ведаеш, што на дарозе было, на скрыжаванні, усе так і ахнулі! Хуценька збірай кніжкі і спаць!» Гэта ў майстэрню ўвайшла жонка, строгая, як заўсёды, калі справа тычылася выхавання і вучобы дачкі. «Заўтра рана в школу, а ты танцы наладзіла. Спаць, хуценька!» І адразу ж палагаднела. «Ну а як у нашага таткі справы?» Падышла да Стаха ззаду, паклала галаву на плячо, зазірнула на карціну. Адкуль узялася гэтая змрочнасць? Адразу ўбачыла яна, памаўчала і дадала: «А ведаеш, у гэтым нешта ёсць. Думаю, мусіць, гэта якраз тое, чаго і не хапала. Але ці не могілкі ты пішаш, так?» Стах давяраў ёй, яе густу, і недзе там, глыбока ўнутры, парадваўся, што і сапраўды знайшоў выйсце. Менавіта могілак і не ставала ягонай карціне дзеля завяршэння, дзеля закруглення, дзеля закальцавання ягонай ідэі, дзеля замкнення яе ў прасторы карціны, дзеля паўнаты цыклу жыцця. Стаміўся? Трохі. А што там было на дарозе, на скрыжаванні? «Ой, татка!» — зноў падляцела дачка.
Імпартны мерседес у наш аўтобус, бух, аж шклы павылеталі. Мы так спалохаліся, так перапужаліся. Ідзі спаць, балбатуха, бо раніцай не дабудзіцца цябе. Ідзі, калі хочаш яшчэ ў тэатры пабываць, сказала жонка дачцы, і тая насупленая вярнулася ў свой пакой. Дык што там было? Спытаў Стах. Нічога асаблівага, п'яны камерсанцік на мерседесе на чырвоны светлафор пайшоў і ў наш аўтобус урэзаўся. Кажуць, тармазы адказалі, але дурням шанцуе, ніводнай драпіны нават. А ў аўтобусе адна жанчына кепска ўпала ды руку зламала, астатніх толькі дробным шклом абсыпала. Ну што Стах мог сказаць ёй на гэта і што мог сказаць сабе? Незнаёмцу ён і без таго паверыў. Выпадак з аўтобусам і мерседесам толькі пацвердзіў, што ён не памыліўся, што і сапраўды чаму быць, таго не абмінуць ні сёння, ні праз тыдзень. Ён злавіў сябе на тым, што не слухае расповед жонкі і прымусіў сябе вярнуцца ў пакой. Жонка таксама заўважыла нейкія змены на твары мужа і спытала: «Што з табою?» Нічога, проста моцна стаміўся. Цэлы дзень ля мальберта, як на закланні, як ля станка. Галава едзе. Пайду пазваню Вітасю. Можа, выйдзем, разняволімся, падыхаем начным Менскам. Колькі, дарэчы, часу? 10:30. Якраз добра. Стах з сябрам, суседам-пісьменнікам Вітасем практыкавалі гэткія начныя шпацыры дзеля прасвятлення галавы пасля дзённага тлуму і перадусяночнай. Былі яны совамі і працавалі звычайна ўсю ноч, ледзь не да світанку зімою і да белага дня ўлетку. Вітась азваўся адразу. Мы з табою адчуваем адно аднога на адлегласці, як пародзістыя сабакі. Я таксама кіраваў ужо да тэлефона, каб набраць твой нумар. Тады за скверыкам? За скверыкам. Вітась быў найлепшым слухачом Стаха, як і Стах ягоным. У гэтых сваіх шпацырах яны не толькі размаўлялі пра жыццё-быццё, але і пераказвалі адзін аднаму задуманыя сюжэты, шліфавалі іх у гутарках, развівалі, а часам і дамыслівалі разам. Не раз у думках Стах падзякаваў Богу, што звёў яго з удумлівым, тактоўным, заўсёды прыветным Вітасем. Хоць знешне былі яны зусім рознымі, Стах тыповы паляшук, а Вітась каржакаваты, белабрысы, сярэдні беларус, сэрцы іх біліся ў такт, і душы трымцелі і адгукаліся на адзін і той жа заклік аднолькава, таму Стах і не стаў утойваць ад Вітася нічога пра сваю нядаўнюю сустрэчу, быў упэўнены, зразумее і параіць, як самому сабе. Вітась выслухаў Стаха моўчкі, неяк затарможана спакойна, нават у хадзе трохі адстаючы, хоць звычайна ішлі яны крок у крок, бы салдаты на пляцы. За 3- ці 4-гадовае хаджэнне адчувалі адзін аднаго інстынктыўна, інтуітыўна і паварочвалі заўсёды разам, не згаворваючыся, а так між іншым у размове. «Як ты кажаш, выглядаў ён?» – перапытаў Вітась. Дужы, стараваты, падобны да яўрэя, прыбалтыйскі акцэнт. Чаму акцэнт? Для іх жа любая мова ці ўнушэнне не праблема, хіба дзеля паўнаты ўражання? Для іх. Ты ведаеш, мне ўсё роўна, хто гэта быў, і ўсё роўна адкуль, з раю, з пекла, з будучыні ці з мінулага. Мне важна іншае, вось каб табе зараз далі толькі тыдзень, адзін толькі тыдзень жыцця, як бы ты яго пражыў? Я думаю, што ў любым выпадку не стаў бы нешта па-буйному змяняць, жыў бы так, як дагэтуль. Няўжо не захацеў бы паспрабаваць тых радасцяў жыцця, якіх не каштаваў, якія адкладваў на потым, і вось гэтага потым не стала? Не ведаю, але адназначна не напіўся б і па курвах не пайшоў бы, жыў бы, як і раней, быццам нічога і не здарылася, быццам нічога і не ведаю. Не, все-таки улічваючы, што мажліва і сапраўды застаўся толькі тыдзень, пастараўся б дарабіць тыя справы, якія пачаў, дзеля якіх жыву. Ушчыльніў бы час, працаваў бы дзень і ноч, каб дапісаць пачатую аповесць. Ты ж ведаеш, я столькі хачу ў яе ўкласці.
Стах уздыхнуў з палёгкай. Гэтакі адказ ён уже знайшоў для сябе там, у майстэрні. Працаваць, дарабіць, закончыць сваю карціну. Геніяльную карціну, хацеў бы думаць ён, каб не вечны сумліў. Ён выдатна разумеў і, дарэчы, ніколькі не сумняваўся ў ісціне таго, што калі пішаш выбітную рэч, то і пісаць яе трэба адпаведна. У сэнсе брацца за пэндзаль толькі тады, калі жаданне працаваць непераадольнае, калі ўсё цела ажно трымціць не толькі ад гэтага жадання, але і ад упэўненасці, што менавіта цяпер ты можаш стварыць нешта незвычайнае, геніяльнае. І ніколі не падыходзіць да мальберта, калі дрэнны настрой, абыякавасць да ўсяго, лянота, бо яны перададуцца твору. Не трэба прымушаць сябе гвалтаваць. Як жа ты перадасі гармонію свету, калі няма гармоніі ў тваёй душы? Калі ж працуеш за салодай, задавальненнем, калі пішаш карціну, усведамляючы, верачы, будучы перакананым, што творыш рэч геніяльную, то твае думкі, энергетыка, біятокі, твая вера свядома альбо падсвядома перададуцца карціне, і яна потым будзе вылучаць іх, яна будзе гаварыць імі з гледачом, з наведнікам выставы, з аматарам ці прафесіяналам. Кожны штрышок, кожны мазок будзе сведчыць пра геніяльнасць творцы і ягонага твора. Гэтым і адрозніваецца праца генія, думаў Стах, ад працы проста майстра, падзёншчыка, размалёўшчыка. Гэта так, але ў сапраўднага геніяльнага майстра заўсёды ёсць адзін хіб, пра які нельга забыцца, які нельга схаваць далёка-далёка, які заўсёды пры ім, бо жыве ў ім. Гэта сумліў. Часам, праўда, ён сумліў спіць, аднак калі ўжо прачынаецца, дык любое ўсведамленне таго, што творыш ты рэч геніяльную, зжарэ ў хвілю ды яшчэ абліжацца. І каменя на камені не застанецца ад тваёй упэўненасці, і пераадолець гэты крызісны стан, не знішчыць зробленае, не запіць, не закінуць усё могуць толькі людзі моцныя. Вітась ведаў, што пісаў цяпер Стах карціну выключную. Ён бачыў накіды, ведаў задумкі, чытаў карціну пачатую і даведзеную да сённяшняга стану. Ён не бачыў хіба толькі тое новае, што дапісаў Стах увечары пасля вяртання з могілак, і яму хацелася падтрымаць сябра, які відавочна было заблытаўся ў сабе, ў сваіх думках, але як зрабіць гэта так, каб не пакрыўдзіць яго? Яны прайшлі колькі кварталаў моўчкі, замкнуўшыся ў сабе і не заўважаючы пекнасцяў соннага Менска, не прыкмячаючы ягонага начнога жыцця, што віравала ля кавярняў, ля прыпынкаў таксовак ды проста ля некаторых зацемненых пад'ездаў. Час ад часу да іх далятала то вуркатанне машыны, то смех ці ўскрык дзяўчыны, то проста гучны тупат ног. Але яны, звыклыя да гэтых гукаў, да такога тла іхніх шпацыраў, не бачылі і не чулі цяпер нічога. Стах ішоў і думаў, што яму пашанцавала з сябрам, як і з жонкай, не толькі ў жыццёвым, бытавым сэнсе, але і ў творчым. Разглядваючы карціну, сябар, здавалася, чытаў ягоныя думкі, а значыць, можна хоць для пачатку супакоіцца. Усё ў Стаха атрымлівалася гэтак, як ён і хацеў. А значыць, дамогся ён асноўнага, здолеў дакладна перадаць свае намеры палатну. Вітась неяк з месяц таму, толькі падышоўшы да карціны, прадэкламаваў Богдановича. Паглядзі, як усход разгараецца, колькі ў хмарках залётных агня. Хоць не было на карціне ні ўсходу, ні хмарак, там былі людзі, там былі фарбы, і людзі і фарбы змагаліся між сабою, як дабро змагаецца са злом. Карціна была сном не сном, явай не явай, як уласна і само жыццё. Аднак галоўнае, яна нібы выпраменьвала не безвыходнасць, якую насычаная, прасякнутая нашае сёння, а веру ў блізкую, лепшую, светлую будучыню, у перамогу дабра над злом, святла над цемрай на гэтай зямлі.
Тое казала ўся карціна, у якой, як і ў гісторыі, як і ў жыцці, дзе мы не ведаем ні пачатку, ні канца, перамяшаліся і мінулае, і сучаснасць, і будучыня, што вынікала з мінулага, як мінулае з будучыні. Зрабіць гэтакае можна хіба толькі ў жывапісе. Музыка альбо літаратура тут былі бяссільныя, бездапаможныя. Дык, кажаш, дапісаць пачатае, дарабіць недаробленае. Парушыў цішыню Стах. Гэта было б зразумела, гэта было б добра, калі б не адно сям'я. Ты думаў пра гэта? Бачыш, а я толькі пра тое і думаю. Я пакідаю сям'ю, жонку, дачку без будучыні. Я нічога не зрабіў, каб забяспечыць ім нармальнае жыццё. Без мяне? Кінь ты, я ўжо не рады, што падтрымаў гутарку. Хіба можна пра такое гаварыць усур'ёз? Па вялікім рахунку усе мы ходзім пад Богам, і кожную хвіліну ад нараджэння рызыкуем сваім жыццём, бо гэта адзінае, што ў нас ёсць нязменнае, неразменнае. Вось зараз можа спыніцца ля нас вунь той форт, з яго выскачыць малойчык з аўтаматам і так, дзеля смеху, наробіць у нас дзірачак. І ўсё, канец. Я ўжо не кажу пра банальную цагліну, а ты праз тыдзень. Кінь, не думай. Заснуў, понимаешь, на лаўцы, херню нейкую прысніў, а цяпер пакутуе. Вітась, відаць, пашкадаваў, што ўвязаўся ў гэтую размову, усур'ёз падтрымаў ад пачатку і цяпер захацеў перавесці яе на іншае, зразумелае, апраўданае, вытлумачальнае. Проста сон, мрое, трызненне ад стомы. Стах бачыў, як Вітась падбіраў словы, каб не пакрыўдзіць яго, як моршчыў свой вялікі лоб, як прымружыў вочы, ледзь немусова выціскаючы з сябе патрэбныя словы, як на Вітасевым носе збіраліся цесненька зморшчынкі. Вітась нават не стрымаўся і разгладзіў іх, нібы акуляры зняўшы. Яны прайшлі колькі крокаў моўчкі, і тады раптам Вітась спыніўся, правай рукою прыгладзіў валасы, прымяў на хвілю непаслухмяны чуб і пранікліва зірнуў на Стаха. Табе проста трэба адпачыць. Я і адпачываю. Забыцца, з'ехаць куды-небудзь. Я і хацеў, але цяпер не паеду. Заманаў, я і падтрымаў размову дзеля размовы, па-філасофску. Цікавая, думаю, тэма. Чалавек даведваецца, што праз тыдзень памрэ. Што рабіць, як жыць? Сюжэцік лепш не трэба. Прадай. Аднак Стах не хацеў пераводзіць размову на жарт, на лёгкую балбатню. Я ведаю, што рабіць. Настырна і цяпер ужо упэўнена прамовіў ён. Ты сур'ёзна? Сур'ёзней не бывае, і не глядзі на мяне так, быццам я з глуздоў з'ехаў. Я пры поўнай памяці, як і там, на могілках. Кажу табе, адпачні, а то і сапраўды ў дурдом, у навінкі патрапіш з такімі думкамі. І тады ўжо не ты пра сям'ю думаць будзеш, а яна пра цябе. На тым і развіталіся. Ранкам Стах першым чынам патэлефанаваў на працу, а працаваў ён у адным часопісе мастацкім рэдактарам і папрасіў на тыдзень адпачынак за свой кошт. Уладкаваўся ён у часопіс не так даўно, калі жыць стала зусім немагчыма. Сям'ю трэба карміць, апранаць хоць бы дачку, калі не жонку, а карцінамі на кавалак хлеба цяпер не заробіш. Ён было паспрабаваў, павесіў пару дзясяткаў не самых горшых сваіх працаў у 2 прыватных галерэях. І невялікія, здавалася б, кошты прызначыў, але ніводнай ягонай карціны так ніхто і не набыў. Сваіх багатых мецэнатаў, аматараў жывапісу мы пакуль не нажылі. Грошыкі новыя беларусы трацяць на рэстаранчыкі, начныя клубы ды казіно, а багатыя замежнікі мінаюць нашую незалежна-залежную краіну. Дзяржзаказу не стала, падзарабіць недзе ў калгасе ці на заводзе, малюючы наглядку, як некалі ў студэнцкія гады. Не падзаробіш, зачынілася гэтая лавачка, накрылася разам з сацыялістычным спаборніцтвам, кампартыяй і ўсёй ейнай ідэалогіяй.
Сапраўднае мастацтва, вядома, ніколі не было патрэбным грамадству, але ж не настолькі. Раней хоць выгляд рабілі, што разумеюць, і падтрымлівалі амаль усіх, апроч тых, хто быў у адкрытай апазіцыі тагачаснаму ладу. Такіх было няшмат, можна нават сказаць, у нас іх не было зусім. Рэдактар выслухаў просьбу Стаха і, пэўна, падумаў, што адпрошваецца ён за хваробы, бо сказаў: «Добра, выздаравлівай хутчэй і прыходзь, ёсць цікавая задумка наконт афармлення, а без цябе мы як без рук». Цяпер тыдзень у Стаха быў вольным, цалкам ягоным, і ён зачыніўся ў майстэрні пакоі, каб пісаць, каб працаваць, каб вылізаць карціну, каб паспець, каб... На апошнім каб і прыгадаў Стах, што сёння ўвечары прэзентацыя выставы Скідзевіча, даўняга ягонага знаёмага, калі не сказаць сябра, і падумаў, што вольнасць мастака заўсёды рэч умоўная і такая ж абстрактная, як творчасць некаторых авангардыстаў. Не пабыць на выставе Скідзевіча, нават збіраючыся паміраць, ён не мог. Жартам за чаркай ён некалі кінуў Скідзевічу, што на ягоную выставу прыйдзе жывым ці мёртвым, з таго ці па-за таго паралельна перпендыкулярнага свету. Што ж, пайду, вырашыў Стах. Не таму, што пакрыўдзіцца і не даруе, а таму, што пражыць гэты тыдзень трэба па магчымасці так, як звычайна. Быццам я нічога не ведаю, быццам нічога не здарыцца. Гэта будзе найлепш і для мяне, і для жонкі, і для ўсіх. Скідзевіч, нягледзячы на маладосць і зялёнасць, сяго таго ў творчасці паспеў дасягнуць, даплюнуць і пераплюнуць. Прынамсі, ягонае імя не толькі час ад часу з'яўлялася ў артыкулах, але і колькі разоў гучала ў дакладах. І не адно ў пераліку маладых, аднак ужо таленавітых. Ды без сувязі ў камерцыйным свеце гэта нічога не азначала б. Скідзевічу пашанцавала, ягоныя будатрадаўскія знаёмыя з менскага наргаса ў апошнія гады існавання камсамолу настваралі розных фірмаў і фірмачак, і грошы ў іх не пераводзіліся. Яны арганізавалі выставу ў самім палацы мастацтваў. Афіцыйную частку Стах прастаяў у куточку, дрэмлючы пасля бяссоннай ночы, а на фуршэце закаціў скандал. На самым пачатку, праўда, вывеў яго з сябе рэдактар часопіса, які, вядома ж, быў тут. «Дык вось як ты хварэеш!» – шапнуў ён, праходзячы міма. «Заўтра ў 10, каб быў у мяне!» Стах не стаў спрачацца, нешта даказваць, проста адышоўся да сцяны, да малапрыкметнага століка. Там ён, невядома з кім, паціху патроху напіўся ледзь не да адключкі, і з ім здарылася істэрыка. «Я хутка памру!» — крычаў ён на ўсю залу і чапляўся да нейкае прыгожае студэнтачкі акадэміі мастацтваў, якая яго ведала. «Я хачу цябе трахнуць! Маўчы! Мне нельга адмаўляць! Я хутка памру! Не адмаўляйся, лярва!» Сябры выцягнулі Стаха ў хол. Ён сядзеў там і плакаў, і шаптаў у роспачным запале: «Быдла, быдла, вакол адно быдла, абрыдла ўсё, забярыце мяне адсюль, не хачу жыць, абрыдла, быдла». У холе было сыра, холадна, дрохка, як у выцвярэзніку. Гарэлка хутка выйшла, выдыхалася і істэрыка. Стах сышоў з выставы ціха, непрыкметна, над не развітаўшыся са Скідзевічам. Суправаджаць яго ўзяўся даўні сябар, з якім, праўда, яны апошнім часам рэдка бачыліся, выкладчык філасофіі адной з менскіх ВНУ Сяржук Сырэц, знешне падобны да татарына, крыху вузкавокі і раскосы, скуласты, з драцянымі чорнымі валасамі.
Сяржук сям'і не меў, жыў у інтэрнаце, і таму некалі ледзь не штовечар Стах заседжваўся з ім на варыўні ў размовах да паўночы, аж покуль не ўстылі гэтыя пасядзелкі жонцы. Ішлі яны паўз Свіслач, вочы іх блукалі па сонным Менску, які прыгожа глядзеўся з набярэжнай, і размаўлялі, нібы ў працяг стахавых выкрыкаў пра тое, што народ і сапраўды быдла, якому трэба толькі добрая паша ды жорсткі пастух. Усіх людзей умоўна можна раздзяліць на дзве групы, казаў Сяржук. На людзей актыўных, якія вечна незадаволеныя сабою, сваім становішчам, жадаюць змяніць сваё жыццё, змяніць гэты свет, і тых, хто не задумваецца над жыццём, каго задавальняе тое, што ёсць, для каго страшная любая будучыня, страшная найперш сваёй невядомасцю. Падзел гэты можна зрабіць і больш простым. Свет дзеліцца на тых, хто лічыць, што ўсё лепшае наперадзе і імкнецца ісці наперад, і тых, хто лічыць, што ўсё лепшае ўжо ў мінулым і цягне назад. А Гумілёў, пасіянарыі? Стах патроху прыходзіў у сябе, і думкі сябравы падаліся яму знаёмымі з літаратуры. Так, казаў пра гэта таксама Артэга і Гассет, ды і шмат хто яшчэ. Я не прэтэндую на нешта новае, на адкрыццё, як і яны мусіць. Маркс, а следам і Ленін вунь падзялялі людзей на дзве катэгорыі, на два класы, прыгнятальнікаў і прыгнятаемых. І тут праўда ёсць, але калі без палітыкі, свет дзеліцца на тых, хто вядзе, і тых, хто паслухмяна альбо пад прымусам крочыць услед. Чаго не забываў Ленін, аднак і ён не ўлічыў, што вынікам працы высілкаў асобаў пасіянарыяў найчасцей карыстаецца быдла і асобаў як лішніх вынішчае. Дык вось бяда нашая сёння ў тым, што жадаючы волі для сябе, асобы, тыя, хто вядзе, яшчэ больш волі і правоў, дэмакратыя птамаць, далі быдлу, тым, каго вядуць, месца якога ў стойле. Быдла ж, адчуўшы волю, галаву падняло і само захацела за сабою весці. Паляцела, не разбіраючы дарогі, а куды быдла можа весці? Назад, толькі назад. Туды, дзе яно ўжо было, дзе памятае яно добрую ў ягоным разуменні, бо іншае яно не бачыла, пашу, якую, дарэчы, самой вытаптала. Таму я і разумею, чаму ты крычаў там у фае пра быдла, пра брыдла. Мне таксама карціць уцячы куды адсюль з'ехаць, хай жывуць тут як хочуць. Я проста моцна напіўся, і дзяўчына тая па-хамску сябе паводзіла, адмаўляла. Бачыш, не я па-хамску лез да яе, а яна адмаўляла. Вот табе і чалавек, адукаваны чалавек, інтэлігент. А ты кажаш пра быдла. Можа, і крычаў я нешта, але без далёкіх думак. Ты вось кажаш пра быдла, а я думаю пра нашых бацькоў. Думаю, разумею, што нічым яны з народа для нас не вылучаюцца, акрамя таго, што нашыя бацькі. Але ж не быдла яны, не быдла, быдла. Цяжка сабе ў гэтым прызнацца, аднак гэта так, і ў дадзеным выпадку я не лічу гэта абразай для іх. Я кажу свядома, са шкадаваннем, і па прынцыпе адмаўлення. Любое шкадаванне абраза і чаплянне ярлыкоў абраза атрымліваецца простае спачуванне ўсім нам, няшчасным нягеглым, і асобам, і быдлу, і бацькам, і дзецям. Можа і так, мне цяжка цяпер з табою спрачацца. А ці заўважыў ты, што калі сярод быдла з'яўляецца лідар, плоть ад плоці яго, дык розум яму найчасцей замяняе злосць, нахабства, напорыстасць, несумленнасць і гэтак далей. Злосць на ўсё і ўсіх, спачатку на асобаў, як на разумнейшых, а потым і на сваіх, на быдла. Ты бачыў, якія ў яго становяцца вочы, нібы крывёю наліваюцца, з якой злосцю невядома да каго, бо да ўсіх ён гаворыць. І ўсе, хто вакол яго, ворагі, ворагі. Страшна думаць пра будучыню, прыгадваючы падобных да яго папярэднікаў.
Стаху не трэба было тлумачыць, што з-за яго мае на ўвазе Сяржук. Так казалі цяпер ён, з націскам на гэтым слове, не называючы ні высокай пасады, ні імя ягонае, паказваючы тым самым сваё непрыманне гэтага чалавека і пагарду да таго, што ён робіць. І таму Стах адразу падхапіў новы паварот гаворкі. Якая там будучыня? Пра сёння думаць страшна, наогул думаць страшна, бо, гледзячы на яго, прыходзіць у галаву толькі адная пэўная думка. Няўжо ў цэлым краі не знойдзецца чалавека, які ахвяруе сабою дзеля іншых, дзеля таго, каб нешта змяніць? Не знойдзецца, не той край, прабач. Стагоддзямі выбівалася, вынішчалася тут усё, што асмельвалася супраціўляцца, таму цяпер гэтак бесцырымонна, ваяўніча, бессаромна, упэўнена і карыстаецца ён уладай і краінай, як паслухмянай бясслаўнай жанчынай, і быдла пляскае яму ў ладкі, ён цалкам адпавядае ягоным ідэалам. Але нельга быць такім жорсткім са сваёй роднай маці, нельга гэтак зневажаць свой родны край, яго гісторыю і мову, па ўсіх чалавечых і хрысціянскіх законах нельга. Усё на гэтым свеце ўлічваецца, нішто не праходзіць без следу, і пакаранне будзе, калі не ад людзей, дык ад Бога, і будзе бязлітасным, я спачуваю яму. Кінь ты, паспачувай лепш народу. Каб ён гэтак паспачуваў мне хоць раз, як я яму спачуваю, каб ён паспрабаваў зразумець мяне, як я яго разумею, я спрабую гаварыць з ім, а мне ў адказ, пачуўшы сваю родную мову, нацыяналіст, БНФовец, фашыст. Божа, якая цемра, якая безвыходнасць! Што і хто яшчэ трэба яму, каб зразумець, што так жыць нельга? Клін клінам выбіваюць, гэта, кажа, мудрасць народа, альбо, калі верыць табе, быдла. І я ўпэўнены, што выратаваць нас у рэшце рэшт зможа толькі падобны да яго лідар, жорсткі, рашучы, напорысты, але высокаадукаваны, высокакультурны, гэтакі прасвящённы манарх, а папросту інтэлігент-дыктатар, які свядома, а не інтуітыўна будзе казаць тое, што хоча чуць быдла, а рабіць, як і гэты, сваё, прычым неуласцівымі яму самому сродкамі, сілай, прымусам. Толькі да такога прыслухаецца быдла, такому паверыць, і толькі ён зможа вывесці яго з гэтага замкнутага кола, з гэтага хворага балота на сенакосныя лугі. І тады, калі харчу будзе дастаткова, мажліва, і быдлу будзе час задумацца над сваім жыццём. Так-то яно так. Вядома, не трэба недаацэньваць ролю асобы ў гісторыі, аднак найчасцей асобы гэткія толькі руйнуюць і вельмі рэдка нешта ствараюць. Наламаць дроваў асоба можа столькі, што потым у 10 не разбярэшся, прыкладаў сотні, у тым ліку і наш цяперашні. Але тым больш дарэмна ты ўскладаеш нейкія надзеі на быдла. Забудзь пра гэта. Па-першае, у быдла ніколі не будзе дастаткова харчу, па-другое, быдла ніколі не думала і думаць не будзе. Яно не дзеля таго створанае, яно можа хіба адчуваць і аддавацца пачуццям, якія і замяняюць яму розум. Больш за тое, бойся быдла, якое лічыць, што яно думае. Нездарма ў іншых дэмакратычных краінах уведзены розныя цэнзы, узроставы, адукацыйны, маёмасны, каб выключыць адкіды грамадства з ліку выбаршчыкаў, каб не ўплывалі яны сваёй тупой масай на вынікі выбараў, у якіх самі не арыентуюцца і вераць толькі таму, хто больш паабяцае. У нас жа даюць стагадоваму дзеду Базылю з інтэрната са старэлых бюлетэнь, ідзі, галасуй за сваю блізкую будучыню. Вось і нагаласавалі, птамаць. Што ты ўз'еўся на народ? Чым ён табе гэтак не дагадзіў? А то ты не ведаеш. Зрэшты, можа, я не на народ злуюся, а на самога сябе, на жыццё нашае, на тое, што вымушаны мы з табой займацца цяпер зусім не тым, ці не толькі тым, дзеля чаго на свет гэты прыйшлі, не тым, да чаго душы нашыя цягнуцца.
Вось ідём мы прыгожым местам, і замест таго, каб абмяркоўваць высокія творчыя праблемы, у аблоках лятаць, гаворым пра бруд, пра які гаварыць брыдка, агідна, пра палітыку. Гаворым, бо душа баліць. Заўваж, душы нашыя засмечаныя сёння, экалагічна забруджаныя палітыкай, а душы не палітыка трэба. Ёй трэба паспяваць бачыць прыгажосць свету, каб дзяліцца радасцю гэтай пікнаты з іншымі душамі. А мы пра палітыку, якая для нас, як, дарэчы, і для быдла, павінна заставацца па-за нашым жыццём, існаваць недзе паралельна. У яе свае куміры. Ніколі гэтага не было і не будзе. Нават у ідэале не мы дыктуем умовы грамадству, а яно нам. Адзінае, што мы, творцы, так бы мовіць, можам зрабіць, гэта паўплываць на агульны культурны ўзровень грамадства, і тое не адразу, а мажліва толькі праз пакаленні. Праз пакаленні. А жывем мы сёння, мы заўсёды жывем сёння. І не ўчора, і не заўтра. Вось прывыклі думаць, філосаф значыць летуценнік, чалавек не з гэтага свету. Няпраўда? Якраз мы і ведаем сапраўдны кошт жыцця і стараемся ўзяць ад яго напоўніцу і адпаведна аддаць яму ўсё, што маем, выпрацаваць свой патэнцыял максімальна. Бяда толькі ў тым, ды і не бяда нават, а выдаткі існавання, недарэчная недарэчнасць, што працуем мы, як зрэшты і вы, творцы, са словам, з фарбай, з гукам. Мы пераконваем, а не прымушаем, мы тлумачым, а не навязваем, як робяць гэта ідэолагі. Тыя ж, хто супраць нас, з намі не цырымоняцца, ледзь трохі не па-іхняму, турма, гулаг, расстрэл, фізічнае вынішчэнне. І плён карпатлівай працы доўгіх гадоў нейкі самадур можа выкарчаваць у адзін момант. Так, але іншага шляху ў нас няма, супраць лома няма прыёмаў, акрамя слова, якое западзе ў шчырую душу і прарасце. Прарасце! Я баюся толькі аднаго, што ў выніку ўсіх ягоных эксперыментаў у нашым краі можа праліцца кроў. Нявінная кроў, як плата за волю, што ўрэшце рэшт прыйдзе. Трэба быць гатовым да гэтага і зрабіць усё, каб на тваё месца прыйшло потым 2, 5, 10 такіх, як ты. І тады, рана ці позна, мы пераможам канчаткова. Герастраты ды падобныя яму часовыя, і яны ведаюць пра сваю часовасць, таму і лютуюць гэтак. Але агонь разбуральны дагарыць і патухне, і на месцы спаленага лесу вырасце новы. А на месцы спаленай хаты што вырасце? Ты не прыдзірайся, мажліва, маё параўнанне і кульгавае, але давай усё ж пакінем сабе надзею на лепшую будучыню. Дома ў ложку Стах прыгадаў гэтую размову з сябрам і падхапіўся, зачапіўшыся за адну думку. Мне ўсё роўна паміраць, дык чаму б не загінуць, падумаў ён. Загінуць прыгожа, у пакутах за родную зямлю, адысці дык з музыкай. І не аднаму, а з ім, разам. Аднак ён адразу адпрэчыў гэтую думку. Для таго, каб паспрабаваць ажыццявіць яе, трэба час, а якраз часу ў яго і не было. Засталося ўсяго 6 дзён. Усяго 6 дзён, які хопіць толькі на тое, каб дапісаць карціну. І ён усміхнуўся сабе скептычна, маўляў, апраўданняў заўсёды можна знайсці мільён, абы не зрабіць нешта. На тым, пэўна, і свет трымаецца. Калі не свет, дык улада пастуха над быдлам дакладна. Праца над карцінай, нягледзячы на сумлівы ды ваганні, пасоўвалася патроху наперад. Нават цяпер бачылася ўжо, што будзе гэта твор не зусім звычайны. На пачатку Стах думаў, што адбіваюцца ў ім толькі ягоныя задумкі, толькі стан ягонай душы, што бачыць ён у карціне тое, што сам хоча бачыць. Потым жа, калі жонка і сябар прачыталі ў намаляваным тое ж самае, ён упэўніўся, што памыляецца, што гэтак ёсць на сам справе.
Больш за тое ён заўважыў, што атрымліваецца ў яго нібыта карціна барометр, карціна люстэрка, у якім нейкім чынам адбіваецца тое, што адбываецца цяпер у краіне. Мажліва, і не адбіваецца, але чалавек, які глядзіць на яе, знаходзіць у ёй фарбы сугучныя сённяшняму дню, агульнаму настрою. Нават не знаходзіць, а карціна сама перадае, падказвае, дыктуе яму гэты настрой. Фарбы яе то цямнелі, то святлелі, нібы ў залежнасці ад таго, якое палітычнае ці сацыяльнае надвор'е было на вуліцы. Цяпер перамагала зло, набліжаўся вечар, надыходзіла восень, і карціна цямнела, чарнела, колькі б Стах не высвятляў яе. Толькі праз паўгода працы ён зразумеў гэта і кінуў выцягваць пацямненні яркімі фарбамі, а ўсю ўвагу скіраваў на вымалёўку персанажаў, якімі карціна была густа населеная. Гэтак як карціны Босха альбо яшчэ больш дакладна Філонава. Ці не, цяпер, калі гушчыня, чарната фарбаў пераважала, была наймацнейшаю, хутчэй нагадвала яна некаторыя карціны Полака, на якіх фарбы проста разлітыя плямамі. Асабліва крыху здалёк, калі асобныя фігуркі, будынкі, дрэвы зліваліся, ядналіся між сабою, і часам нават уся карціна здавалася адною суцэльнаю цёмнаю плямай, і не заўважаліся адразу ні сінія, ні чырвоныя, ні зялёныя, ні іншыя яркія колеры, з якіх яна складалася. Аднак варта было ўгледзецца ў карціну, як яна пачынала загарацца, высвятляцца, ажываць, аж да таго, што ярка-зялёныя, ярка-сінія, ярка-чырвоныя колеры пачыналі сляпіць вочы. Адсюль і словы тыя сябравы: «Паглядзі, як усход разгараецца». Карціна давала гледачу надзею на лепшую будучыню, што спее ў змрочным сёння, і не проста надзею, а ўпэўненасць, што гэтак будзе, што інакш не бывае, што наогул будучыня светлая. Стаху, аднак, не падабалася такая барометравасць і прарочасць карціны. Напачатку лічыў ён гэта недасягненнем сваім, а ледзь не асноўнымі хібамі твора. Праўда, потым высвятляць карціну ён перастаў яшчэ і таму, што падумаў, любы творца можа памыляцца і часам разам з памыямі дзіцё выплюхнуць. Але чым менш заставалася да таго дня, тым большыя сумлівы ахоплівалі Стаха, і калі б ён не ведаў, што здарыцца з ім праз колькі дзён, ён альбо кінуў бы пісаць карціну, альбо знішчыў бы яе. Паколькі ж ён быў упэўнены, што гэта апошняя ягоная работа, то змяняць нічога не стаў. Перарабіць яе ён ужо не паспее, можа толькі сцяўшы зубы дарабіць, толькі дарабіць. Так, змагаючыся найперш самім сабою, і працаваў Стах, а вечарамі яны з Вітасем, не здраджваючы звыцы, прагульваліся па заціхлым горадзе. Праўда, пра тое, што хутка Стаха не стане, больш не гаварылі. Наклалі на гэтую тэму табу. Стах ужо змірыўся з тым, а Вітась проста забыў да пары да часу, таму гутаркі былі звычайныя. «Штодзень на працу я іду праз пляц Перамогі», – казаў Вітась, «і часта сустракаю там вядомых пісьменнікаў, мастакоў, акцёраў, дык вось што найперш кідаецца ў вочы, тыя, хто лічыцца элітай грамадства, апрануты сёння горш за ўсіх, не толькі старэйшыя, але і маладыя даношваюць даўно нямодныя, абшарпаныя рэчы. Мала таго, што праца нашая творчая нікому не трэба, што ганарары мізэрныя, дык яшчэ і па службе плоцяць такія капейкі, якіх на элементарнае пракармленне не хапае. Гэта проста здзек з нас тых, хто пры ўладзе», – падтрымліваў размову Стах. Маўляў, вы хацелі волі, дэмакратыі, вы больш за ўсіх крычалі пра сацыяльную несправядлівасць, пра рынак, дык наце вам рынак і справядлівасць, кінулі як сабачанята ў сляпых, выплываеце самі. А калі гэта сфера культуры выплывала сама, сапраўднаму мастаку не проста воля патрэбная, яму патрэбная падтрымка, разуменне, патрэбны мецэнат, апякун.
Высокаадукаваны, свядомы, расейскі жывапіс усяго 19 стагоддзя таму доказ. Не было б Дзямідава, не было б Брулова, не было б Трацякова ды іншых, не было б росквіту жывапісу напрыканцы 19 на пачатку 20 стагоддзя, і не толькі ў Расіі. Французскія імпрэсіяністы выжылі і працавалі толькі дзякуючы заказам расейскіх мецэнатаў. Любімы твой Маціс, можна сказаць, і стаў Мацісам, дзякуючы Шчукіну. Зрэшты, хто б цяпер прыгадываў Шчукіна ды Дзямідава, калі б не Маціс ды Брулоў. Але я не пра тое. Такая, як сёння, воля, свабода. Трэба толькі графаманам ды прахадзімцам. Паглядзі, чые кнігі выходзяць цяпер, хто за мяжу з выставамі ездзіць. Далёкія ад мастацтва людзі, але прабіўныя, з сувязямі і без сумлення. Яны гатовыя перад спонсарамі на каленях поўзаць, абы свайго дабіцца. І поўзаюць, але тым не сябе прыніжаюць. Ім гэта да аднаго месца, а нас, бо па іх і нас мераюць, і нас за людзей не лічаць. Адно радуе, як гэта не парадаксальна, беларускае мастацтва патроху, нарэшце, становіцца элітарным у нашай дзяржаве. Гэта раней таго, хто размаўляў па-беларуску, адразу залічвалі ў калхознікі. Сёння настаяшчыя калхознікі першымі на трасянку пераходзяць, а па-беларуску размаўляе сапраўдная эліта нацыі. І вельмі добра, што ідзе да нас зараз шмат моладзі, выхаванай не на савецка-сацыялістычным рэалізме, а на лепшых еўрапейскіх узорах. І сама моладзь беларускамоўная імкнецца ствараць нешта новае, мадэрновае, тое, што ўліваецца цалкам у кантэкст еўрапейскай культуры. Праўда, пра гэта мала хто з людзей простых, паспалітых ведае, бо прапаганды ніякай няма, і існуе рух гэты, нібы паралельны свет. З аднаго боку расейская мас-культура, якая на слыху, з другога новая нялапатная Беларусь, з якою не сорамна паказацца ў Еўропе, і мы пакажамся. Яшчэ адзін штрышок, падхопліваў Стахаву думку Вітась. Да беларускамоўнай элітарнай моладзі пачынае цягнуцца і тое лепшае, што ёсць сярод расейскамоўнага асяродка. Раней яны з'язджалі ў Маскву, ў Піцер, цяперака застаюцца тут і альбо папаўняюць шэрыя шэрагі расейскіх шавіністаў ды сабораўцаў папугаяў, альбо далучаюцца да нашай моладзі. Тое, што працаваць нам зараз даводзіцца ў сваім краі, на зямлі бацькоў, амаль у падполлі, іх яшчэ больш прыцягвае, дадае шарму, андэграунд па-беларуску, не ў сэнсе мовы, а ў сэнсе культуры, палітычнай сітуацыі ды адносінаў уладаў. У гэтым на сёння я бачу перадумовы вытокі будучай перамогі беларушчыны на Беларусі. На гэты раз адраджэнне Беларусі пачнецца не з вёскі, а з горада, бо вёска свой патэнцыял ужо вычарпала, а ў горада ён невычэрпны. Нічога, вось прыйдзе новы амудры лідар, і ўсё стане на свае месцы. Прыйдзе, але ж прыйдзе заўтра альбо паслязаўтра, а нам з табою сёння жыць і паміраць. Горка прамовіў Стах, прыгадаўшы размову з Сержуком і свае думкі наконт адыходу дык з музыкай. Ды што нам пра сябе думаць? Сказаў Вітась, нібы забыў, што Стаху праз дзень другі паміраць. Змену трэба рыхтаваць, працаваць на будучыню і быць гатовымі ў пэўны момант не прахаўкаць шанец, як было гэта колькі гадоў таму. Нам з табою толькі крыху за 30, а мы ўжо крылы апусцілі, а мы ўжо змірыліся з тым, што ёсць, а мы ўжо гатовыя хоць 100 гадоў чакаць, пакуль прыйдзе новы амудры і выцягне нас з дрыгвы, чакаць новага шансу. Не змагацца, не набліжаць яго, а заўваж чакаць. І што мы вычакаем? Я цяпер гатовы пагадзіцца з Сержуком Сырцом, які казаў, што за ўсё, у тым ліку за волю, а тым больш за мажлівасць будаваць сваё, незалежнае ад суседзяў жыццё, трэба плаціць, і плаціць крывёю, бо іншай платы неба не прымае. Раней ці пазней, але кожны з 200 народаў, што маюць сваю дзяржаўнасць, плату гэткую аддаў.
Справа цяпер за намі. Гэта не абавязкова можа быць смерць тысячаў, мільёнаў людзей. Гэта можа быць смерць толькі аднаго чалавека, але яна ўскалыхне мільёны, дзеля якіх ён загіне, і яны ўспрымуць яе як сваю. Прыгожа, прыгожа ты малюеш, не стрымаўся Вітась. Але гэта ў ідэале, а ў сённяшнім канкрэтным жыцці я іншага шляху, акрамя паступовай, крок за крокам, мэтанакіраванай, выхаваўчай, прапагандысцкай працы не бачу. Розныя часы былі ў гісторыі, на нашую долю выпаў змрок. Што ж, паспрабуем крыху асвятліць яго, але не паходняй са свайго цела, а паходняй сэрца і душы. На Стаха зноў наплылі думкі пра тое, што яму давядзецца пакінуць гэты свет, гэтае жыццё, так нічога і не зрабіўшы. Ах, каб быў час, падумаў ён. Каб быў час, ён бы больш не сядзеў, склаўшы рукі. Паходня з цела гучыць прыгожа, але гэта не той шлях, хоць і дапамагаў ён у крытычныя моманты некаторым народам, тым жа чэхам. Стах ішоў і амаль не слухаў разважанні Вітася пра тое, што ва ўсе часы пры любых уладах сапраўдныя творцы былі ў апазіцыі да іх і таму жылі ў галечы і голадзе, калі не адносна іншых, дык адносна сваіх заслугаў перад грамадствам дакладна. Пра тое, што пашанцавала ім са Стахам на жонак, якія разумеюць іх і не гоняць зарабляць на хлеб і адзежыну камерцыяй, як іншыя, і церпяць іх усяночныя, якія не даюць у сям'ю цяпер ні капейкі і наўрад ці дадуць нешта ў бліжэйшай будучыні. Нядзеля, у якую ўвечары Стаху трэба будзе ісці на могілкі, набліжалася, здавалася, якраз так, як і неабходна было. Ні хутка, ні марудна. Карціна была ўжо амаль скончанаю. Вось толькі могілкі чамусьці ў Стаха не выходзілі так, як хацелася, асабліва той куточак, дзе была ягоная магіла. У пятніцу ўвечары Стах вырашыў пайсці ў скверык з надзеяй убачыць там яе зноў, ці хоць бы знайсці тое месца, дзе павінна яна быць. Узяў з сабою насоўку з пяском, жменю якога зачарпнуў тады са сваёй магілы, каб цяперака па ім зарыентавацца пры патрэбе. На той самай лаўцы ён прасядзеў больш за гадзіну, пакуль не сцямнела, аднак нічога ў скверыку не змянілася, тыя ж сабакаводы, тыя ж маладыя маці з дзецьмі ў вазках вакол, і ніякіх могілак нават у мроеве, нават бакавым зрокам не відаць. Стах прыблізна ведаў, дзе знаходзіцца бачаная ім ягоная магіла, але там рос клён, тоўсты і стары, як і ўсе дрэвы ў скверыку. Пад шапаткім лёгкім лісцем каля яго чарнела звычайная зямля, а не жоўты пясочак, які быў у хусцінцы Стаха. Ён наогул не разумеў цяпер, дзе мог набраць гэтага пяску ў скверыку ў той вечар, бо свежых раскопаў паблізу нідзе не было відаць. І гэты пясок ніадкуль зноў і зноў пацвярджаў тое, што сустрэча з незнаёмцам была на яве, а не ў сне. Стах сядзеў і думаў, а як бы ён жыў, калі б даўно ведаў дзень сваёй смерці. Што змяніў бы ў жыцці, што не, прыгадаў маленства, гайдараўскую казку пра чароўны гарачы камень, якая яго ўразіла некалі. І сугучна ёй падумаў, што, пэўна, таксама нічога не змяніў бы ў сваім жыцці, калі б выдалася такая мажлівасць. Чаму? Ды таму, што не толькі ён, а і ўсе людзі ад пачатку ведаюць, што памруць рана ці позна, заўтра ці праз 100 гадоў. Дык чаму ж яны не жывуць так, каб не шкадаваць потым пра бязмэты пражытыя гады, пра няздзейсненыя мары і задумы, пра памылкі і грахі? Чаму рэлігія не акцэнтуе ўвагу на гэтым, а ўсё больш пра рай ды пекла? Выбар небагаты.
Паколькі нам не дадзена ведаць, калі прыйдзе наш апошні дзень на зямлі, але мы ведаем, што ён абавязкова прыйдзе, што ім можа стаць нават наш заўтрашні дзень. Дык чаму ж мы не рыхтуемся да таго, чаму ж мы не жывем кожны новы дзень, як апошні? Думаў Стах і сам сабе пярэчыў. А можа, гэтае няведанне, гэты самападман і ёсць найвышэйшая справядлівасць, найбольшае шчасце для людзей. Час ішоў, скверык заставаўся скверыкам, не змяняўся. Стаху ён падабаўся якраз такім, ціхім, вечаровым. Ён здаваўся цяпер утульным, нейкім сваім, дамашнім. Мінчукі, што жывуць паблізу яго на былой нямецкай слабодцы, дзе і цяпер вуліцы маюць, хай і падсучасненыя бальшавікамі, рэвалюцыянізаваныя, але нямецкія назвы, Розы Люксембург, Карла Ліпкнехта, Клары Цэткін ды іншых, любяць яго сціплую прыгажосць, а ён адказвае дабрынёю на дабрыню, дабрынёю на зло, і, пэўна, з-за гэтае светлае аўры яго ніхто і не падазрае, што некалі тут былі могілкі, былі некалі, і Стах бачыў іх, бачыў. Але сёння скверык так і застаўся скверыкам, стаіўшы сваю таямніцу ў сабе. Урэшце Стах перапыніў трывожныя думкі, вярнуўся ў жыццё і, высыпаўшы жоўты пясочак з хусцінкі пад лаўку, пайшоў са скверыка дамоў. Як і мінулы раз, горад яшчэ жыў, не драмаў нават. На прыпынку, паўз які Стаху трэба было ісці, гучна гаманілі трое мужчынаў. Не гаманілі, а зацята спрачаліся, зразумеў Стах, калі падышоў бліжэй. Ён толькі зараз заўважыў іншых чакальнікаў аўтобуса, што збіліся ў напружаны гурт на другім краі пляцоўкі за невялікай паветкай. Вопытнаму воку адразу было відаць, што між трох мужчынаў наспявае бойка. Ужо можна было разабраць асобныя словы, і Стах прыслухаўся. «Харе, хлопцы, харе, я ж нічога», — казаў высокі хударлявы мужчына. «Беларус», — падумаў пра яго Стах, зірнуўшы на двух іншых, невысокіх і чарнявых, па ўсім азербайджанцаў. «Харе!» — перакрывіў адзін з іх беларуса. «Бей его, Али, бей!» І першым каленам ударыў беларуса ў пахвіну. Мужчына застагнаў, сагнуўся напалам, схапіўся рукамі за балючае месца, азербайджанцы наляцелі на яго, павалілі і сталі біць нагамі, цаляючы ў твар. Заверашчалі жанчыны, азербайджанцы, нібы спалохаўшыся шуму, крыку, кінулі біць мужчыну і адышліся, нешта па-свойму гергечучы крыху ў бок. Мужчына падняўся, выцер крысом кашулі кроў і бруд з твару, дастаў насоўку, прыклаў да разбітых крывавячых вуснаў і сказаў, звяртаючыся да ўсіх: «Что ж вы стоите, белорусы? Двое черножопых бьют меня ни за что, и никто не заступится? Понаехали, суки, сюды и хочут свои воўчыя законы установить, а олени на таго нарваліся. Я покажу вам, кто тут гаспадар». І кінуўся да азербайджанцаў. Тыя зноў павалілі яго на зямлю, аднак гэтым разам не так удала. Падаючы, ён учапіўся ў валі і пацягнуў за сабою. Яны качаліся па зямлі, а другі азербайджанец бегаў вакол, і як толькі беларус аказваўся зверху, па-жаночы кідаўся да яго і біў, хапаўся за вушы, валасы і рваў іх са злом, аж пена з рота ляцела. Людзі на прыпынку з затоеным жахам назіралі за бойкай, маўчалі жанчыны. Не было бачна, і каб нехта з мужчынаў і хлопцаў, што стаялі тут, адгукнуўся на заклік і гатовы быў кінуцца на дапамогу свайму. І тады Стах не ўцярпеў. У любы іншы час ён, пэўна, моўчкі прайшоў бы міма, хай таўкуцца п'яніцы, супакоіў бы сябе, бо куды яму, слабаку худому, лезці ў бойку? А тут ці не таму, што развітаўся ўжо са сваім жыццём, што не баяўся за яго, не вытрываў і рвануўся да азербайджанца з крыкам: «Адыдзі, падла!» Азербайджанец, які не чакаў такога павароту, пачаў адступаць назад маленькімі крокамі, гледзячы дзіка расплюшчанымі чорнымі гузікамі вачэй проста ў вочы Стаху.
Стах убачыў, як шырока раскрываюцца ад частага і глыбокага дыхання яго ноздры, як сціскаюцца ў злосці тонкія вусны, як напялася тоўстая мускулістая шыя. Убачыў няголеныя, нібы брудныя пашчэнкі і брудны каўнер кашулі, і стаў гэты чужы чалавек яму яшчэ больш агідным. Стах прыдушыў сабе пачуццё шкадавання, што расло ў ім да гэтага чалавека, вымушанага ехаць за 3-9 земляў шукаць шчасця, сцяў пальцы ў кулакі, і ў вісках затахкалі малаточкі сэрца. У ім прачнуўся даўно з дзяцінства нетрывожаны інстынкт воя абаронцы. Ён і не заўважыў, як Алі вызваліўся ад таго мужчыны і стаў падкрадацца ззаду. Стах ні разу не паспеў не тое, каб ударыць, а нават замахнуцца на чалавека, які стаў яму ворагам, як Алі схапіў яго з-за спіны за шыю і паваліў. Ачуўся Стах ужо на асфальце з прыстаўленым да горла лязом нажа, холодным, колюча-вострым, страшным. «Что, тоже захотел крови нашей?» Запыхано прошептал близко на вухо Али. «Так мы твою посмотрим». «Конец», — подумаў Стах. «Вось як яно бывае, так проста ўсё, як і не жыў». Але тут пачуліся кароткія рэзкія свісткі і тупат ног. Нехта, мусіць, збегаў у недалёкую міліцэйскую школу і паклікаў дзяжурных. «Живи!» — хутенько промовил Али. «Но помни, мы пришли к вам надолго, будем встретимся». Адпіхнуў, як нежывога ад сябе Стаха і кінуўся наўцёкі. Потым ужо Стах нават пашкадаваў, што з'явілася тая міліцыя, бо складанне пратакола ў аддзяленні, апытанне сведак, высвятленне асобаў пацярпелых, Стаха і мужчыны, які на шчасце быў цвярозым, заняло амаль 3 гадзіны, чорных жа і след прастыў. І відаць было, што робяць усё міліцыянты дзеля прыліку, бо шукаць азербайджанцаў ніхто не будзе, толькі на аддзеле павісне яшчэ адна нераскрытая справа. Таму, ў рэшце рэшт, уся злосць дзяжурнага сяржанціка скіравалася на Стаха і збітага мужчыну, быццам яны ва ўсім былі вінаватыя. Лезеце абы куды, прыгод шукаеце на сваю. Словам, час, такі каштоўны цяпер для Стаха час, некалькі гадзінаў, быў страчаны незваротна. Добра яшчэ, што ісці ад міліцэйскага пастарунка дадому было блізка, бо адпусцілі іх далёка за поўнач. Мужчына вінавата паціснуў Стаху руку, уздыхнуў цяжка і пайшоў. Калі б не пратакол, Стах не ведаў бы нават, як яго завуць. Усхваляваная жонка сустрэла Стаха на парозе. «Дзе ты так доўга быў, хоць бы патэлефанаваў? Я з Вітасем гаварыла, ён дома, таксама спалохаўся за цябе. Тэлефануй, чакае, а я наварыўню, падагрэю паесці і адтуль пачую, што было, дзе быў». Стах набраў нумар Вітася. «Жывы, курылка!» — адгукнуўся той адразу. «А то напалохаў мяне сваёй магілаю, дык я не ведаў, што і думаць. Ледзь жонцы тваёй не набалбатаў, абы чаго з нецейкі. Ну, расказвай». Стах коротка, урыўкамі, каб хутчэй, ды каб не вярэдзіць душу, распавёў пра бойку на прыпынку, пра прыём у міліцыі. «Ты заўсёды ўлезеш, куды не трэба!» — крыкнула жонка з варыўні. «Так ужо і лез я куды. Добра ўсё, што добра заканчваецца», — рэзюмаваў Вітась. «Ну, дык я думаю, сёння не гуляем». Не дагуляў пасля такіх гуляў. Ды і праца стаіць, але, прабач, не да жартаў мне цяпер, таму і не ўрубіўся адразу, якія гулі ў 2 гадзіны ночы. Тады да заўтра, да сёння. Стах яшчэ працаваў, не клаўся спаць, хоць і развіднела даўно, калі пачуўся званок у дзверы. Прыехала сястра, па дарозе з Ліды ў Жлобін абмінуць у сталіцы брата грэх. Стах быў страшэнна рады гэтай сустрэчы. Усю раніцу яны прасядзелі на варыўні то за кубачкам кавы, то за шклянкаю гарбаты.
Засмучаны Стах быў толькі адным. Увесь тыдзень ён мітусіўся, нешта рабіў, збіраўся паміраць, а пра маці і бацьку так ні разу і не прыгадаў. Якія мы людзі ўсё ж эгаісты, не пра ўсіх, а пра сябе падумаў Стах. Замыкаемся ў сваім цесненькім свеце і пра блізкіх прыгадваем толькі тады, калі яны самі нагадваюць пра сваё існаванне. Танненькае ж і дробязнае, але сваё засцілае нам вочы, і мы не бачым за ім нічога, апроч саміх сябе. Забыўся ён, зусім забыўся пра бацькоў, пра тую далёкую палескую вёсачку, дзе нарадзіўся і дзе цяпер жывуць бацькі. Хварэюць, кажа сястра, вядома, гады лятуць. Быў бы час, падумаў Стах, кінуў бы ўсё і сёння ж паляцеў да іх. Быў бы час, але часу заставалася ўсё менш і менш. Сястры таксама было не да гасцявання. Дома з малымі дзецьмі застаўся муж, і яна відавочна хвалявалася. За ранак некалькі разоў у размове ўспомніла яго, як там мой Вася. А 12-й Стах павёз сястру на вакзал, пасадзіў на цягнік, выйшаў з тунэля і не паспеў нават агледзецца, як да яго падскочыла цыганка. «Дай, красавец, руку, пагадаю, усю праўду скажу». Стах механічна, абыякава працягнуў ёй руку. Пасля нервовага вечара, бяссоннай ночы і турботнай раніцы быў ён нібы ў трансе, у нейкай прастрацыі. І таму, як сказаў бы сырэц, перастаў адэкватна рэагаваць на навакольнае жыццё. Цыганка, шырокая ў клубах, тлустая, ажно бліскучая баба, схапіла руку, зірнула ў яе і адразу пачала гаварыць, што жыць будзе маладой доўга і шчасліва. Стах пачуў гэтыя словы і крыва усміхнуўся. Адзін ён ведаў, што заўтра памрэ. Груба, рэзка вырваў руку ў цыганкі і, не слухаючы ейныя выкрыкі ды маты ўслед, пайшоў да прыпынка. Да наступнай апошняй раніцы Стах праседзеў каля карціны. Нічога не маляваў, не дамалёўваў, не падмалёўваў, застыў у думках. Вядома, калі быў час, ён многае змяніў бы ў ёй, нават не змяніў бы, а перапісаў нанова. Каб узмацніць, каб удакладніць, ён цяпер яскрава бачыў хібы карціны, ён бачыў толькі іх, і ён ведаў, як іх пазбавіцца. І чым больш ён узіраўся ў гэтыя постаці і твары, у гэтыя дамы і дрэвы, тым больш яму не падабалася тое, што ён зрабіў. Першапачатковая назва карціны была «Зыход», але цяпер ён лічыў, што атрымаўся ў яго не зыход, а нешта іншае. Бо зыход — гэта заўсёды боль, гэта нервы, гэта разрыў па-жывому, гэта крык, гэта трывога, гэта немагчымасць штосьці змяніць, гэта безнадзейнасць. Зыход рэдка пакідае спадзеў, дае супакой, больш дакладна ніколі не пакідае і не дае. Карціна ж пры ўсёй сваёй змрочнасці дыхала такою надзеяй, выпраменьвала такую дабрыню і спакой, такую упэўненасць, што будучыня ў нас не проста ёсць, яна светлая і шчасная, што назваць карціну трэба было неяк інакш. Скажем так, без прэтэнзіяў на арыгінальнасць, супакой ці лепш чаканне. У гэтым слове ёсць і трывога, і надзея, і прадчуванне, як у карціне. Ды па сутнасці і сапраўды усё нашае жыццё чаканне, у кожнага сваё чаканне, якое, падкажа карціна, скончыцца добра, слаўна. Ці не, можа скарыстаць дзеля назвы нейкае моднае слоўка тыпу ілюзія альбо настальгія, у якім так, дарэчы, пераклікаецца і мінулае, і сучаснасць, і будучыня. Ці шызануць нечым абстрактна-авангардна адцягнута незразумелым, жыць ведаючы, альбо шчасце быць, ці лепш акрайчык і апошняе К перакрэсліць і паверх яго надпісаць і нескладовае.
Урэшце Стах спыніўся на назве «Чаканне». Пры дзённым асвятленні ён яшчэ раз агледзеў сваё чаканне, сёе-тое адным-двума ўзмахамі мазкамі, лёгкімі, амаль непрыкметнымі дадаў, выправіў тое, што не падабалася, хірургічна дакладна, быццам ягонай рукою вадзіла боская рука. Увечары пакрыў карціну лакам, падумаў, што файную раму ёй падбярэ і жонка. Склаў акуратна пэндзлі, фарбы, прыбраў у майстэрні, не таму, што надта любіў парадак, а проста да сустрэчы яшчэ заставаўся час, і сядзець, склаўшы рукі, было невыносна. Хацеў напісаць нейкую цыдулку жонцы, ды перадумаў. Што пісаць, развітвацца з жыццём, прасіць прабачэння, паказаць сваё геройства? Ведаў пра смерць і свядома ішоў на сустрэчу з ёю. Смешна, цынічна. Вечарэла, сонца хавалася за дамамі і дрэвамі, калі Стах выйшаў з дому. Крочыў няспешна, павольна, проста ў скверык і думаў: дзіўная рэч, вось іду я паміраць. Іду, як ні ў чым не бывала, як на звычайны шпацыр, але ж на смерць, сам. Як на плаху, як да непазбежнага, як пад прымусам, бязвольна, нават не паспрабаваўшы нешта змяніць. Іду, нібы жывёліна бяздумная, неразумная, як загіпнатызаваны, як запраграмаваны, як зомбі. Параўнанні накручваліся ў ягонай галаве, але яны не ўзрушвалі, не ўзбуджалі яго, не здымалі тло абыякавасці, што межавала з упэўненасцю: нічога не здарыцца, усё застанецца па-старому. Чалавек нават у самых безвыходных сітуацыях бывае чапляецца за саламіну надзеі і выплывае. Стах не думаў пра гэта, ён раптам падумаў пра іншае. Як гэта так? Выпадкова сустрэў нейкага чалавека і адразу паверыў яму, паверыў нейкаму пяску ў кішэні, нейкім байкам пра аўтобус і ні разу за ўвесь тыдзень усур'ёз не засумняваўся ў тым, што прадказанае незнаёмцам збудзецца сёння, цяпер, праз колькі дзясяткаў хвілінаў, паверыў і ўсё. Стах ішоў і разважаў спакойна, не таму, што змірыўся і здаўся, няхай будзе, што будзе, і не таму, што быў моцна стомлены і нявыспаны, і не таму, што прадчуванне блізкасці смерці ў яго не было, не жыло ні ў душы, ні ў сэрцы. Спакойна яму было найперш ад таго, што скончыў ён нарэшце працу, якой аддаў паўгода жыцця. Дзіўна, але цяпер здалёк ён быў задаволены сабою, задаволены зробленым і ўпершыню, бадай, мог сказаць сабе: ай ды Стах, ай ды малайчына. Ён ведаў, ён бачыў, ён разумеў, што пры ўсіх сумлівах твор атрымаўся выключны, не падобны ні на адзін з тых, што захоўваюцца зараз у музеях ды прыватных зборах, калі не свету, дык Еўропы дакладна. Стома, разняволенасць, абыякавасць, супакой. І толькі там, недзе глыбока, пачынала ўжо нараджацца і мацнець думка: а колькі б мог ён зрабіць яшчэ ў гэтай пасутнасці адкрытай ім манеры, калі б быў у яго час, калі б было ў яго жыццё, якім бы даражыў ён цяпер зусім па-іншаму. Бо ішоў ён усё-ткі на смерць, дакладней, па смерць, толькі думка тая зноў успыхнула без шкадавання, а так, як бы між іншым. Стах прыйшоў у скверык, сеў на тую самую лаўку, нічога вакол не змянілася, тыя ж сабакі з іх гаспадарамі, тыя ж сімпатычныя маці з імпартнымі вазкамі. Дрэвы зусім аблыселі і пакрылі зямлю пад сабою тоўстаю трапяткою яшчэ коўдраю лісця.
а ў астатнім быццам і не было гэтага такога доўгага і такога кароткага тыдня, які ўспамінаўся тлумна, сцята, нібы адзін бясконцы дзень. Стах не памятаў нават, быў у гэтыя дні дождж, ці ўвесь тыдзень свяціла сонца, сонца запозненага бабінага лета. Цямнела хутка, цені зліваліся ў шэра-бэзавы паўзмрок, які падсвечваўся знізу жаўцінёю лісця. Прыгожа. Незнаёмец, той самы каржакаваты, моцны яшчэ мужчына, з'явіўся хвілінаў праз 10 з таго боку, з якога Стах яго не чакаў. «Можна прысесці каля вас, малады чалавек?» — спытаў ён і сеў побач. Лаўка скрыпнула пад ім, прымяты плашч зашамацеў. Што, не чакалі? Стах падумаў, што і сапраўды ў іншага ад такога раптоўнага ўзнікнення мог бы і сардэчны прыступ здарыцца. Ён жа быў цяпер спакойны, суперспакойны і абыякавы да сваёй будучыні, таму нават не схамянуўся, не скалануўся. «Чаму ж? Чакаў?» — адказаў Стах ціха, апатычна, але з гэтымі першымі словамі нібы жыццё да яго вярнулася, з'явіўся нейкі мандраж, і вусны, здаецца, задрыжэлі ў хваляванні. «Ну як праца? Бачыў, дарабілі. Цудоўна, цудоўна. Не думаў я, не спадзяваўся шчыра прызнацца, што ўсё закончыцца гэтак добра, што ўсе нашыя ўмовы будуць выкананыя». «Якія ўмовы? Мы ж, здаецца, ні пра што не дамаўляліся, апроч таго, што сёння я прыйду сюды. І то гэта была не ўмова, а хутчэй просьба-загад. Гэта я так, пра сваё». Стах чамусьці раззлаваўся на гэтага чалавека. Прыйшоў, дык рабі сваю справу, а не лезь зноў з размовамі, роспытамі ды каментарамі. Карціну ён бачыў. «Але я гляджу, вы незадаволены? Няўжо працай, няўжо карцінай? Ох, ужо гэты вечны сумліў мастака! Колькі творцаў за яго знішчыла свае лепшыя творы, колькі іх затое патрапіла ў пекла. Мая незадаволенасць засталася там, а я ўжо тут. Я вось што папрашу, малады чалавек, калі ласка, нічога не змяняйце ў сваёй карціне. Абяцайце мне, добра?» Стах маўчаў, не разумеючы, пра што ідзе размова. «Пакіньце такою, якая яна ёсць, забудьце пра яе, лічыце, што яе няма. Не перарабляйце, каб не сапсаваць. Памятаеце, не нашкодзь. Чаканне. І назву ведае», — падумаў Стах. «Ужо ёсць як факт, як з'ява, існуе ў вечнасці, але хай бы засталася і людзям, і вам. Хай. У вас, я ведаю, шмат цікавых задумаў, шмат вабных ідэяў, дык працуйце над імі, развівайце свой стыль далей, а чаканне не чапайце, забудьце, абяцайце». Я забыў пра ўсё, ідучы сюды. Я так думаю, мяне ўжо няма. Няма там, я тут. Дык пра якія змены, пра якую працу, пра якія новыя творы ды свой стыль вы гаворыце? Гэта ж немажліва. Не, прабач, ты памыляешся. Зноў, як і ў мінулы раз, незнаёмец раптам рэзка перайшоў на «ты». Гэта было так нечакана, што Стах ажно страпянуўся. «Даслухай спачатку. У мінулы раз я табе наўмысна не сказаў, што на слупку на тваёй магіле нейкі п'яны пісака не тую няправільную дату смерці вывеў. Ты сапраўды бачыў сваю магілу, але дата там, дакладней год смерці, зусім не твой, а хутчэй за ўсё год нараджэння таго пісакі п'янага. Так што час у цябе ёсць. Будзе». Стах маўчаў, не здзіўляўся і не пытаў нічога, а мужчына гаварыў далей. «Я хацеў толькі аднаго, каб ты дарабіў сваю карціну як мага хутчэй, інакш праца магла б зацягнуцца надоўга, мажліва на гады, а мажліва ты ніколі б не скончыў яе ці нават знішчыў. А гэта, цяпер ты сам разумееш,
Пераломны твой твор, пасля яго ты моцна змяніўся, ты вернешся цяпер да хаты зусім іншым чалавекам і мастаком. Мастаком. Стах сядзеў, пераварваў пачутае, і ў ім расло расчараванне, быццам яго моцна падманулі. Ён развітаўся з тым сваім жыццём, і яно здавалася яму цяпер далёкім і чужым. Ён настолькі ўсур'ёз, аказваецца, успрыняў канец яго, што працяг быццам бы і не быў патрэбны. Бо тое, што было да сёння, ужо не ягонае, а тое, што будзе далей, яшчэ не ягонае. І вяртацца яму давядзецца туды, куды па шчырасці чамусьці вяртацца не хочацца. Чаму? Што было ў ягоным жыцці дагэтуль? Праца, сям'я, беднасць. Што будзе цяпер? Беднасць, сям'я, праца. І па вялікім рахунку ўсё роўна, калі перапыняць, перарываць гэты ланцужок у 30 гадоў, у 60 альбо ў 100. Дык можа, чым раней, тым лепш? Толькі людзі, якія не задумваюцца над сваім жыццём, чапляюцца за яго. Незнаёмец між тым падняўся, расправіў крысо свайго доўгага дажджавіка, зірнуў яшчэ раз на Стаха і прамовіў: «Будем развітвацца. Бывай, хлопец, не забывай нашую размову. Бывай». «Пачакайце, хто вы?» — спытаў Стах, потым крыкнуў: «Хто вы?» Але голас ягоны патануў у вечаровай цішы скверыка, як у ваце, не адгукнуўся нават рэхам. І толькі нейкі запознены сабакавод спыніў свой спалоханы позірк на ім, а потым прыспешыў крок. Пацягнуў за сабою сабаку, які азірнуўся на Стаха не менш здзіўлена, чым гаспадар.